Шановне господарство, 20 верасня сёння ідзе марш справядлівасці, перадусім у Менску, а таксама у іншых гарадах Беларусі. І сьогодні для вас працуем мы, Ярослав Стешик. І моя коллега Юлія Лобанова. І целая наша команда по ўсёй Беларусі. Мы показываем, як люди выходзяць на пратэст супраць дыктатуры Лукашэнкі, супраць палітычных рэпрэсіяў і перадусім супраць міліцэйскай жорсткасці. Людзі патрабуюць адказнасці, крымінальнай адказнасці для ўсіх, хто займаўся катаваннямі і збіццём мірных пратэстоўцаў. Ну і сённяшні марш справядлівасці мае прайсці ад Нямігі да будынку Верхоўнага суда і паводле плану, які прапанавала уже тэлеграм-канал «Нехта», плануюць пратэстоўцы таксама атачыць рэзідэнцыю Александра Лукашэнкі. Гэта ў Менску, а ў іншых гарадах людзі проста ідуць на цэнтральныя плошчы свайго горада. А зараз мы бачым відэа з Менску, куды нагналі адмысловай тэхнікі. Напрыклад, гэта армейскія грузавікі каля палацу Рэспублікі, каля плошчы Кастрычніцкай. Так, і ўжо ад самай раніцы, прынамсі за некалькі гадзін да абвешчанага маршу, з уручча ехала вайсковая тэхніка, таксама былі перакрыты пляцоўка за Александраўскім скверам для плошчы Кастрычніцкай. Вось зараз мы бачым, спадарства, гэта армейскія бронетранспарцёры з кулямётамі, з вайскоўцамі ў масках, у касках, хаця вядома, што пратэст будзе мірным. Таксама раней мы бачылі не толькі грузавікі для асабовага складу, а таксама іншую бронетэхніку. Напрыклад, БРДМ, гэта браніраваная выведчая дазорная машына, якая перароблена з армейскага варыянту на варыянт разгону мірных дэманстрацыяў. Ну і па традыцыі ўжо такой зачыняюць станцыя метро ў Менску. Ўжо на дадзены момант 6 станцый метро не працуюць. Гэта плошча Леніна, Кастрычніцкая, Купалаўская, плошча Перамогі, Кубакоўса, Няміга. Там цягнікі едуць без перапынку, не спыняюцца. Таксама міліцыя, спецслужбы і вайскоўцы, перадусім унутраныя войскі, падрыхтавалі супраць мірных пратэстоўцаў, як мы бачылі, як і ў мінулыя разы яны падрыхтавалі тое, што называецца спіраль Бруно. Гэта такі калючы дрот, закручаны ў спіраль, такія кругі. Мы бачылі на відэа, як іх везлі ў Менск, і пазней іх будуць хіба зноўку альбо будуць разварочваць, альбо ўжо развярнулі каля стэлы, каля музею Вялікай Айчыннай вайны ў Менску. Так, і прынамсі тэлеграм-канал «Нехта» ўжо паведамляў, што плошча каля стэлы, там таксама сілавікі збіраліся, імаверна, і зноў, вось, як ты казаў, гэтым калючым дротам і перакрыць. Калючы дрот гэты даволі вельмі небяспечны. Ужо тыдзень таму быў інцыдэнт, калі інспектары ДАІ на сваіх матацыклах проста на вялікай хуткасці прарвалі гэты калючы дрот. Ён пасёк жанчыну, яна страціла шмат крыві. Ну, міліцыя сказала: прабачце, вось і ўсё, што мы ад іх пачулі. А ўсе гэтыя катаванні, усе здзекі над мірнымі беларусамі, якія выходзяць на акцыі пратэсту, весь этот гвалт, прынамсі цяперашняя каардынацыйная рада і Святлана Ціхановская, лідарка, не хоча застаўляць непакаранымі, не хоча застаўляць без адказнасці, і яна вось вылучыла такую ініцыятыву стварыць спіс Тарайкоўскага, імя Александра Тарайкоўскага, першая ахвяра, якая загінула падчас пратэстаў паслявыбарчых. Туды будуць уносіць усе імёны, прозвішчы сілавікоў, якія былі датычныя да разгонаў дэманстрантаў, да збіцця здзекаў, да катаванняў, магчыма, суддзі, якія выносілі несправядлівае рашэнне суда. І мы запыталі, выйшлі на вуліцы сталіцы і запыталі жыхароў, што яны думаюць, уласна, пра стварэнне гэтага спіса, ці ён сапраўды патрэбны і карысны. Заканчивать надо с этим беспределом. Ну, поэтому это надо делать. Конечно, надо, чтобы все виновные, как это сказать, получили по заслугам. Надо сделать список, да, чтобы никто не ушел. Конечно, чтобы Беларусь тут разобралась с ними, чтобы именно вот по закону, чтобы все было, чтобы справедливость восторжествовала, как говорится. Ну, я считаю, что правильно, потому что эти люди должны ответить за свои поступки, так как они поступили с своим народом. Прежде всего надо хорошо разобраться, то есть, чтобы не было, чтобы не обвинили невиновных. Делать надо, но проблема юрисдикции возникает. Я не думаю, что у нас в Венгрии принимать действия по этому поводу. А вообще,
чисто в моральном аспекте, да. К сожалению, у нас сейчас закон силы, и если мы не можем как бы справиться своими силами, то тогда, естественно, нужно обращаться там, где могут помочь. Конечно, надо. Обязательно надо. Потому что преступники не должны уходить безнаказанно. Это недопустимо, то, что происходило на Крестина, то, что происходит сейчас на улицах. И каждый просто идет и переживает. Я, когда выхожу из дома на работу, я не знаю, вернусь ли я домой. То есть я должна поцеловать ребенка, как последний раз, мужа, как последний раз. За меня переживают очень сильно родители. Я считаю, что это недопустимо. Мы должны жить в свободной стране, мы должны строить светлое будущее, и мы все должны оставаться людьми. Спадарства, ну вось свежее паведамленне з тэлеграм-каналу Нехта, куды таксама прыходзяць паведамленні, людзі абменьваюцца планам сённяшніх дзеянняў у Менску. І вось такое паведамленне, што слабавікі сцянулі все свае сілы ка дварцу диктатора, маецца на увазе Александр Лукашенко, як мы все здогадалися, и зданию Верховного суда, а значит перед нами открываются другие пути. Собираемся в районе Стеллы и Немиги. Потым по проспекту Пераможцаў плануецца ісці ў цэнтр горада на проспект Незалежнасці, каб пакінуць плакаты, я нагадаю, з фатаграфіямі удзельнікаў міліцэйскай жорсткасці, каб пакінуць гэтыя плакаты каля адміністрацыі Лукашэнкі, каля КДБ, Міністэрства ўнутраных справаў і Генеральнай прокуратуры. І заклікаюць таксама тым, у каго ёсць інтэрнэт, ну і мабільная сувязь, тэлефанаваць, распавядаць сябрам пра новы маршрут, то бок ад Стэлы і Немігі па праспекту Пераможцаў у цэнтр горада на праспект Незалежнасці і да будынкаў сілавых структураў і адміністрацыі Лукашэнкі. Шановнае спадарства, напярэдадні таксама традыцыйна ўжо па суботах прайшоў жаночы марш. Больш за 300 жанчын затрымалі напярэдадні. Я б сказала, нават амаль 400 паводле спіса праваабарончага цэнтра «Вясна». 390, калі сказаць, вот зараз спраўджу дакладна, то 390, так, дакладна прозвішчаў, так, патрапіла ў спіс, большасць, канешне, жанчын выпусцілі. Ну, але каля 2 десяткаў асобаў затрыманых дагэтуль чакаюць суда, то бок пазбаўленыя пакуль волі. Як гэта выглядала, давайце паглядзім. Я хочу, каб мои внуки народились в этой краине, каб яны спокойно жили, каб яны могли своих детей спокойно отвезти в дзіцячы садок, спокойно отдать в школу, каб туда не приходили эти черные г***ы и не крали детей, как учора. Усе рысы перайдзены, усё ўжо зроблена, што павінна было зрабіць. І калі мы супынімся, калі мы складём рукі так, як мы гэта рабілі ў 6-10 годзе, то нас закатаюць у асфальт і ўсё. В конце концов, сколько можно бояться? Пока мы все собираемся, пусть нам страшно, пусть нам всем есть что терять, но отступать нельзя. Только вперед, и мы, я верю, победим. И мы, пенсионеры, не стоим в стороне, мы неравнодушные. Нас очень беспокоит будущее нашей молодежи. Пусть они знают, что молодежь нас всегда поддержит. И мы их, потому что только когда мы будем вместе, мы победим.
Спадарства, вось гэтак адбываўся учора жаночы марш традыцыйны, ён праходзіць па суботах, і як бачым, не толькі АМАП з абазначэннямі АМАПа, але і таксама сілавікі у такіх цёмна-зялёных, у вопратцы цёмна-зялёнага колеру, у балаклавах. У форме без знакаў адрознення. Так, жорстка затрымлівалі жанчыны, якія абсалютна не выкрыквалі ніякіх лозунгаў, абсалютна мірна выйшлі, каб проста выказаць свой пратэст. Нават калі б выкрыкивали лозунги, люди маюць паводле Конституцыі права на свабоду сходаў і меркаванняў, але былі жорсткія затрыманні, у тым ліку не ўсё трапіла у аб'ектыў камераў гаспадарства. Мы ведаем, што гэтыя людзі, якія кажуць пра сябе, што яны працаўнікі міліцыі, яны ўжывалі грубую сілу і набівалі практычна поўныя аўтазакі затрыманымі жанчынамі. Ну і такой самай небяспечнай кропкай хіба стаў гандлёвы цэнтр «Айсберг». Вось менавіта там жанчын акружалі, па адной-дзве вырывалі счэпкі, у якую яны станавіліся. А сёння спадарства праходзіць марш справядлівасці. І зараз з намі на тэлефоннай сувязі наш калега Алесь Сіліч. Алесь, распавядзі, калі ласка, дзе ты знаходзішся і што адбываецца навокал? Добрый день. Я нахожусь в районе улицы Чигладзе. Это проспект Пушкина, Коллектор-Менск-Веде. Отрымал задание выдвигаться в бок улицы Орловской, где мы пройти 6. Але скажу, что литерально полова города заблокована уже, задзейнічана. Но я бачу десятки автомобилей ДАИ, супрацоўнікаў милиции, даишников, которые просто не дают рухаться прикладно за 5 километров, нават более, до Орловской. Просто подъехать нельзя. Блокуется весь рух, блокуется движение, рух громадского транспорта. Люди ругаются, ходят, идут пеши, тут по обоим боку целая уже колонна людей просто спробуют трапить некие свои кропки призначения. Это одразу згадываю слово Лукашенко, что они бы нам тут некие территории выделяют для марша. Не то, что территории, тут по городу ходить немагчыма, ну, то есть рухаться немагчыма. И тому нават не могу трапить кропку, куда я хотел долучиться до маршу, поглядеть и зрабіць, ну, распавесці про то, что отбывается. Зараз пробую неяк трапить, бо это только пешо застаецца. И это, я хочу подкреслить, это велизарная территория, то есть это не просто там, как было там 3 тижні тому, там за километр в центре. Я просто не могу за 5 километров до Орловской добраться, бо все заблоковано, только пешо можно рухать. А што робяць людзі, Алесь? Яны аб'ядноўваюцца ў нейкія групкі і вось такімі невялікімі натоўпамі спрабуюць аб'яднацца і далучыцца да марша, ці ўсё ж такі... Тут таких групп немає. Я думаю, что часто людей это, может, нават не удельники шествия, которые рухаются до акции. Это просто минаки, которых позбавили просто махчимости рухаться по родным городе и трапить в кропку, куда они хотели трапить. Тому тут я бачу шмат незадоволеных людей, и думаю, что часто, конечно, йде на акцию, але это просто минаки. Для яких велику частку города просто заблоковали. Але зараз мы на наших телеэкранах бачым, як прадстаўнікі спецслужбаў падобна расстаўляюць нейкае абсталяванне на дахах жылых дамоў і офісаў. Гэтае відэа даслалі і на Белсат, і таксама на тэлеграм-канал Нехта. Скажы, калі ласка, ці вось якую вайсковую тэхніку ці людзей у форме са зброяй ты бачыў, каго там перадусім больш з прадстаўнікоў спецслужбаў міліцыі? Ну, особисто я войсковцев пока что не бачу, я только бачил фотоздымки в интернете, які бачили все, о том, что везуть знову это колючий дрот, знову это войсковую технику. Але это вельми здивляє, что в выходный день десятки автомобилей ДАИ, вместо того, чтобы заниматься своей справой, они просто заблоковали город. И в основном то, что я бачу, это супрацоўнікі ДАИ милиционеры. То бок выглядае на тое, што такім чынам разбіваюць горад, блакуюць фактычна мікрараёны, так, блакуюць вуліцы, каб не даць людзям сабрацца. Такая стратэгія сёння ўладаў? Ну, мэта відавочна одна, это не допустить, каб люди массово добрались до месцы протесту, бо в адрозненне ад Лукашэнкі у грамадзянаў няма верталётаў, яны не могуць туды падляцець. Ім трэба альбо ўласнае аўто, альбо грамадскі транспорт. І зараз ім пакінулі толькі магчымасць
пешу ісці. Ну, люди йдуть пешу, вони просто бачать, що інші можливості немає рухатися по городу, йдуть пешу. Я думаю, що шмат дойде, той, хто хоче. Раней выглядала так сітуацыя, што калі невялікія групы людзей ўсё ж такі рушылі пешу да месца пратэстаў, то акурат іх атакавалі сілавікі і затрымлівалі, бо гэта было зрабіць прасцей, чым у вялікім натоўпе. Пакуль як выглядае сітуацыя? Ці пад'язджаюць нейкія аўтобусы без абазначэнняў, ці бачу то штосьці такое? Ну, я принамсі, пакуль не бачу. Я так не так давно выдвинулся на свое место, якби спробую досягнуть места здымков, бо недавно я зусім вернувся з Брюсселя. Вот, пакуль я не бачу. То, что бачу, это машина ДАИ, и сам спробую добраться пешу, каб бачыць больше. Добра, Алесь, з намі быў на сувязі Алесь Сіліч, які зараз у Менску знаходзіцца каля вуліцы Чыгладзе, і мы будзем з табой злучацца яшчэ надалей. Я зноўку паўтару, на відэа мы бачым, як сілавікі расстаўляюць нейкае абсталяванне у адмысловых такіх кофрах, расстаўляюць абсталяванне на дахах дамоў. Магчыма, гэта абсталяванне, каб сачыць за пратэстоўцамі. Магчыма, гэта частка снайперскага абсталявання, бо ў мінулыя разы мы таксама бачылі, як снайпераў ужывалі спецслужбы, ну і для таго, каб запалохаць людзей, ну і хіба для таго, каб была бяспека ў іх галоўнакамандуючага Александра Лукашэнкі, які то лятае на верталёце над пратэстоўцамі, то бегае з аўтаматам разам з Колем Лукашэнкам, таксама ўзброеным, бегаў па свайму палацу. Шановне гаспадарства, яшчэ раз нагадваем, зараз у Менску і іншых гарадах Беларусі праходзіць марш справядлівасці. Людзі патрабуюць адказнасці для міліцыянтаў і амонаўцаў, адказных за катаванні і збіццё людзей. І яны ўжо не засталіся у масках цалкам, яны ўжо пазбавіліся сваёй таямніцы. Таму што, як мы ведаем, быў апублікаваны спіс першых 1000 амонаўцаў, калі я не памыляюся. Калі ты пра спіс Страйкоўскага, то заяўлялі, што там каля больш чым 400 асобаў, але хіба не было. Быў таксама апублікаваны спіс 1000 амапаўцаў, то бок канкрэтна удзельнікаў масавых разгонаў, масавых мерапрыемстваў 9, 10, 11 жніўня, перадусім, калі самыя жорсткія сутычкі адбываліся на вуліцы, лілася кроў, людзі трацілі здароўе. Так, ну і, дарэчы, калі ты кажаш пра 1000 асобаў, то менавіта вось гэтую колькасць публікаваў тэлеграм-канал Нехта, прынамсі паведамляў, што яны маюць такую колькасць. Спіс Александра Тарайкоўскага налічвае больш за 400 асобаў. І спадарства, так, марш справядлівасці, так называецца сённяшняя падзея, на якую выходзяць мінчукі і жыхары іншых гарадоў Беларусі, патрабуюць яны справядлівасці і патрабуюць сумленнасці і патрабуюць адказнасці. Ці шмат сапраўды пойдзе людзей сёння, вось як наш карэспандэнт Алесь Сіліч распавёў, што прынамсі у раёне вуліцы Чыгладзе, дзе ён знаходзіўся, бачыў збольшага мінакоў, якія збіраліся па сваіх уласных справах і апынуліся заблакаванымі. Але перад гэтай падзеяй мы адправілі нашых карэспандэнтаў на вуліцы сталіцы і запыталіся, ці маюць намер яны выходзяць сёння на гэтае шэсце і якой справядлівасці менавіта яны хочуць. Давайте зернем. Дело в том, что мы уже сходили на выборы и попали, как говорится. Мы сходили, просто проголосовали и шли домой. Мы никуда не ходили, мы шли домой, и пострадавшие. Мы пострадали, забрали и сына моего, он сидел на кресте, и муж до сих пор на больничном находится. Поэтому я не знаю, о какой справедливости или еще о чем-то. Мы просто всего боимся. Собираюсь идти на марш, обязательно ходил на все предыдущие мероприятия. И какой справедливости не хватает? Очевидно, у нас в тюрьмах находятся политзаключенные. У нас были украдены выборы и фальсификации произошли массовые. Они игнорируют этот факт, говорят, что
ай-яй-яй, ничего не произошло, мы победили. Пойду. У меня дома есть червоно-белый стяг, я пойду. Я хочу справедливость одну, чтобы были честные выборы, не избиения. Законы в одну сторону работают только. То есть как бы для кого-то они работают, для кого-то не работают. Вот хотелось бы, чтобы для всех одинаково работали. Хотя бы так, начать с этого, а там видно будет дальше. Хотелось бы перемен, хотелось чего-то нового, чтобы не то, чтобы мы там, как бы мы молодое поколение, чтобы наше дальше поколение развивалось и куда-то стремилось к чему-то новому. Потому что все, я сам родился при одном президенте, вырос при одном президенте, и хотелось бы изменений, конечно, чтобы было какое-то развитие. Ну, сейчас у нас вообще свободы мало, я считаю. Говорить, что хочешь, нельзя. Потом вот эти все силовые действия хватают людей, даже не тех, которые виноваты, иногда без разбора. С учетом того, что я живу в этой стране давно, я ее люблю, эту страну, и хочу, чтобы наша страна жила дальше еще лучше, и что нашей стране нужны перемены. Мы думали, что будет лучше, но вышло как всегда. Поэтому, видите, народ вынужден принимать какие-то свои меры. Надеемся, что это к чему-то приведет, к чему-то то, что должно быть, что будет лучше для нашей страны. Шановне господарство, ось так люди прокоментували своє жадання вийти на вулиці на мирний протест марш справедливості сьогодні. Ну і так, ёсць апроч гэтых праблемаў і іншыя, некаторыя нашыя беларусы выехалі ў Польшчу, ў Літву, і вось прынамсі у суседняй Польшчы некалькі дзясяткаў нашых суайчыннікаў, Уже некалькі сотняў. Уже некалькі сотняў, так, застрялі былі з мяжы ў горадзе Белападляска. Яны там маюць пэўныя праблемы з легалізацыяй. Агулам у Польшчы і Літве зараз 800 асобаў, грамадзянаў Беларусі, якія ратуюцца проста ад крымінальнага пераследу, ад сілавога пераследу, таму што людзі зазналі на сабе рэпрэсіі, якія без перабольшання пагражаюць жыццю і здароўю. Так, і мы ведаем, што да іх учора выехаў Павел Латушка, чалец прэзідыума Каардынацыйнай рады, і паразмаўляў з людзьмі. Прапаную вашай увазе паглядзець кавалак этой размовы. Спадар Павел, сёння на свабодзе застаўся і ў Беларусі застаўся толькі адзін сябра Каардынацыйнай рады. Скажыце, калі ласка, ці Каардынацыйная рада, ці прэзідыум Каардынацыйнай рады з'яўляецца зараз дзеючым органам, ці нешта прэзідыум робіць і ўвогуле Каардынацыйная рада, ці не заблакавалі яе дзейнасць улады? Не, абсолютно. Зразумела, што ўлада ставіла на мэце ліквідаваць Каардынацыйны савет, забароніць яго дзейнасць на тэрыторыі Беларусі, дэматываваць членаў Каардынацыйнага савета, дэарганізаваць яго работу. І гэтыя ўсе захады былі зроблены, зразумела, вельмі моцна, вельмі агрэсіўна, дзеля таго, каб прывесці да гэтага выніку. Уладам гэта не ўдалося зрабіць. Каардынацыйны савет працягвае сваю працу. У нас трохузроўневая структура. На чале знаходзіцца прэзідыум Каардынацыйнага савета. Так, сапраўды, на жаль, толькі Светлана Алексеевич, но яшчэ Сергей Дылеўская учарашняга дня знаходзіцца на свабодзе і знаходзіцца ў Беларусі. Таксама, на жаль, шэраг членаў Каардынацыйнага савета знаходзіцца за кратамі у турмах па абвінавачаннях палітычнага характару. Мы ведаем і Марыя Калеснікава, і Максім Знак, і Лілія Власова. Шэраг членаў прэзідыума Каардынацыйнага савета знаходзіцца за мяжой. Але гэта не дазволіла зноў-такі дэарганізаваць і працу самого прэзідыума. Мы працягваем дзейнічаць як члены прэзідыума, маючы паўнамоцтва ад агульнага складу Каардынацыйнага савета. Спадар Павел, скажыце, а вось якім чынам вы можаце ціснуць на ўлады і прымушаць іх да дыялогу з грамадствам, да дыялогу аб складанні паўнамоцтваў Александра Лукашэнкі і правядзенні новых выбараў? Зразумела, што гэта могуць быць рознанакірункаваныя захады, і такія захады мы ажыццяўляем. Перадусім, гэта арганізацыя на сённяшні дзень падтрымка, хутчэй сказаць, правільна, падтрымка масавых акцый, якія праходзяць на тэрыторыі Беларусі. Мы не можам заклікаць да іх правядзення, асабліва тыя члены Каардынацыйнага савета, які знаходзяцца ў Беларусі, бо гэта караецца заканадаўствам. Але мы абсалютна разумеем, што масавыя акцыі пратэсту маюць уплыў на ўладу. Тое, што ўлада таксама
павінна на гэта рэагаваць і пачынае рэагаваць. Можа, гэта такія дробныя, не зусім тыя чаканні, якія мы хацелі бы, але ўсё ж такі яны ёсць. Другое, гэта актыўнае ўзаемадзеянне з міжнароднымі інстытутамі, міжнароднымі арганізацыямі, такімі як ААН, АБСЕ, таксама з Еўрапейскім Саюзам, з Злучанымі Штатамі Амерыкі, з Канадай, з іншымі дзяржавамі свету, у тым ліку і з Расійскай Федэрацыі, дзеля таго, каб яны выступілі медыятарамі, правілі ацэнку рэальнага стану рэчаў у Беларусі і медыятарамі па таму, каб знайсці выхад з гэтай складанай сітуацыі. Скажыце, а што робіцца, каб вызваліць з-за кратаў Марыю Калесніку, Максіма Знака, а таксама тых людзей, якія апынуліся за кратамі раней, напрыклад, Віктара Бабарыку і іншых? Ці Каардынацыйная рада ў стане нешта зрабіць? Ну, зразумела, што ў нас няма паўнамоцтваў ні прававых, ні пракурорскіх, ні следчых. І давайце будзем рэалістамі. Мы можам толькі ціснуць, толькі звяртацца, толькі патрабаваць, выкарыстоўваючы нашы магчымасці у Беларусі, выкарыстоўваючы нашы магчымасці з міжнароднымі партнёрамі. Маёй мэтай з'яўляецца максімальна арганізаваць Коордынацыйны савет, прэзідыум Коордынацыйнага савета дзеля таго, каб уплываць на тыя працэсы, якія адбываюцца ў нашай краіне, унутры краіны. Бо ўсе ключы ад вырашэння сітуацыі ў Беларусі знаходзяцца менавіта ў Беларусі, у руках нас, беларусаў. Так вось, наша галоўная мэта — аб'яднацца, аб'ядноўвацца далей, выходзіць і паказваць, дэманстраваць свой падыход рознымі спосабамі, праз страйкі, праз агульныя пратэсты, праз арганізацыю разнастайных мерапрыемстваў у мікрараёнах, гарадах нашай краіны, пад падтрымку акцый, звязаных з нашай гістарычнай сімволікай. Гэта можа быць шмат накірункаваная дзейнасць, якая павінна адбывацца ў Беларусі. Як выглядаюць настроі сярод дыпламатычнага корпусу? Магчыма, вы маеце нейкія кантакты сярод сілавікоў, сярод адміністрацыйнай вертыкалі. Як яны сябе пачуваюць у дадзенай сітуацыі? Ці няма там, скажем так, дэзертырства? Ці не дэмаралізаваныя, альбо наадварот яны сплаціліся вакол Аляксандра Лукашэнкі? Прыклад Міністэрства замежных спраў з'яўляецца даволі яскравым. Мы ведаем шэраг паслоў, якія заявілі сваю пазіцыю супраць гвалту і былі звольнены, пазбаўлены сваіх пасадаў, пазбаўлены дыпламатычных рангаў. Але мы маем прыклады, калі на ўзроўні старэйшых і малодшага складу дыпламатаў нашай краіны, якія працуюць у цэнтральным апараце МЗС і за мяжой, таксама дыпламаты выказвалі публічна ў сацыяльных сетках сваю пазіцыю, удзельнічалі ў акцыях пратэсту, калі знаходжаліся у адпачынках на тэрыторыі Беларусі. Шэраг з дыпламатаў беларускіх заявілі катэгарычна незгоду, калі кіраўнікі устаноў давалі ім загады сфальсіфікаваць выбары. І зараз Міністэрства замежных спраў пачало фактычна чыстку дыпламатычнага складу МЗС. Я перакананы, што дыпламатыя беларуская ўжо не зможа прымаць якасных рашэнняў, бо перадусім яна не будзе мець кантактаў, непасрэдных кантактаў са сваімі партнёрамі. Эфектыўнасць дзейнасці беларускай дыпламатыі ўжо пад вялікім пытаннем на працягу апошніх некалькіх гадоў. На жаль, на ключавыя пасады у знешняй палітыцы прызначаліся людзі толькі па прынцыпу лаяльнасці і мяккасці, калі яны не ініцыявалі, не гатовы былі быць актыўнымі ў дыпламатыі. Тое, што адыходзіць шмат дыпламатаў зараз з сістэмы Міністэрства замежных спраў, непасрэдна паўплывае на тых, хто застаўся працаваць. І хутчэй гэта будзе не хутчэй, а ўжо фактычна можна казаць пра італьянскі страйк у беларускай дыпламатыі. І вось менавіта мы стаім на парозе маштабнай стагнацыі эканомікі, палітычнага жыцця. Што ў сённяшні дзень вы б маглі сказаць беларусам, якія цяпер выходзяць на маршы пратэсту? З якімі бы словамі вы звярнуліся да свайчыннікаў? Конечно, я ганаруся тым, што я беларус, і што беларускі народ абудзіўся, што нашы беларусы прачнуліся, што яны вераць, мараць у тое, што так, сёння цяжка, сёння складана, сёння трэба змагацца. Мы церпім, да нас прымяняюць адміністратыўныя арышты, узбуджаюць крымінальныя справы, выкідваюць з краіны. Але мы абудзіліся, мы сталі беларускай нацыяй у 21 стагоддзі. Мы вярнулі гэтае права, якое заваявалі нашыя дзяды і прадзеды з-прад векаў на беларускай зямлі. Давайце ганарыцца гэтым, давайце змагацца за нашу перамогу. Мы павінны выходзіць і казаць сваё шчырае, адкрытае, беларускае не парушэннем закона, не злачынствам,
так будучай дэмакратычнай Беларусі. Я нават сказаў учора аднаму з замежных дыпламатаў: Беларусь адродзіцца і нават без ніякай асаблівай фінансавай ці іншай эканамічнай захаднай падтрымкі. Мы ў стане адрадзіцца праз паўгода, праз год, калі зменіцца гэтая сістэма, гэтая ўлада. Бо мы вельмі таленавіты, мы вельмі крэатыўныя. І мы даказалі менавіта апошнімі месяцамі, наколькі мы крэатыўны і таленавіты народ. Дзякую вам вялікі за размову і жадаю поспехаў. Дзякую вам. Гаспадарства, як толькі што пабачылі, наш журналіст Александр Папко размаўляў з чальцом прэзідыуму Каардынацыйнай рады Паўлам Латушкам, які распавёў пра працу органа за мяжою, пра планы, пра настроі грамадства, ну і таксама пра звальненне дыпламатаў. Ужо 30 чалавек былі звольненыя па сваіх палітычных поглядах за тое, што падтрымалі людзей і выказаліся супраць бяспраўных дзеянняў уладаў пасля прэзідэнцкіх выбараў. А мы, спадарства, працягваем распавядаць і паказваць, што адбываецца ў Беларусі. Адбываецца марш справядлівасці. Людзі пратэстуюць супраць міліцэйскай жорсткасці. І вось апошнія навіны, напрыклад, у Берасці на скрыжаванні бульвара касманаўтаў і вуліцы Гоголя. Там як мінімум 3 мікрааўтобусы сілавікоў сабраліся. У Магілёве шмат сілавікоў таксама сагналі ў цэнтр гораду. Таксама паўсюль машыны ДАІ, як і ў сталіцы. І людзі ўжо паведамляюць пра кропкавыя затрыманні амапаўцамі. То бок, як мы бачым апошнім часам, людзі ў форме з надпісам ОМОН ззаду і ў масках, каб іх не пабачылі. Таксама паведамляюць, што ў Магілёве на плошчы перад гандлёвым цэнтрам Атрыум ніхто не сабраўся, і там забаранілі спыняцца грамадскаму транспарту. А гэта, наколькі я разумею, гэта здымкі з горадні. Не, гэта здымкі са сталіцы. Як бачым, там таксама прыгналі не толькі вайсковую тэхніку, але такія вялікія фургоны з надпісамі «Тэхпомач». Магчыма, не ведаем, што там знаходзяцца і што гэта за бусы, з якой мэты яны прыехалі. А вось каля стэлы. Так, паводле стэлы бачым ужо калючы дрот разгорнуты, заблакавалі гэтую частку, якую таксама абазначалі як імаверную кропку збору людзей. І стаіць ужо бронетэхніка. Тым не менш ведаем, што ўдалося людзям усё ж такі некалькі соцень чалавек ужо знаходзяцца на Нямізе, яны ідуць туды з боку плошчы Свабоды. А гэта горадня, спадарства. Мы бачым, што ў горадні таксама, прынамсі, некалькі сотняў чалавек сабралася, можа нават і больш. Яны ідуць па цэнтры гораду, крычаць мітынгі супраць дыктатуры і за свабоду, і пляскаюць у далоні. Спадарства, мы яшчэ будзем паказваць відэа, пастараемся з усіх гарадоў, дзе у нас ёсць такая тэхнічная магчымасць. Гэта горадня, а будуць наперадзе і Менск, і Магілёў, і Берасці. Так, а Менск, хацелася б, калі ты ўжо закрануў, сказаць важную інфармацыю. Сабраліся людзі на Немігі, но акурат у гэтыя хвіліны пачаліся разгоны, выбеглі сілавікі, пачаліся затрыманні, і каля гандлёвага цэнтра галерэя Менск таксама вельмі шмат сілавікоў пільнуе, і на Немізе ля КФС будынку. Так што... Тым не менш, людзі працягваюць збірацца, як і мінулыя разы. Гэта у нас Гомель, як бачым, зноўку тым жа самым маршрутам праз цэнтр гораду рушыла калонна пратэстоўцаў. Людзі не згодныя з тым, што адбываецца, перадусім не згодныя з тым, што міліцыя і спецслужбы парушаюць закон. Спадарства, гэта Гомель, нагадваю. Тым часам у Менску каля рэзідэнцыі Александра Лукашенка туды сцягнулі бронетэхніку, і каля палацу Незалежнасці таксама ўзмоцненыя захады бяспекі, ўсе пад'езды, ўсе падыходы перакрытыя. Па ўсім перыметры рэзідэнцыі Лукашэнкі разгорнуты калючы дрот, каб немагчыма было прайсці па дарозе, па тратуару з боку гатэлю «Вікторія». І на паркоўкі за гатэлем каля рэзідэнцыі там разгарнуўся такое месца адпачынку сілавікоў, спецназу, ОМОН. Там яны паставілі сабе палявую кухню і зрабілі зону адпачынку, выгружаюць кантэйнеры з ежай, рыхтуюцца хіба зноўку
да доўгай аблогі. Ну і я прапаноўваю пагутарыць з чалавекам, які непасрэдна цяпер знаходзіцца на вуліцах Менску. Гэта наш журналіст Станіслав Вашкевіч. Стась, прывітанне, ці чуеш ты нас? Распавядзі, дзе ты знаходзішся і што адбываецца. Стась, дзе ты зараз знаходзішся і што вакол цябе адбываецца? Я знаходжуся на Немізе, на перакрыжаванні Немігі і пераможцаў. Значит, тут потиху збираються люди, по некалькі сотень чоловік, але ездят туди-сюди автозаки и бусики. Один раз вот подъехали до Немиги, выхватили пару человек, потом съехали в інше место, короче, ездят так, стараются не дать людям собраться. Поэтому люди, покуль их еще не вельми шмат, не збираються в коле світлофора, подходячи до перекрыжавання некалькі сотень чалавек, і потым збольшага рассмоктваюцца у бок праспекта Пераможцаў, у бок стэлы. Таму людзей прайшло ўжо, прынамсі на маіх вачах, некалькі тысяч такім чынам, але пакуль што такого масавага згуртавання не бачна. Некалькі калонаў, там некалькі десяткаў чалавек са сцягамі прайшлі у бок стэлы хвілін 10 таму. Но пакуль што людзі, як толькі бачаць аўтазакі, стараюцца карацей раз стараюцца ісці, не стаяць на месцы і чакаюць магчымасці, пакуль набярэцца крытычная маса, каб сабрацца разам. То бок, разумею, затрыманні пакуль кропкавыя. Як яны выглядаюць? Ці выхопліваюць людзей з натоўпу, ці чапляюцца да таго, хто асобна дзесьці адасоблена ад натоўпу? Не было натоўпу, стаяла некалькі, можа быць, сотні чалавек, некалькі десяткаў чалавек на ганку. Значит, не выявляли себе як демонстранты, прощать, коли нехто крикне «Живе Беларусь», то подхопливали. И когда спинились это автозаки, они просто выскочили и двух-трех человек просто взяли под руки и завели в этот автозак. Это назовешь жестким затриманием, и отрымливается не было и супротиву тому, что люди поки що стараются разыходиться, як тільки бачать гэты аўтазак. І от зноў чарговая порцыя. Аўтазакаў, сіні бусік, 2 аўтазакі і 2 мазы таксама для затрымання і яшчэ адзін аўтазак. Вось яны зараз зноў пад'язджаюць да Немігі і зараз паглядзім, што будзе адбывацца, пакуль што павольна рухаюцца. Так, выскачылі, кінуліся ў натоўп, значит, людзі пабеглі, яны ідзе масавы хапун, ну не масавы сэнсе, а параўнаўча кропкавы. І зараз мы бачым, што ёсць некалькі затрыманняў. Яны надта не бегуць за затрыманымі, ідуць і затрымліваюць хутчэй тых, хто на іх шляху спыняецца. Зараз яны пераходзяць, ідуць назад до своїх аўтазакаў, зноў затрымалі некалькі чалавек. Стась, то бок можна сказаць, што вось зараз ты бачыш затрыманні і пакуль спецсродкаў не ўжываюць сілавікі? Не ўжываюць. Атрымліваецца, таму што натоўп таксама не бароніцца, бо як такого натоўпу няма, збіраюцца перыядычна купкі людзей, але яны хутка рассмоктваюцца у накірунку до стэлы. Яны в другі раз під'їжджали зараз силовики і просто підбігаюць і з розбігаючихся людей некого вихоплюють, хто їм потрапляється 2-3 чоловік. Вихоплюють без розбору, ці гэта пераважна мужчыны? Кого забіраюць? Гэта молодые хлопцы. Перадусім маладых хлопцаў забіраюць, так? Ну, так. Молодые хлопцы гадоў 18-20. Спадарства, мы бачым зараз на экранах якраз такі затрыманні ў розных кропках Менску. Напрыклад, калі я не памыляюся, насупраць дома Чужа на Немізе, таксама на плошчы Якуба Коласа. Станіслав Вашкевіч непасрэдна зараз у жывым эфіры з Немігі распавядае, што там адбываецца. Стась, скажы, калі ласка, што несуць людзі з сабой, ці бачна на гэты момант, пакуль яшчэ не сабралася шмат людзей, ці ёсць нейкія плакаты, сцягі чырвона-белыя? Ну, былі кропкава, хвілін 5 таму, хвілін 10 таму праходзілі, некаторыя ўжо збіваліся ў калоны
в некалькі сотен чалавек і ішлі са сцягам у бок стэлы. Я не ведаю, што з імі было далей, тому што я працягваю пакуль што заставацца на Немізе. Вот, ну там, дзе зараз спыніліся аўтазакі, там не бачна, зараз не бачна ніякай сімволікі і сцягоў, тому што людзі з большага разбегліся. Ну, скажи, калі ласка, вот... Ну, але так, але бачныя ўжо былі плакаты, то бок, ну, апошнія хвілін 20 людзі збіраліся каля Немігі і ішлі далей у бок стэлы, збіраліся і ішлі. Там былі плакаты розныя і сцягі. Сцягі раёнаў. Бачная новая такая рэч, це больш папулярная. Можа, ти пазнав некаторыя раёны, які там сабраліся? Сцяг Малінаўкі, так, я бачыў. Вось, ну, адзін. Скажи, калі ласка, вось міліцыянты, якія зараз на тваіх вачах праводзілі гэтыя затрыманні, як яны апранутыя, яны ў форме, ці яны ў цывільнай вопратцы, ці бачныя іх твары? Яны ў чорным, значит, у чорнай форме амапу з трохвугольнікам. З зеленым таким трохвугольником на спине и з нумаром, так? Так, на спине. Ці апрануты яны ў эту адмысловую экіпіроўку, пластиковые латы, так званыя? Якія пакуль забегаюць, я бачу, ну, в окнах сидять у тых латах космонавты, а тыя, што вбегаюць, яны апранутыя, ну, в звычайнай чорнай форме балаклавы, без бронежилетаў ці шаломаў. Спадарства, я нагадваю, вось у гэтай хвіліны Станіслаў Івашкевіч, наш корэспандэнт, знаходзіцца на вуліцы Неміга ў Менску, і ён на свае вочы таксама бачыў гэтае затрыманне. Я папрасіў бы Стася... Так. Нягледзячы на тое, што стаяць па-ранейшаму тут тых 5 аўтазакаў і бусікі, і некалькі амапаўцаў стаяць перад імі, збіраюцца ўсё роўна людзі на другім баку, значит, ну, на перакрыжаванні другім баку вуліцы на светлафоры і ідуць ўсё роўна ў гэтым накірунку. Вось, то бок ідуць прыкідваючыся, што яны не калона, але атрымліваецца рух людзей ў гэтым кірунку працягваць. Назіралі сёння мы ў горадзе і закрытыя станцыі метро, і перакрытыя дарогі. Як, уласна, табе давялося, атрымалася даехаць да цэнтру горада, да Немігі, каб гэта пабачыць? Мяне пазналі на вуліцы, дарэчы, вельмі часта. В маёй асобе перадаюць падзяку працы Белсату, перадаюць прывітанні калегам. І атрымліваецца, пазналі мяне таксама людзі, якія сядалі ў машыну і рухаліся ў тым накірунку, тому што я не мог выклікаць таксоўку, напэўна, з паўгадзіны. І нема зараз таксі, не ведаю, ці вялікі попыт на іх, ці яны зараз не хочуць у той момант ездзіць. І людзі падвезлі сюды на Немігу тыя, хто таксама збіраўся. Вось зараз я ў прямым эфіры зараз пазналі, вельмі прыемна, як жыве. Значит, аўтазакі крануліся і паехалі зараз рушыць з нейкім іншым накірунку. Людзі працягваюць зноў ісці ўжо такой болей шчыльнай чаратой, працягваюць ісці міма іх у бок праспекту Пераможцаў. А ў сувязі з перакрытым рухам, з якога боку тады ідуць людзі, збіраюцца? З боку Малінаўкі, як я ехаў, там перакрытага руху не было. Ну, то бок я разумею, што магчыма, хто дабіраецца грамадскім транспартам, яны высаджваюцца на бліжэйшых магчымых станцыях метро і рушаць ужо пешшу да цэнтру, да Немігі і плануюць пайсці. З гэтага боку так, ну, тому што Малінаўка ўсё ж такі бліжэй да Немігі, чым бліжэй людзям дабірацца да Немігі, чым зараз выбежаюць аўтазакі і людзі ім свистят, люлюкают, кричат, провожать. А что они кричат? Что они кричат? Что там? Что люди кричат аўтазакам? Не факт, просто крики такие у и значит и свист. Вот. Але ну я ведаю про то, что блокуется рух на особных участках проспекту Незалежности. Это то, что мне рассказали іншыя люди. И
больш перашкодаў складаецца для людзей, які дабіраюцца з таго доўгага канца гораду, ад цэнтру зручна, чым з Маліноўкі ад дабірацца. Там перашкодаў вялікіх не было. Спадарства, з намі на сувязі з вуліцы Няміга наш карэспандэнт Станіслаў Івашкевіч. Я папрашу яго заставацца на сувязі і распавядаць, што ён бачыць. Я пакуль прачытаю, што адбываецца перадусім у Менску, у дварах Фрунзенскага района, вуліцы Бельскага, Дуніна Марцінкевіча, Адаевскага, Янкі Маўра. Ездзяць там службовыя машыны сілавікоў, Шкода Октавія, дэпартаменту аховы, Міністэрства ўнутраных справаў. Там сядзяць міліцыянты, якія глядзяць, хто дзе збіраецца ў дварах. Таксама каля гандлёвага цэнтру галерэя, там таксама зараз аўтазакі і аўтобусы, гэта ў Менску. А ў раёне кінатэатра «Кастрычнік» таксама адбыліся затрыманні. Затрымалі чалавека са сцягам людзей, з тых людзей, якія выйшлі са станцыі з падземнага пераходу. І ля палацу спорта ў сталіцы таксама адбыліся кропкавыя затрымання на плошчы Перамогі. Пільнуе міліцыя, шмат таксама сілавікоў там знаходзіцца паводле інфармацыі тэлеграм-каналаў. І марш справядлівасці адбываецца зараз не толькі ў Менску. З намі на сувязі з Менску быў наш карэспандэнт Станіслаў Івашкевіч, які распавёў, як адбываюцца затрыманні ў раёне вуліцы Няміга і пра тое, што людзі ўсё роўна ідуць у бок стэлы. Так што спадарства працягваюць людзі выходзіць у горадні. Калона пратэстоўцаў скандуе «На базар! Верым, можам, пераможам! Горад не выходзь! І гэта наш горад!» А на пачатку вуліцы Савецкай ім перакрыў дарогу АМАП у шлемах. Вось такія паведамленні мы атрымліваем з розных гарадоў Беларусі. Таксама ведаем, напрыклад, у Лідзе сабралася вельмі шмат людзей. Салігорск таксама выйшаў на акцыю. Так, спадарства, мы бачым Салігорск, людзі ідуць калоннай. Калі я не памыляюся, гэта яны ідуць у бок Лядовага палацу з плошчы Леніна. Не шмат чырвона-белых сцягоў, але з нейкімі плакатамі, з нейкімі транспарантамі людзі ідуць, праходзяцца. Так, некаторыя хаваюць твар. Ну, перадусім хаваюць твар сілавікі так званыя. І як мы, напрыклад, бачылі учора... Тэндэнцыя апошніх дзён, што людзі таксама сталі прыядноўвацца. Раз вы хаваеце твар, то мы таксама тады не будзем паказваць. Чым часам у вельмі крэатыўны спосаб. Напрыклад, учора на жаночым маршы мы бачылі проста высокамастацкае выкананне масак, такіх хутчэй тэатральных, а таксама розных упрыгожванняў, прыгожыя жанчыны. Марш, так, і шмат бліскучых элементаў. Але не бліскуча сябе павялі людзі, якія давалі прысягу на вернасць беларускаму народу. Учора былі затрыманні, таксама брутальныя. І зноўку жанчыны спрабавалі сарваць маскі з гэтых людзей у форме без знакаў, без апазнавальных знакаў, каб ведаць, хто гэта і што гэта. Ну і пра тое, што людзі закрываюць твар некаторыя, гэта ж становіцца часам прычынай для звальненняў. Пабачылі на акцыі пратэсту, паказалі фотаздымак, і чалавек, яго звольнілі з працы, ён страціў. Пра гэта мы такіх гісторый шмат, мы распавядалі і ў нашых эфірах таксама. Так, на жаль, рэпрэсіі працягваюцца. У горадні зараз адбываецца жорсткі хапун, як нам паведамляюць з месца падзеяў. У раёне вуліцы Савецкай, наколькі я разумею, дзе перакрылі людзям праход так званыя касманаўты, то бок АМАП у шлемах, яны пачалі жорсткія затрыманні. Таксама так, сёння у горадні, вось мы бачым на нашых экранах горадню, як бачыце, мірная акцыя пратэсту. Спадарства, мірная акцыя пратэсту. Людзі выйшлі на вуліцу пратэставаць супраць міліцэйскай жорсткасці. Ну і, на жаль, у гэтай хвіліны там адбываецца
жорсткія масавыя затрыманні. Падрабязнасцяў мы пакуль не ведаем, але запытаем у нашага карэспандэнта Алексея Кайрыса, які з намі знаходзіцца цяпер на тэлефоннай сувязі. Алексей, прывітанне. Прывітанне, коллеги, добрый день, шановные телеглядачи. Что отбывается в На сувязі городня, я аккурат зараз збегаю от милиции. У нас собралось около несколько тысяч человек, прошли по центральной улице Городни. Могу отзначить, что амаль все переходы у дворы были перекрыты супрацоўнікамі милиции. Зараз почався хапун, зараз люди вимушені попросту разбегаться. Ось мне так само литерально хвилину тому пришлося сбегать от супрацоўнікаў милиции, которые попросту выскочили из автобуса и почали хапать людей. Такая вот у нас ситуация, такие экстремальные сегодня у нас умовы. Як яны праводзілі гэтае затрыманне? Распавядзі, калі ласка, падрабязней. Я, щиро кажучи, не могу это докладно сказать, потому что когда супрацоўнікі милиции выскочили, все люди почали разбегаться, я так само, бо за мной погнались, я знаходжуся зараз у жилетцы пресса с бейджем от белорусской статы журналистов, але не хотелося подставляться, ой, зараз бачу знову. Зараз не буду збігати, пробачте. З намі на сувязі з Городні Алексей Кайрыс, наш карэспандэнт, які вось проста ў гэтыя хвіліны уцякае ад міліцыі. Жорсткі хапун адбываецца ў Городні, дзе людзі выйшлі на мірны пратэст супраць міліцэйскай жорсткасці. Перадусім, калі атрымаецца, мы яшчэ раз пазней звяжемся з нашым Алексеем Кайрысам. І па інфармацыі, якая паступіла ў нашу рэдакцыю, у Магілёве затрымалі журналістаў Аліну Скрабунову і Александра Сідарэўскага, якія таксама працавалі на акцыі пратэсту. Шановне господарство, жилетка з надпісам, камізэлька з надпісам «Прэса», на жаль, не ратуе карэспандэнтаў як зарэгістраваных, так і незарэгістраваных у Беларусі. Часам гэта наадварот з'яўляецца падставай для затрымання, бо мы ведаем сітуацыю, калі на журналістаў адмыслова палявалі, адмыслова за імі ганяліся, калі бачылі гэтую жылетку, і даже нават нашыя журналісты, калі яны распавядалі у выпадку, калі зняць камізэльку, то такой увагі да цябе не будзе, будзе менш. Ну, раз на раз не прыходзіцца, мы ніколі не ведаем, які ёсць загад, затрымліваць журналістаў, не затрымліваць. Тым не менш, людзі збіраюцца на мірныя акцыі пратэсту. Так, а гэта гарадскі вал на Нямізе, як мы бачым, тут такое адчапленне сілавікоў, вось яны хаваюцца за гэтым аўтобусам. Так, гэта пад гандлёвым цэнтрам Няміга, вуліца гарадскі, прабачце, толькі што мы бачылі фатаграфію з Менску, з Нямігі, дзе сабраліся Так, там кардон сілавікоў, які вось... У спецыяльнай экіпіроўцы, так. У адмысловай экіпіроўцы, гэта быў адмысловы ланцуг, і за аўтобусам таксама цэлы такі атряд падкраплення, падмацавання знаходзіцца. Спадарства, прыходзіць нам паведамленні пра затрыманні ў самых розных гарадах Беларусі, пра тое, што людзі выходзяць, шмат сотняў, дзесьці шмат тысячаў ужо сабраліся, але на жаль, адбываюцца і затрыманні. Толькі што на пераходнай вуліцы Леніна ў Пінску затрымалі юрыста Сергея Супрановіча, які таксама ўдзельнічаў у мірным шэсці. І міліцыянты сказалі, што за ўдзел у мінулых акцыях. Ну, вось такі адмысловы спосаб ціску на людзей, каб баяліся выходзіць. Але тым не менш, людзі выходзяць, людзі працягваюць збірацца на марш справядлівасці. Пры гэтым выказваюць сваю пазіцыю не толькі падчас такіх агульных дэманстрацый, падчас мітынгаў і маршаў. Мы ўсе памятаем актыўных студэнтаў і, калі казаць канкрэтна, то вось Менскі лінгвістычны універсітэт вельмі адзначыўся. Там было шмат затрыманняў, яны фактычна на перадавой былі, і пасля гэтых затрыманняў усе астатнія студэнты аб'ядналіся. Цяпер студэнты гэтага ж самага універсітэту лічаць, што нейтральная пазіцыя ўжо не пазіцыя, абавязкова трэба выказваць ее, і яны заклікалі рэктара універсітэта таксама абазначыць сваю пазіцыю адносна сітуацыі ў краіне і запісалі адмысловы відэазварот. Прапаную паглядзець его. Мы – студенты, на которых напали в стенах родного университета. Мы – студенты, которых ежедневно контролируют сотрудники МВД. Мы – студенты,
которых просят не играть с огнем. Мы – студенты МГЛУ. С нами можно говорить на многих языках, но язык насилия мы не потерпим. И мы отказываемся молчать. Мы ведаем, что с нами выступают сотни тысяч белорусов за справедливость и свободу. Мы видим их каждое воскресенье. Мы знаем, что с нами наши преподаватели. 140 з них открыто выступили супраць гвалту и беззаконию. Мы знаем, что с нами выпускники нашей Альма-Матер. Они каждый день поддерживают наши акции. Мы знаем, что с нами студенты белорусских вузов. Они продолжают отстаивать наши общие права и ценности. З нами наши бацькі. Мы ведаем, яны ганарацца нами. Але мы не ведаем, ці з нами наша администрация. Мы признательны ей за помощь в освобождении наших студентов, жестко задержанных в стенах родного университета. И нам хочется верить, что вы нам не враги. Но ректорат до сих пор не выразил нам поддержки. Ректорат не заявил о своей позиции по отношению к происходящему в стране. Ректорат не обеспечил нашей безопасности. Ректорат лишь цитирует государственную пропаганду. Мы считаем, что администрация университета не вправе сохранять молчаливый нейтралитет. Ведь, как сказали наши преподаватели, нейтральная позиция – это уже не позиция. От администрации университета требует Публично заявить о своей позиции по отношению к результатам выборов и высказаться о насилии со стороны силовиков. Организовать новые выборы в студенческое представительство для обеспечения реального самоуправления. Обеспечить безопасность студентов и сотрудников в стенах и на территории университета. Предоставить законную и безопасную площадку для выражения нашего мнения на территории университета. Мы верим, что вам это по силам. Ми, як студенти і студентки Менського державного лінгвістичного університету, долучаємося до потребувань більшості білорусів. В ходе истории студенты не раз доказывали, что именно они – движущая сила перемен. БГУ, БНТУ, БГУИР, БГМУ, БГУКи, БАРГУ, Лицей БДУ, БГПУ, ГРДУ, ГГТУ имени Сухого, Белгут и многие другие. Мы с вами, вы с нами. Мы не останемся в стороне. Мы не промолчим. Шановне гаспадарства, гэта быў зварот студэнтаў Беларускага дзяржаўнага лінгвістычнага універсітэту. Я нагадаю, што студэнтаў жорстка затрымлівалі людзі ў цывільнай вопратцы і ў масках непасрэдна ў сценах універсітэту за мірны спеўны сход. Студэнты просто на лесвіцы спявалі песні, і за гэта амапаўцы ў цывільным палічылі вартам іх жорстка затрымліваць, душыць, ужываць фізічную сілу. Но і ў адказ на гэта студэнты іншых беларускіх навучальных установаў выказаліся салідарна, а рэктар лінгвістычнага універсітэту выказалася максімальна нейтральна. Яна сказала, што з'явілася незарэгістраваная сімволіка, прагучалі палітычныя лозунгі, і пасля гэтага адбылося тое, што адбылося. Я б сказала, што яна спрабавала ўседзець на двух крэслах, так бы мовіць, і падтрымаць студэнтаў. Канешне, яна выказалася, што гэта не справа затрымання і тым больш жорсткія, але з іншага боку сказала, была ж сімволіка незарэгістраваная. І спадарства студэнты гэтым не задаволеныя, таму яны менавіта і запісалі гэты відэазварот. Спадарства, у Беларусі сёння адбываецца марш справядлівасці, людзі выйшлі на вуліцы сваіх гарадоў. Уже пачаліся хапуны, прынамсі на Нямізе, у некаторых іншых кропках горада, ля палацу спорту ў Менску, так, і на праспект Машэрава, па праспекце Машэрава да Стэлы таксама едуць калоны аўтазакаў і міліцыя. Маршы і затрыманні адбываюцца ў самых розных гарадах. У горадні таксама жорсткі хапун. Вось мы можам бачыць на нашых экранах акурат сілавікоў, якія запіхваюць людзей у аўтазакі. Як вядома, што чалавеку у адным з аўтазакаў у горадні стала блага, але нягледзячы на гэта яго ўсё роўна запіхнулі і павезлі. Вы бачыце, заламваюць рукі і цягнуць проста па зямлі. Гэта вось такое было жорсткае затрыманне ў горадні.
дзе людзям не далі прайсці праз вуліцу Савецкую. Так, З намі сабралася колонія хвіліну каля таму на 1000. сувязі быў наш карэспандэнт Алексей Кайрс, які проста ў жывым эфіры, уцякаючы ад міліцыі, распавёў, што яны там робяць, як яны жорстка затрымліваюць людзей і што ў тым ліку палююць на журналістаў у камізэльках з надпісам «Прэса». Ну, пра палююць хіба дакладна ён не казаў, але ён Ён сказаў, што вырашыў за ім меры пабеглі, за ім мэтанакіравана пабеглі, і ён у гэтай камізэльцы, і пакуль ён распавядаў нам, што адбываецца, зноўку пачалі яго лавіць. Ну, я не ведаю, як это назваць. Паводле аповедаў, так, яшчэ ўсе праходы ў двары былі перакрытыя міліцыяй, сілавікамі, і вось была такая калона, 10-5 тысяч чалавек сабралася, якую сталі разганяць, як мы бачылі на кадрах, досыць жорстка, і не зважаючы нават на тое, што некаторыя людзі не вельмі добра пачуваліся, нават не зрабілі выключэнне для такіх людзей. У горадні затрымалі некалькі дзесяткаў чалавек, у тым ліку ёсць паведамленне, што затрымалі цяжарную жанчыну, пра гэта паведамляе радыё «Свабода», і адзін з затрыманых цяпер ляжыць проста непрытомны на траве каля месца пратэстаў пасля таго, як яго неслі міліцыянты. Вось, спадарства, яшчэ раз мы паказваем гэтае відэа, як міліцыянты нясуць. Магчыма, гэта той самы чалавек, якому стала кепска падчас затрымання, мы дакладна гэтага не ведаем. Калона амапаўцаў пайшла адціскаць пратэстоўцаў з Вялікай Траецкай вуліцы, нам паведамляюць. Гэта ў горадні. Жорсткае затрыманне, некалькі дзесяткаў чалавек. Вось у Віцебску калона дзесьці з 300 чалавек ідзе па праспекце Фрунзе, там пакуль без затрыманняў, і ў Пінску таксама праходзіць акцыя, там з'ехалася шмат аўтазакаў, і пакуль нікога не затрымліваюць, на шчасце. У Пінску быў затрыманы адзін чалавек, як мінімум. У Менску таксама сілавікі разганяюць людзей каля гандлёвага цэнтру на Немізе. Калі звернем увагу на гэтых сілавікоў, акурат наш карэспандэнт Станіслаў Івашкевіч апісваў менавіта так форму сілавікоў, што яны ў чорным, і вось абазначэнне такога трохкутніка. Так, это ўнутраны нейкі знак, і мы бачым, што яны апранулі бронекамізэлькі, яны апранулі адмысловыя пальчаткі, якімі можна... Так, кажуць, што гэта можа быць спецпадраздзяленне «Алмаз». Калі памятаеш, менавіта ў такой форме сілавікі затрымлівалі байцоў Вагнера, так званых, якія вось у Менску Так, ну гэта была ранейшая гісторыя, не звязаная з мірнымі пратэстамі. У Менску пераследуюць людзей на мосце праз Нямігу, таксама ёсць такія паведамленні паміж гандлёвымі цэнтрамі. І на верхняй пляцоўцы гандлёвага цэнтра на Немізе таксама ёсць там затрыманыя. Тым не менш, людзі збіраюцца з усіх раёнаў, людзі збіраюцца на мірны пратэст, непасрэдна супраць таго, што адбываецца. Людзі пратэстуюць супраць гэтых жорсткіх затрыманняў, незаконных затрыманняў, калі людзей выхопліваюць з натоўпу, нават тых, у каго няма ніякай на сабе сімволікі, нават тых, хто не выказвае ніякіх лозунгаў. Вось, нягледзячы на перашкоды, на затрыманне, на перакрыццё вуліцаў, на закрытыя станцыі метро, ўсё ж такі ў сталіцы атрымалася ўтварыць людзям невялікую калону. Некалькі тысяч чалавек са сцягамі, з музыкай ўжо ідуць па праспекце Пераможцаў у кірунку Стэлы, і калона рухаецца ля будынку банка «Белвэб» у гэтыя хвіліны. Так, мы ведаем, што, напрыклад, у Менску перакрытая вуліца Камсамольская і гарадскі вал, нейкія там манеўры праводзяць гэтыя людзі у форме і ў масках. Таксама ведаем, што каля Стэлы у Менску, каля музею Великай Отчинной войны, там сёння быў разгорнуты калючы дрот, прычым такая вельмі небяспечная ягоная мадыфікацыя гэтага калючага дроту. Ёсць у Менску і бронетэхніка адмысловая, у тым ліку з кулямётамі, бронетранспарцёры прыехалі. Хаця вядома, што дагэтуль не было ніводнага выпадку ўжывання зброі супраць сілавікоў. Ніводны з пратэстоўцаў за гэты час ні разу не ўжыў ніякай зброі.
Ну, але тым не менш бронетэхніку гоняць у Менск з буйнакалібернымі кулямётамі. І на хвіліну я, напэўна, прапаную перарвацца ад інфармацыі аб пратэстах. Вось дэпутатка Менскага гарадскога савету Ольга Цесакова выступіла з відэазваротам. Яна папрасіла звольніць яе з пасады, бо яна ніяк не можа дапамагчы беспрычынна збітым людзям, грамадзянам нашай краіны. Давайце зірнем яе заяву. Я депутат Минского городского совета депутатов по Дзержинскому избирательному округу 23, Цесакова Ольга Дмитриевна. Из-за происходящего в нашей стране месяц назад я написала заявление о досрочном сложении полномочий. Этого оказалось недостаточно. В рамках белорусского законодательства, которое действует только в необходимых для этого ситуациях, депутат может досрочно сложить полномочия в случае болезни, по решению суда вследствие уголовного дела или путем отзыва, инициированного избирателями. При этом отзыв должен иметь под собой четкие основания и прецеденты неисполнения обращения граждан. Я считаю, что в текущих обстоятельствах информационную повестку насилия, совершенного над мирными гражданами, невозможно перебить ремонтом лавочек или открытием нового детского сада. Безопасность, право на уникальность, справедливость и честность – это те вещи, которые на сегодня должны определять КПД депутата. Находясь в здравом уме, трезвой памяти и не под давлением, я признаю свою несостоятельность как депутата, свою неспособность помочь всем невинно пострадавшим и осужденным во время акций и шествий. Если вы согласны со мной, если вы верите так же, как и я, что 2 + 2 равно 4, а не 5, вы знаете, что делать. Живе Беларусь! Ну, вось так выглядаў зварот дэпутаткі Менскага гарадскога савету Ольгі Цесаковай спадарства. Акурат у гэтыя хвіліны з'явілася паведамленне ў тэлеграм-канале Пул-1. Святлана Ціхановская, яна выказала падтрымку пратэстоўцам, распавяла, што салідарна з усімі грамадзянамі, хто выйшаў на вуліцу, але тыя, хто не здолеў сёння выйсці, яна выказала сваё паразуменне. Ну, як бачым, што сёння не вельмі простыя умовы і ўжо распачаліся затрыманні, пачаліся перакрыцці вуліцаў. Але людзі выходзяць у самых розных гарадах, у тым ліку ў сталіцы. І мы зараз звязваемся з Віцебскам. З намі на сувязі наш карэспандэнт Зміцер Казакевіч у Віцебску. Зміцер, вітаю, распавядзі, калі ласка, што адбываецца ў вас? Прывітанне, сябры, калегі, гледачы. Значыцца, люди сегодня збирались у центру города, каля пирамиды Марка Сити, гандлевого центру, але у 14 годин, ну, як бы не пачалі шэсце, бо было шмат міліцыі, у цивільным яны падышлі супрацоўнікі до нас, ну, так, гуртаваліся журналісты ў адным месцы, падышлі і перапісалі ва ўсіх дадзеныя. Сёння мы, як журналісты Белсату, першы раз у Віцебску працуем у камізэльках прэса, бо міліцыянты ўжо колькі разоў папярэджвалі. Колонна пайшла недзе 14:20 у бок праспекта Фрунзе, свярнула на Фрунзе. Чалавек 300 недзе было на Фрунзе, не так шмат, але з улікам таго, што зараз адбываецца, як бы у Віцебску, то нормально. Шмат моладзі, наперадзе медык нясе плакат «Гэтую кроў не змыць, уже я-то знаю». Міліцыя по ходу здымае колонну, ну, так званыя ціхары. Пакуль што, ну, так, праехала некалькі аўтобусаў з зацемненым шклом, але пакуль усё спакойна. Колонна звярнула на першую вуліцу Даватара, прайшла міма концертного залу Віцебський, праз мост Тысячагоддзя выйшла до ратуши. Вот зараз яна потиху поворачивае на вулицу Ленина, уже у центра городу. Ну, поглядим, пакуль што все тихо, дякуй Богу. Ніяких затрыманняў пакуль не было, і міліцыянты паводзяць себе так, по-тихарску больше.
А ці быў абазначаны нейкі маршрут, па которым вось меліся прайсці гараджане, ці гэта спантанная такая праходка Не, па вуліцы? маршрут зноў гэта поўная імправізацыя і такая стыхія, то бок народ, які ідзе на чале калоны, яны там, канешне, раюцца, але мы да апошняга не ведаем, на якую вулачку, ці за вулачак, ці куды паверне наогул гэтая калона. Яна пакуль што невялікая, яшчэ раз кажу, але, я думаю, будзе прырастаць па ходзе. Можа, з гэтым і звязана, што пакуль няма затрымання, бо, па сутнасці, сілавікі, міліцыя не ведаюць плана пратэстоўцаў. Ты не звязваеш гэта? Ну, звычайна, ведаеце, адбываецца якраз наадварот. Калі яны пачынаюць затрымліваць і хапаць, калі народу не так шмат. Але магчыма, што ўжо 300 чалавек гэта ўжо нейкая маса, якая ўжо можа стаць ушчэпкаю і даць адпор. Пакуль што не чапаюць. Пакуль. Мы хутка зможам паказаць, што адбываецца ў Віцебску. Мы хутка зможам гэта паказаць. З намі на сувязі быў Зміцер Казакевіч. Дзякуй вялікі, беражы сябе. А цяпер, спадарства, што адбываецца ў горадні? Дэманстравалі мы ўжо гэтыя кадры затрыманняў. Так, гэта жорсткія затрыманні удзельнікаў мірнага пратэсту, і мы ведалі, што аднаму чалавеку стала кепска падчас затрыманняў, і яго пакінулі ляжаць на траве. Вось новыя здымкі мы бачым. Падобна на міліцэйскія аўтобусы і мікрааўтобусы з зацемненым шклом. Так, як бачым, затрыманні і жанчын нават і ўжываюць брутальна. Гумавыя дубінкі таксама ўжываюць гэтыя міліцыянты ў форме і ў масках. Цягнуць людзей па зямлі, таксама у аўтобусы затрымліваюць. Бачым таксама карэспандэнтку у камізэльцы з надпісам «Прэса». Таксама прычапіліся да яе, калі яна рабіла здымак таго, што адбываецца спадарства у некалькі дзесяткаў чалавек. Рэагуюць усё ж такі на сцягі, таксама, бо тыя жанчыны, прынамсі, якіх выцягвалі, яны былі абгорнутыя ў чырвона-белыя сцягі. А гэта здымкі з Гомля. Спадарства, мы бачым, як калона ідзе па цэнтру Гомля, той же самы маршрут, які ў мінулы раз, у суправаджэнні міліцэйскіх аўтамабіляў, у суправаджэнні і вось затрыманні, наколькі я разумею, гэта затрыманні ў Гомлі, таксама брутальная фізічная сіла. Гэта Гомель. Спадарства, мы бачым, што людзі ў форме ОМОН і ў масках брутальна затрымліваюць людзей, якія выйшлі на мірны пратэст. Ну так, сёння, як бачым, стратэгія не даць людзям утварыць вялікі натоўп, вялікую калону, разбіць іх на маленькія групы і затрымаць. Прынамсі, так разгортваюцца падзеі. Цяпер таксама ўжо на палову трэцюю у Менску назіралася адсутнасць мабільнага інтэрнэта. Не адсутнасць, але вельмі слабы сігнал. Так, і спадарства, мы бачым, гэта скрыжаванне праспекту Машэрава і праспекту Пераможцаў. Наколькі я разумею, якраз каля стэлы, каля музею Вялікай Айчыннай вайны, мы бачым, што пачынаюць збірацца тут людзі ўжо, некалькі тысячаў дакладна, можна сказаць, што і ёсць. Таксама мы бачым гэтыя агароджу вакол стэлы, там паставілі такія заслоны, паставілі калючы дрот. Там жа стаіць вось на гэтым месцы, дзе звычайна ходзяць з кветкамі на ўрачыстыя імпрэзы чыноўнікі. Там цяпер стаіць браніраваная вайсковая машына, і там стаяць сілавікі у абмундыраванні. Вот такі ланцужок злева мы бачым. Ну і на мітынгах, дарэчы, спяваюць традыцыйна савецкія песні на гэтых мітынгах. Уключаюць у дынамік савецкія песні, наколькі я разумею. Мінулыя разы так ужо было, калі уключалі у дынаміках вельмі гучна савецкія песні, менавіта тут, незразумела чаму. Ну і бачым, што людзі прыйшлі са сцягамі, гэта цэнтр Менску, скрыжаванне праспекту Пераможцаў, праспекту Машэрава. Так, і пад стэлай ужо традыцыйна з'яўляюцца вайскоўцы, з'явіліся вайскоўцы, людзі далучаюцца
да гэтай кропкі з розных вуліц. Вось, прынамсі, з Камсамольскага возера шла невялікая групка людзей, праз Свіслач па мосце далучаліся людзі. І спадарства, давайте звяжемся таксама журналістка, якая працуе на месцы, гэта Любоў Лунёва у сталіцы. Люба, прывітанне, распавядзі, калі ласка, дзе ты знаходзішся і што вакол цябе адбываецца? Могла іншось повторити. Люба, ти у ефірі. Алло, Любов, ці чуєш ти нас зараз? Ми спробуємо зв'язатися з нашою кореспонденткою в Мінську. Любов Луньова знаходиться непосредньо на місці під час демонстрації. Любов, ці ти нас чуєш? Ну, пакуль не атрымліваецца звязацца. Не атрымалася так звязацца з нашай карэспандэнткай Любоўю Лунёвай, але мы будзем спрабаваць зрабіць гэта пазней. Ну, а цяпер на вашых экранах вы можете бачыць скрыжаванне праспекту Пераможцаў і вуліцы Машэрава, і менавіта тут, ля стэлы, ля музея Вялікай Айчыннай вайны, і адбылася такая стыхійная кропка збору, ну не зусім стыхійная, пра гэты план збору пісаў тэлеграм-канал Нехта, і, дарэчы, людзі традыцыйна прыходзяць сюды, а пасля рухаюцца да рэзідэнцыі Александра Лукашэнкі. Ну так, тым не менш, сёння таксама адбываецца марш справядлівасці, адбываецца не толькі ў Менску, але і ў розных іншых гарадах Беларусі, напрыклад, у Берасці, у Горадні. Там, на жаль, таксама адбываецца затрыманне. Вось найбольш брутальнае затрыманне, хіба з тых, што мы бачылі, это Горадня, там затрымлівалі і цяжарную жанчыну. Дарэчы, з'явілася інфармацыя, што яе ўжо адпусцілі. Яна на 30-м тыдні цяжарнасці гэтая жанчына знаходзілася. Ну, а вось мужчыну, якому стала кепска ў аўтазаку, яго проста паклалі на асфальт і... Ці на траву. Ці на траву, так, і не бачылі, каб выклікалі хуткую ці аказалі нейкую дапамогу. Спадарства, мы ведаем, што у Менску зачыненыя 6 цэнтральных станцыяў метро. Это плошча Леніна, Кастрычніцкая, Купалаўская, плошча Перамогі, плошча Якуба Коласа і Неміга. Там цягнікі ідуць без прыпынку, то бок немагчыма перасесці на Уже на гэты момант зачыненая таксама станцыя метро Фрунзенская, бо гэтыя 6 папярэднія яшчэ да пачатку маршу перакрылі, каб перашкодзіць людзям сабрацца ў абазначаных анансаваных кропках збору. Так, і таксама вось менскія улады і не толькі менскія чыняць перашкоды ў тым ліку і з мабільным інтэрнэтам, і з інтэрнэтам агулам. Паніжаецца якасць, дзесьці проста адключаюць у самых розных раёнах. Адмыслова, каб не было стрымаў, каб немагчыма было даслаць відэа, каб людзі таксама не маглі каардынавацца. І тым не менш людзі працягваюць збірацца і выказваць свой мірны пратэст супраць палітычных рэпрэсіяў, супраць міліцэйскай жорсткасці і супраць дыктатуры Александра Лукашэнкі. Так, сёння, як бачым, таксама людзі з чырвона-белымі сцягамі, з транспарантамі, і асаблівая ўвага чамусьці прыкаваная сілавікоў менавіта да гэтых сцягоў. Бачылі, як людзей на пачатку ў Менску мужчыну, які стаяў з такім вялікім сцягам, вычапілі з натоўпу і пацягнулі аўтазак. Ну і таксама ў Горадні нават жанчын са сцягамі на плячах завязанымі. Так, брутальна затрымлівалі. Цягнулі па зямлі, білі гумавымі дубінкамі. І з намі на сувязі з Менску наша карэспандэнтка Марыя Арцыбашева. Прывітанне, скажы, дзе ты знаходзішся і што навокал адбываецца? Добрый день, уважаемая студия. Теперь я знаходжуся на вулиці Комсомольская. Назираем, як шыхтуецца АМАП на убок проспекту, как люди не змогли пройти до проспекта Незалежности. Прыгнали шмат боевой техніки, так само вельмі шмат амапаўцаў. Пакуль стаяць, чакаюць, перакрыты нікога не затрымліваюць, стаяць, чакаюць. Так само вось по вуліцы
Няміга цяпер праязджае вельмі шмат аўтобусаў, у якіх сядзяць супрацоўнікі нашых сілавых структур. Таксама едуць аўтазакі, штукі 4 ўжо праехала, а аўтобусы спыніліся на Нямізе. А МАП ці з'ехаў ён ўжо з Нямігі, ці памяняў сваю дыслакацыю? АМАП цяпер перакрылі амапаўцы вуліцу Камсамольская у бок праспекту Незалежнасці, таксама гарадскі вал, таксама у бок праспекту Незалежнасці, іх тут вельмі шмат. І плюс яшчэ да ўсяго, вось зараз усё яшчэ працягваюць ехаць аўтазакі і аўтобусы таксама з супрацоўнікамі па вуліцы Няміга у бок Мяснікова плошчы. А як паводзяць сябе пры гэтым людзі? Яны хаваюцца, яны неяк групіруюцца, каб прайсці далей? Людзі нават не спрабуюць бегчы, некаторыя каля гэтых перакрыццяў, яны сядзяць, працягваюць піць каву каля кавярняў, не баяцца, здымаюць на тэлефоны, не разбегаюцца. Альбо працягваюць рух вось у бок стэлы. Ці ёсць ужо сцягі бел-чырвона-белыя, ці нейкія транспаранты, патрабаванні, ці штосьці такое ты бачыш навокал? Тут пакуль людзей са сцягамі няма, з транспарантамі таксама. Людзі, я так разумею, што спрабуюць дабрацца спачатку да асноўнай калоны і ўжо там разварочваць сцягі і транспаранты. А ці ты ведаеш пра праблемы з мабільным інтэрнэтам, ці абмяркоўваюць гэта удзельнікі мірнай акцыі? Бо вядома, што адзін з аператараў мабільнай сувязі патлумачыў праблемы з мабільным інтэрнэтам гэта загадам упаўнаважаных дзяржаўных органаў. Прынамсі, мабільны аператар А1 такое паведамленне даслаў. Ці людзі кажуць, што у іх ёсць праблемы з сувяззю? Усе кажуць, што ёсць праблемы з сувяззю. Калі яшчэ з паўгадзіны назад А1 працавалі ў рэжыме 2G, то цяпер ужо нават гэты рэжым знік. Цяпер людзі ходзяць, шукаюць інтэрнэт па кавярнях для таго, каб хаця б нейкую інфармацыю браць з інтэрнэту, куды ім ісці. Для таго, каб самаарганізавацца, я так разумею. Так. А ці ўдалося табе паразмаўляць з людзьмі пра іх настрой, што вось яны цяпер думаюць, ці баяцца яны выходзіць на вуліцу, ці адчуваюць яны больш страх, ці штосьці, нейкая іншая эмоцыя перадусім? Тое, што я ўжо зараз паспела назіраць, то хутчэй наадварот, людзі ўжо настолькі звыкліся да гэтых карцінак АМАПу ў горадзе, да гэтага так званага ваеннага палажэння ў краіне, што людзям гэта хутчэй звычна, таму яны не баяцца, проста зараз самаарганізоўваюцца, каб нейкім чынам дагнаць калону асноўную і далучыцца да яе. Ну, мы зараз бачым на відэа... Што турбуе зараз людзей, гэта злавіць інтэрнэт, каб даведацца, дзе на дадзены момант знаходзіцца асноўная калона. Мы зараз бачым, як калона мірных пратэстоўцаў з бел-чырвона-белымі сцягамі ідзе з вуліцы Няміга, ўжо падыходзіць да стэлы, да скрыжавання праспекту Пераможцаў, праспекту Машэрава ў Менску. Уже дакладна можна сказаць, што некалькі тысячаў чалавек выйшла на вуліцы, не гледзячы на праблемы з мабільным інтэрнэтам, не гледзячы на прысутнасць бронетэхнікі, узброеных людзей і спецназу ў поўнай экіпіроўцы. Так, людзі занялі ўжо праезжую частку, а таксама на газон выйшлі, чакаюць, напэўна, пакуль збярэцца больш вялікі натоўп, каб рушыць наперад да рэзідэнцыі Александра Лукашенка, калі будзе такая магчымасць, бо з папярэдняга досведу заўжды там перакрываюць падыход да рэзідэнцыі вайскоўцамі, таксама калючым дротам. Маша, ты пакуль не бачыла затрыманняў, наколькі я разумею? Затрыманняў пакуль не. Я так разумею, што чакаюць загады, таму што міліцыянтаў, ціхароў так званых, ужо цяпер вельмі шмат на вуліцы Няміга, але затрыманняў пакуль тут не адбывалася. Ну, галоўнае ўпраўленне ўнутраных справаў Менгарвыканкама ўжо пацвердзіла, што ёсць затрыманыя.
у межах адміністратыўнага працэсу за удзел не ў несанкцыянаваным мерапрыемстве. Так праінфармавала нас грамадзянаў Беларусі, паінфармавала афіцыйная прадстаўніца управлення ўнутраных справаў Мінвыканкама Наталья Ганусевич, і мы бачылі гэтыя кадры з Менску і затрыманняў і спецтэхнікі, затрыманняў людзей у самых розных кропках гораду. Таксама пра затрыманні паведамляе праваабарончы цэнтр «Вясна», хаця пакуль колькасць затрыманых невядомая, але мы можам бачыць, як людзі працягваюць збірацца менавіта пад стэлай каля музею Вялікай Айчыннай вайны ў Менску. Так, шэсці адбываецца таксама ў Магілёве вялікая, цяпер у Гомлі. Людзі нават ім удалося прарваць ачапленне АМАПу. Ну і спадарства, вось гэта Менск, акурат мы можам бачыць, як з боку Нямігі людзі ідуць па праспекце Пераможцаў, каб далучыцца да калоны ля стэлы. Вось тут самы гандлёвы цэнтр галерэя Менск, ля якога сёння яшчэ раней адбываліся затрыманні, там пільнавалі аўтазакі і міліцыянты. Цяпер, як бачым, тут магчыма прайсці, то бок сілавікі з'ехалі. Наша карэспандэнтка Маша Арцыбашева толькі што паведаміла, што перакрытая вуліца Камсамольская. Дзякуй, Маша, мы будзем яшчэ звязвацца з табой па магчымасці, калі сувязь не адрубіць цалкам. Спадарства, яшчэ раз нагадваем, у Менску і ў іншых гарадах Беларусі, як і кожную нядзелю пасля выбараў, адбываюцца мірныя акцыі пратэсту, масавыя акцыі пратэсту. Сёння гэта называецца марш справядлівасці. Так, ну і людзі вось ідуць такім, нягледзячы на ўсе перашкоды, ідуць такім вялікім натоўпам з чырвона-белымі сцягамі. Там сёння прысутнічаюць і сцягі асобных раёнаў, нейкія крэатыўныя з подпісамі, з лагатыпамі месцаў, дзе яны жывуць. Спадарства, я патлумачыў, гэта такая абсалютна новая для Беларусі такая форма пратэсту, калі людзі не проста арганізоўваюцца у сябе ў раёнах, але і паказваюць, вось Малінаўка, Грушаўка, Пушкінская, яны прыдумваюць вельмі крэатыўныя лагатыпы сваіх мікрараёнаў, і ў тым ліку ўжываючы бел-чырвона-белыя сцягі. І, калі ласка, спадарства, вы бачыце, каля скрыжавання праспекту Пераможцаў і праспекту Машэрава ўжо сабралася вялізная колькасць людзей, некалькі тысячаў як мінімум. Пакрысе, нягледзячы на тое, што рух аўтамабіляў перакрыты. Вось на праспекце Незалежнасці ад вуліцы Казлова, на праспекце Машэрава ад праспекта Незалежнасці і на праспекце Машэрава ад вуліцы Старажоўскай. Спадарства, так, Ярослав, ты ўжо ўзгадваў пра сцягі раёнаў, з якімі сёння павыходзілі людзі. Яны не толькі выходзяць на мітынгі са сваімі сцягамі раёнаў, але і, уласна, збіраюцца у самых дварах, у раёнах, ладзяць там імпрэзы, ладзяць такія, можна сказаць, пасля працы невялічкія мітынгі, знаёмяцца, шукаюць аднадумцаў. І як гэта ўсё адбываецца, мы можам паглядзець цяпер у нашым эфіры ў невялічкім відэаматэрыяле. Всем добрый день еще раз. Будем играть для вас совершенно разные песенки. У нас в том числе, кстати, я смотрю, детская площадка. У нас целая программа, хотя символическая, из песен детских, из мультиков. В первую очередь я это воспринимаю как объединение людей, и это очень поддерживает в это время. То, что мы все вместе, то, что ничего не заканчивается. Конечно, это имеет под собой политическую основу, безусловно. Но ради всего этого, это все происходит ради того, чтобы мы не останавливались и шли до конца. Все просто позайздросцілі, ось калі пачалі аб'ядноўвацца людзі там з двароў, которых там дзе новабудовы, там напэўна неяк это больш натуральна, што яны все разам заязджаюць, і все падумалі такія, ну нам таксама трэба так ось підтягнуцца, так што дзякуй тым, хто першапраходцам там з Каскада, там адусюль, з Новой Боровой. Досвід, ну я такое вось, так сказать, мерапрыемства ўпершыню, конечно. Ну, як
люди пачалі стасавацца некалькі дзён таму, і вось як сёння адбывалася так гэта ўпершыню. Это солидарность, это что-то, ну, для меня лично новое, то, что у меня проснулось, то, что я почувствовала, что мы все вместе. И на самом деле в последнее время появилось чувство, что точно все будет хорошо. Народ адчуў сябе неяк аб'ядноўвацца, адчуў гэту еднасць, і яна так проста не павінна прапасці, згубіцца. Простые словы, простые речи, хлеб на столе, голыми в печи. Это так добро, это так томно, як с головою залезть под ковдру. Простые словы, простые речи. Давайте разом. Простые словы, простые речи, простые словы. Хотя и намагаемся ствараць такую атмасферу забавы, это перш за ўсё сацыяльная з'ява, тым больш што мы намагаемся ездзіць па тых дварах, дзе ніхто не ездзіць покуль, там дзе можа не шмат людзей збіраецца, і каб яны не адчувалі сябе пакінутымі, адчувалі, што музыкі таксама прыязджаюць, і таксама гэта вельмі зараз важна аб'ядноўвацца, і каб людзі разумелі, што таксама нейкія плюшкі з гэтага ёсць, ну хаця б вось што можна ў выглядзе там музычных канцэртаў невялічкіх. Прагнеш свободы, то бяры. Бурхутка рух, не рухне, и пахавае свет стары. Ну, гаспадарства, мы бачым такі культурны пратэст культурнага народу. Людзі аб'ядноўваюцца ў сваіх дварах, каб падтрымліваць адно аднога, каб дапамагаць нечым, а далучаюцца музыкі. Гэта, напрыклад, быў Павел Аракелян, вядомы з праекту «Крамбамбуля», і таксама таленавіты саксафаніст. Так, і таксама вельмі крэатыўна адбываюцца вось гэтыя сустрэчы на так званай плошчы пераменаў, як уже празвалі свой дворык жыхары бліз вуліцы Чарвякова, калі я не памыляюся. Чарвякова, мне падавалася. Плошча пераменаў людзі ўжо ведаюць, менчукі дакладна ведаюць, дзе гэта знаходзіцца, і мы не раз адтуль уключаліся, але цэнтральнай кропкай збору на гэты момант застаецца стэла каля скрыжавання праспекту Пераможцаў і праспекту Машэрава каля музею Вялікай Айчыннай вайны. І у нас ёсць таксама невялікія навіны з рэгіёнаў, дзе таксама праходзяць пратэсты і таксама праходзяць, на жаль, затрыманні. Гаспадарства вось у Гомлі адбываліся таксама жорсткія затрыманні, но там людзям удалося парваць ачапленне АМАПы, яны таксама спрабавалі адбіваць людзей, якіх затрымлівалі у сілавікоў. Ну, як бачым, адбываюцца такія невялічкія, можна нават сказаць, і сутычкі. Ну, штурханіна, як мінімум, людзі выйшлі на мірны пратэст, і яны Тут бачна, што людзі не збегаюць ад АМАПу, а яны, прынамсі, спрабуюць акружыць яго і перашкодзіць гэтым затрыманням. Так, прычым, што не рабі, брутальнае затрыманне будзе, ці ты будзеш супраціўляцца, ці не. Гаспадарства, мы ведаем таксама, што у Віцебску міліцыя пачала перакрываць вуліцы, ну і ў выніку людзі, якія выйшлі ў цэнтр горада, яны вымушаны заставацца ў цэнтры горада, таму што яны не могуць выйсці адтуль, таму што там стаіць кардон міліцыі. А гэта на відэа мы бачым Менск, менавіта гэта скрыжаванне праспекту Пераможцаў і праспекту Машэрава каля стэлы ўжо сабралося як мінімум некалькі тысячаў чалавек, як мы бачым, з бел-чырвона-белымі сцягамі, са сцягамі мікрараёнаў, таксама выкананымі ў бел-чырвона-белых колерах, з нацыянальным гербам Беларусі пагоня, які таксама стаў сімвалам супраціву дыктатуры і сімвалам імкнення да свабоды. Так, вось такая цікавая пературбацыя, што нашы нацыянальныя сімвалы, бел-чырвона-белы сцяг і герб пагоні, якія, дарэчы, былі раней дзяржаўнымі, цяпер сталіся яшчэ сімваламі пратэсту.
Ну а праваабарончы цэнтр «Вясна» ўжо падводзіць некаторыя вынікі затрыманняў. Прынамсі паведамляецца пра 10 затрыманых асобаў у сталіцы, як мінімум, і таксама 7 у рэгіёнах. Гэта Горадня, гэта Магілёў. Ну, вось 2 абласных цэнтры пакуль паведамляецца. А відавочцы здарэнняў, відавочцы затрыманняў у горадні казалі пра некалькі дзесяткаў затрыманых, як мінімум. Таксама мы ведаем... Пакуль гэта інфармацыя такая канкрэтная, калі вядомыя імёны і прозвішчы затрыманых, натуральна, што праваабарончы цэнтр «Вясна» аднаўляе інфармацыю, як толькі становяцца вядомыя асобы затрыманых, то спіс папаўняецца. І вось, спадарства, мы бачым на відэа, як у Менску калона пратэстоўцаў набліжаецца да стэлы. Гэта калона, якая прайшла міма беларускай калійнай кампаніі, якая ішла з боку камароўскага рынку. Таксама далучаецца да тых, хто ўжо сабраўся каля стэлы. Мы бачым людзей на роварах, мы бачым людзей з бел-чырвона-белымі сцягамі, з нейкімі іншымі сцягамі. Таксама вельмі шмат сцягоў мікрараёнаў. Людзі працягваюць ісці і з боку Нямігі, і з боку камароўскага рынка. Адусюль, дзе не перакрылі праход кардоны міліцыянтаў. Нягледзячы на ўсе затрыманні і ў Менску, і ў іншых гарадах Беларусі. Напрыклад, нам вядома, што ў Магілёве затрыманыя нашыя калегі. Аліна Скрабунова і Александр Сідарэўскі, яны зараз знаходзяцца ў Ленінскім раённым аддзеле ўнутраных справаў Магілёва. Вось у Віцебску, калі ты ўжо пачаў пра абласныя цэнтры, там міліцыя пачала перакрываць вуліцы, і это фактычна вымушае пратэстоўцаў заставацца ў цэнтры гораду. Мы злучаліся з нашым карэспандэнтам, які распавядаў, што калона свабодна да гэтага проста шпацыравала па горадзе, і не было ніякіх затрыманняў, і сілавікі не ўмешваліся. Вось, то цяпер мы назіраем, што фактычна іх блакуюць, і невядома, чым гэта ўсё скончыцца. Магчыма, людзей проста пачнуць вычэпліваць з гэтага вялікага натоўпу і затрымліваць. Будзем назіраць за развіццём падзеяў. Зараз, спадарства, на вашых экранах, зноўку нагадаю, гэта было відэа з перасечэння, са скрыжавання праспекту Пераможцаў і праспекту Машэрава каля стэлы, каля музею Вялікай Атчыйнай вайны. А давайце зараз паглядзім відэа зблізу, як гэта ўсё выглядае, відэа ад нашых калегаў з парталу Тутбай. Мы я отобьюся от того, что мы побачили. Ты расскажешь про... Господарство, такое відэа ад парталу Тутбай. Мы побачили на свае вочы, як людзі збіраліся каля стэлы. І мы таксама пачулі на свае вушы, як гарадскія ўлады ўключылі хіты беларускага спевака Ярослава Еўдакімова. Ну, я нават не ведаю, для таго, каб падняць настрой тым, хто туды прыходзіць, ці каб заглушыць іх. Людзі ўжо некалькі тысячаў дакладна сабраліся каля стэлы, каля музею Вялікай Атчыйнай вайны ў Менску. Ну, нават на гэта людзі рэагуюць па-свойму, яны танчаць, яны ўсё роўна весяляцца. І з'яўляецца інфармацыя пра тое, што вуліца Камсамольская заблакаваная сістэмай рубеж і шэрагамі сілавікоў. То бок гэта, наколькі я разумею, гэта тыя
аўтамабілі з адмысловымі заслонамі супраць пратэстоўцаў, так? Гэта спецтэхніка. Так. І шэраг сілавікоў у раёне кінатэатра «Перамога» таксама стаіць. З боку праспекту па Камсамольскай стаяць жаўнеры ўнутраных войск з аўтаматамі. Спадарства, затрыманні адбываюцца ў розных гарадах Беларусі. На жаль, у Гомлі вось мы зноўку паказваем, як гэта адбывалася. Зараз трошкі больш відэа у нас з'явілася таго, што адбывалася. У Гомлі жорсткія затрыманні ідуць непасрэдна ў цэнтры гораду, і сутычкі, і людзі спрабуюць адбіць затрыманых, спрабуюць супраціўляцца, хаця гэта нельга назваць такімі сутычкамі гвалту, гэта хутчэй супраціў без ужывання фізічнай сілы супраць міліцыянтаў, супраць гэтых людзей у чорным, людзей у Фактычна масках. людзі нават не датыкаюць гэтых сілавікоў, яны спрабуюць акружыць, ну і не даць кудысьці адвесці гэтых людзей, напэўна, да бусаў без нумароў, да аўтазакаў. Так, спадарства, бачым, што людзі выбегаюць на дарогу, бачым, што таксама і міліцыянты перакрываюць дарогу на сваіх аўтобусах, мікрааўтобусах. Ну, вось. Зараз у нас на сувязі з Менску дакладней распавядзе пра тое, што адбываецца ў Менску наш калега Зміцер Міцкевіч, які, наколькі я разумею, назіраў за падзеямі непасрэдна каля стэлы. І яму слова. Пакуль чакаем Змітра Міцкевіча, варта адзначыць, што каля стэлы і каля гандлёвага цэнтра... Паважанае спадарства, добрый дзень. З вами Зміцер Міцкевіч. Нарэшце, вось я зноў з вами в эфіры, доўга гэтага чакаў, ну і вы будзеце зараз некалькі бліжэйшых хвілін зноў бачыць тую самую рубрыку «Балконная аналітыка». Ну, вы, напэўна, памятаеце. Насамрэч, зараз вось мы знаходзімся каля стэлы, на нашым любімым балконе, паказваем вам звонку, паказваем звысока, што адбываецца, і, скажем так, наколькі шмат людзей сёння сабралося дзеля таго, каб прайсціся маршам па Менску, ну, ўжо традыцыйным нядзельным маршам. Зараз мы бачым то, што калона рушыла ў бок Палацу Незалежнасці, і пакуль я скажу, што не адрозніваецца яна такімі вялікімі лічбамі, якія мы бачылі раней. Калі ацэніць, то пару дзесяткаў тысяч, напэўна, будзе, але я бы не сказаў, што вось ажно вельмі шмат. Таму што все-таки і доўгая дыстанцыя, напэўна, сказваецца, ну і тое, што планы змяняюцца, і все-таки людзі збіраюцца не в адным нейкім месцы, а па горадзе, і таму вось існуюць пэўныя праблемы, як мы бачым, з тым, каб хутка дайсці, хутка перадыслакавацца в іншае месца дзеля таго, каб далучыцца да марша. І агулам цяпер, канешне, таксама вось стан з гэтым перакрыццём вуліц, таму што мы яшчэ ад самай раніцы пабачылі, што частка вуліцы ўжо рыхтавалася да перакрыцця, то бок відавочна так званыя праваахоўнікі збіраліся і рыхтаваліся. Канешне, тое, што планы змяняюцца, гэта і для іх, канешне, незручна, але в любым выпадку дзейнічаюць яны і стараюцца не дапускаць людзей, не дапускаць натоўп в тыя месцы, куды бы ім не хацелася. І пакуль выглядае на тое, што якраз такі праспект пераможцаў гэта ўжо, в прынцыпе, сцэнар, да якога яны звыкліся, і калі людзі ідуць менавіта туды, то яны да гэтага гатовыя. Таму вельмі верагодна, што мы таксама ўбачым вось гэтае стаянне пад Палацам Незалежнасці, з другога боку гэты будынак Верхоўнага суду, і зноў жа ніякага, скажем так, напружвання асаблівага там, здаецца, пакуль што быць не мусіць. У той жа момант мы все бачылі, што затрыманні працягваюцца ўжо і з раніцы сёння, і учора на жаночым маршы мы пабачылі шмат гэтага, і
зноў жа вельмі такі вось адметны момант, што ўлады не зніжаюць гэтае напружванне менавіта ў затрыманнях, але што цікава, што ўжо з некалькіх крыніц ёсць паведамленні, што самі гэтак званыя праваахоўнікі казалі, што яны ўжо ад гэтага стаміліся і практычна кожны дзень в такім рэжыме працаваць ім складана. Хоць і ёсць інфармацыя пра тое, што фінансава іх дастаткова стымулююць. Што цікава, сёння тэлеграм-канал «Нехта» прапановаў прыходзіць людзей з плакатамі якраз такі тых сілавікоў, якія апынуліся, дадзеныя асабістыя, якіх апынуліся ў публічным доступе, і, маўляў, можна было зрабіць такую сучасную версію бессмяротнага палка, так бы мовіць. На маю думку, глядзелася б гэта вельмі цікава, але пакуль што я не заўважыў людзей з такімі плакатамі, і все-таки з другога боку мне здаецца, што ўлады гэта таксама могуць трактаваць як нейкія злачынствы супраць міліцыянтаў, гэта як бы разгалошванне асабістай інфармацыі, будуць гэта трактаваць як нейкі ціск, таму што з таго, што мы бачым, яны гэтага вельмі баяцца, і вось мне таксама некалькі дасведчаных людзей менавіта в гэтай сферы казалі, што такая рэакцыя саміх сілавікоў і рэакцыя в першую чаргу іхняга кіраўніцтва, яна выдае той факт, што вельмі не проста гэта не падабаецца, а вось разгалошванне асабістых дадзеных з'яўляецца вельмі моцным фактарам, які сапраўды можа паўплываць на іх дзеянне. Таму што зноў жа вось гэтая інфармацыя пра пэўныя выплаты для пэўных катэгорыяў сілавікоў, яна таксама пэўным чынам дэмаралізуе всіх астатніх, таму што калі паведамляюцца там пра дзесяткі тысячаў рублёў, якія атрымліваюць людзі там на аднаго чалавека, тыя, хто удзельнічаў в разгоне пратэстаў, тыя, хто задзейнічаны менавіта ў Менску ва ўсей гэтай брутальнасці, то параўнаць гэта з выплатамі звычайных правінцыйных праваахоўнікаў, нават не апошніх па сваім рангу, таму што, наколькі мне вядома, заробкі у людзей в рангах падпалкоўнікаў, там, да, вось, якія ўжо, в прынцыпе, кіруюць невялічкімі мясцовымі раўсамі там в правінцыі, яны знаходзяцца на ўзроўні, недзе 1500 рублёў. І вось якраз такі, калі гэтыя людзі і іхныя калегі на месцах разумеюць тую розніцу ў выплатах, якая складваецца паміж тымі, хто ўдзельнічае непасрэдна в рэпрэсіях в сталіцы, і тымі, хто працуе на месцах в рэгіёнах, гэта, канешне, можа істотна дэмаралізаваць органы ўнутраных спраў іх супрацоўнікаў. Ну і шмат хто таксама казаў аб тым, што вельмі добрай тактыкай з іх боку была б таксама падобная італьянская забастоўка. Ну і вось пры такім раскладзе, дарэчы, мне асабіста не здаецца зусім неверагодным падобны сцэнар. Што яшчэ з цікавага? Вось якраз такі ўжо мы з вами неаднаразова размаўлялі пра гэты мацюгальнік, пад які прыстасавана БРДМ, якая тут традыцыйна кожную нядзелю стаіць ля стэлы. Дык вось сённяшні канцэрт гэтай машыны пачаўся з песні «Любимую не отдают», якая ўжо стала, скажем так, вельмі моцным раздражняльнікам для вялікай колькасці беларусаў і якая прымусіла нават некаторых людзей, якія былі задзейнічаны в яе запісе, вось той же самы Александр Буйнов, там Кіркоров, нават яны казалі, што яны не ведалі, маўляў, на што падпісваюцца, і не хацелі, каб гэтая рэч мела палітычны падтэкст, то бок, маўляў, іх не праінфармавалі. Ну, вельмі цікава. Так гэта ці не так, мы не ведаем, але сам факт, што нават гэтым людзям прыходзіцца апраўдвацца, ён ужо шмат пра што кажа. І таму вось гэты момант таксама вельмі цікавы. Тут гэта плейліст, канешне, жахлівы, і пакуль ён яшчэ горшы, чым быў раней. І я вам шчыра скажу, вось калі я 2 тыдні таму казаў вам аб тым, што гэтыя песні у гэтых салдат, якія ў тэрміновай службы, якія знаходзяцца непасрэдна каля гэтай машыны, пасля будуць граць в галаве, я вось вам пацвярджаю з асабістага досведу. У мяне апошнія тыдні гэтай песні в галаве граюць. Ну, не самыя лепшыя пачуцці, нікому не рэкамендую. Але што рабіць?
Вось такую тактыку абралі ўлады, і я думаю, што гэта хутчэй толькі можа раздражняць беларусаў. Ну і мне цікава, як самі тыя выканаўцы ставяцца да таго, што іх песні выкарыстоўваюцца такім чынам, таму што пакуль толькі мы ведаем пра аднаго чалавека, які збіраецца падаць в суд на арганізатараў вось гэтага жаночага схода, жаночага форуму, які адбыўся в мінулую пятніцу, мінулы чацвер, прабачце. Вось, і пакуль што ёсць там вот толькі паведамленне, што збіраюцца падаць в суд на яго арганізатараў. Автор з адной з песень, якая там выконвалася, песні музыка нас связала, маўляў, без яго згоды гэтая кампазіцыя была там в эфіры, і таму чалавек, ён не агучыў сваю палітычную пазіцыю, але вось так, скажем так, сказаў, заявіў аб тым, што не вельмі яму было прыемна. Ну вось, хоць за парушэнне аўтарскіх правоў нейкая размова ўсё ж будзе. Вось, пакуль сітуацыя выглядае такім чынам, мы бачым, што калона рушыць далей, людзі падцягваюцца ўжо невялічкімі групамі з праспекту Машэрава, вы бачыце, і па праспекце Пераможцаў. Таму я думаю, што зараз дабяруцца людзі да Палацу Незалежнасці, там таксама будзе нейкі рух адбывацца, і пасля, мне здаецца, мы зноў бачым, як людзі будуць вяртацца гэтым жа маршрутам назад. То бок, можа быць, зноў мы ўбачым такую прагулку, якія былі традыцыйнымі для некалькіх мінулых тыдняў, да таго, як план вось гэтых нядзельных маршаў не змяніўся. Таму самае галоўнае, вы вось не пераключайцеся, працягвайце глядзець наш стрым, мы яшчэ шмат цікавага вам пакажам. Я зараз пакуль перадам слова сваім калегам в студыі, яны таксама вам апавядуць, напэўна, шмат цікавых рэчаў, не горшую аналітыку і пакажуць яшчэ больш актуальных відэа з месца падзей. Так што з вами быў Зміцер Міцкевіч. Я спадзяюся, мы яшчэ з вами сёння убачымся, нават не толькі пачуемся. Так што глядзіце Белсат, добрага дня і беражыце сябе. З намі на сувязі з Менску быў Зміцер Міцкевіч, які распавёў падрабязнасці таго, як адбываецца марш справядлівасці непасрэдна каля стэлы на скрыжаванні праспекту Машэрава і праспекту Пераможцаў. Дзесяткі тысяч чалавек фактычна ўжо выйшлі на праспект Пераможцаў у Менску, і гэта калона больш стала нагадваць звычайныя нядзельныя пратэсты. То бок, нягледзячы на перашкоды, ўсё ж такі людзям удалося сабрацца. Яны рушылі нарэшце да рэзідэнцыі Александра Лукашенка, і пад гучную музыку, якую ўключылі менскія ўлады, нават танчылі, неслі вялікія бела-чырвона-белыя сцягі, таксама былі сцягі раёнаў. Так людзі сабе пазначалі ў калоне, ў натоўпе. Вось, калі казаць дакладна, то былі сцягі Малінаўкі, Лошацы, аўтазавода, ну і шмат якіх іншых раёнаў. Асабіста я таксама заўважыў такую невялікую дэталь, што вайскоўцаў у зялёных мундурах, у бронекамізэльках і касках, іх на гэты раз адсунулі далей ад агароджы, хіба для таго, каб людзі, пратэстоўцы, не маглі з імі размаўляць. Адсунулі якраз на такую дыстанцыю, каб немагчыма было дакрычацца, размаўляць, таму што мінулымі разамі удзельнікі пратэстаў казалі, ну, спрабавалі, звярталіся да гэтых вайскоўцаў, спрабавалі іх пераканаць не рабіць злачынстваў супраць мірнага пратэсту, і казалі пра тое, што людзі у ачапленні адводзяць вочы. Так, і на самом пачатку у сталіцы і ў Магілёве, у горадзе адбываліся затрыманні. Праваабарончы цэнтр «Вясна» ўжо паведамляе пра 16 затрыманых у Менску і пра 6 у рэгіёнах. Раней у рэгіёнах паведамлялі пра 7 затрыманых, то бок, як бачым, пачалі выпускаць, магчыма, кагосьці. Шаноўнае гаспадарства, але памятаем таксама, што акцыі салідарнасці з Беларуссю, з беларусамі працягваюцца і не толькі ў самой Беларусі, але і ў краінах свету, і ў нашых суседзяў, і ў Расіі, і ва ўкраіне, і ў Літве, і ў Латвіі, і ў Польшы. Вось, шаноўнае гаспадарства, мы праз момант пакажам вам акцыю салідарнасці ў Вільні. Гаспадарства, а пакуль
Перадаем слово нашим коллегам пасля уключэння з Вільні, перададзім слово нашим коллегам, якія нас заменяць. Это будуць Сергей Подсасонны і Віталь Бабін. А потым будзем працягваць наш эфір. Ну і слова Ганне Русінавай. Солідарнасці з Беларусю сёння беларусы, я неабыякую да падзеі у Беларусі, сабраліся тут каля прэзідэнцкага палацу ў Вільні, каб выказаць сваю падтрымку, падтрымаць тых, хто выходзіць сёння на масавыя акцыі пратэсту па ўсёй краіне. Людзі таксама прыйшлі, каб падзякаваць Літве за прынцыповую падтрымку і пазіцыю ў дачыненні да нашай краіны. Давайте запытаемся, чаму людзі лічаць важным прыходзіць, чаму вы лічыце важным прыходзіць выказваць сваю салідарнасць з беларусамі? Чтобы люди видели, здравствуйте, чтобы люди видели, что мы неравнодушны, что мы не забыли, и что это не была акция одного дня, что мы пришли, потусовались красиво и разошлись по домам, и мы забыли Беларусь. Нет, мы в данный момент мы живем Белоруссию. И это не просто так, что там мы лукавим или что-то там такое, ну, наподобие этого. Мы живем каждый день этим. Мы делаем репосты, мы ставим лайки, дизлайки, мы выходим на улицы, мы ходим к посольству России, мы ходим к посольству Беларуси, мы выходим сюда. Мы живем сейчас Белоруссию, потому что это война не только с белорусским народом, это война против Литвы. И за Литву мы стоим здесь на рубеже с Мордором, и Беларусь мы пробуем вырвать с рук Мордора. Ну, грубо говоря, не люблю таких слов, Мордор там и что такое, но сравнить с чем-нибудь другим нету просто возможности. Дякую за ваше меркаванне. Так, люди, ведаем, у Литве выходят каждый день до белорусской амбассады у Вильни. Давайте еще запытаемся. Добрый день. Чему вы решили прийти подтримать? Чему важно выказывать солидарность? Ну, мы приехали из Белоруссии недавно, совсем недавно. Вот, мы приехали по причине того, что там стало оставаться опасно. Поэтому белорусы должны быть едины везде. Ничего, что я на русском. Я не так вельми добра ведаю беларускі, каб размаўляць хутка. И, конечно, при первой возможности мы и там были на акциях и поддерживали и солидарность. И здесь тоже будем выражать свою солидарность, потому что мы должны поддерживать. Нас поддерживают здесь. Правительство Литвы любезно нам дало национальную визу, и это очень серьезная поддержка. И я думаю, что если будет такая поддержка нам, то мы сможем что-то сделать и здесь. Дякую великі за ваше меркаванне. Так само хочам запытацца, скажите, будь ласка, вы зараз читали рэп, чаму гэта важна, чаму вы вырашылі выступіць? Я вырашыў выступіць, таму што у мяне больш няма канцэртных пляцовак. А паколькі тут сабралося столькі народу, то чаму б не выступіць? Так што я так сумяшчаю, значыцца, патрэбнае з карысным, і такая сітуацыя. А што вы лічыце, зараз Лукашенко выказаўся пра закрыццё межаў з Літвой і Польшай, чаму гэта? Ну, ведаеце, па-першае, гэта, наколькі я ведаю, яшчэ не адпавядае рэчаіснасці, наколькі я ведаю. Так, ёсць некаторыя абмежаванні, што на ўвоз тавараў і прадуктаў у Беларусь ёсць нейкія абмежаванні, але наколькі я ведаю, то яшчэ выехаць з Беларусі магчыма. Можна уехаць можна таксама, толькі без нічога. А ввогуле, гэта меркаванне, што НАТО пагражае Беларусі, што это такое за слово? Ну, па-першае, НАТО не можа пагражаць Беларусі, таму што НАТО гэта такі ваенны альянс, які створаны ў цывілізацыі. Нам пагражае толькі не цывілізацыя. Нам пагражае Расія, нам пагражае іншы нецывілізаваны свет. Дякую за ваше меркаванне. Можна яшчэ раз? Таксама Інгрыда Шаманіць, прадстаўніца Сейму Литвы. Почему важно выходить, поддерживать? Потому что важно поддерживать людей, которые борются за свое право решать свою судьбу. И так как мы боролись за свое право 30 лет назад, так сейчас белорусы борются, и они как бы хотят обыкновенную вещь, просто решать, как они хотят дальше жить. И за это,
стоит бороться, а другим людям стоит это поддерживать. Дякую за ваше слово. Так само нагадаю, що 7 Літви признав Світлану Тихановську лідером білоруської нації. Так само люди ось приходять. Ось, давайте запитаємося, чому треба виходити кожен день показувати свою підтримку. Добрий день, чому ви вирішили прийти, показати свою солідарність з білорусами? Ну, тому що нам прикро, що ми тут, і вельми приємно, що білоруси, яны збираються по всім світі. І так само тут, тому ми не могли просто оставатися вдома. Тому що, коли б ми були вдома у своїм Октябрьським, то, звісно, ми були б у самої гущі усіх івентів, а зараз ми викинуті поза межі, тому ми не могли оставатися вдома. І, звісно, ми будемо приходити на всі акції солідарності. Як ми бачимо, шмат приходить на акції людей, які були вимушені з'їхати з Білорусі. А що ви лічите, Лукашенко виказується на конт погрози з боку НАТО, що НАТО може напасть на Білорусь? Що це таке? Ну, звісно, це фейк, і він просто не у собі, усе ведають це. І у нас навіть є такі жарти, що коли вже тая Литва нас захопить, як ми жили як люди, тому що, ну, це, звісно, фейк, і ніхто у це не вірить, навіть Путін. Дякую за ваше міркування. Зараз ось грає пісня «Живе Білорусь». Ось гэта акція солідарності каля президентського палацу у Вільні. Люди прийшли подякувати Литві, показати свою солідарність з білорусами, які зараз змагаються просто в своїй країні за незалежність, за переміни. Ганна Русінова, Белсат, Вільня. А мы, спадарства, працягваем нашу працу ў эфіры, і ўжо цяпер для вас пачынаюць сваю працу Віталь Бабін і Сергей Пацасонны. Вітаем і дзень салідарнасці. Дзень салідарнасці з беларусамі ва ўсім свеце і марш салідарнасці, які адбываецца ў шматлікіх беларускіх гарадах. Гэта усе, па сутнасці, абласныя цэнтры, а таксама раённыя. Напрыклад, вядома, што маршы салідарнасці адбываюцца ў Лідзе, Пінску, Жодзіне, Кобрыне, Бабруйску, Смаргоне. Таксама маем, спадарства, кадры з маршу салідарнасці, а сёння ён называецца маршам справядлівасці. Менавіта так ён быў заяўлены на сённяшнюю нядзелю, 20 верасня ў сталіцы. Маем кадры з акурат такі актуальныя кадры, як людзі рухаюцца калонай у бок палацу незалежнасці. Калі ёсць такая магчымасць, папросім паказаць. Гэта гаспадарства выглядае тое, што адбываецца ў сталіцы. Дзясяткі тысячаў людзей ідуць у накірунку стэлы, а таксама адбываецца марш справядлівасці ў Бабруйску, наколькі нам вядома. І з намі ўжо цяпер на сувязі Марына Малчанова. Вітаем, Марына. Калі ласка, просім пра падрабязнасці ў Бабруйску. Як выглядае там салідарнасць и справедливость на марше? Добрый день. Сегодня уже по традиции в Бобруйску о 14-й године люди собрались на головной площади города, на площади Ленина. Нягледзячы на тое, што самых актыўных людзей, якія былі на папярэдніх маршах, на гэтым тыдні іх судзілі, яны зараз знаходзяцца на сотнях у Ічу. Але тым не менш людзі выйшлі і калона рушыла па горадзе. Зараз ідзе прыкладна 100 чалавек, ну так, не так шмат, як было раней. А з самага пачатку міліцыя спрабуе перашкаджаць, папярэджвалі людзей, што яны парушаюць заканадаўства в масавых мерапрыемствах. Тым не менш ніхто не разышоўся, вось усе, хто сабраліся, яны пайшлі, ідуць са сцягамі, ідуць з плакатамі, нясуць канстытуцыю таксама. Ну і міліцыя суправаджае калону па ўсяму шляху, ідуць, здымаюць на відэакамеру, проста вось машыны ездзяць, патруль туды-сюды аб'язджае калону.
Ну, вось пакуль людзі ідуць. Марына, калі мы звязваліся ў мінулую нядзелю, ты акурат распавядала, што ўсё ж такі ў Бабруйску міліцыя паводзіла сябе досыць мякка, нікога не затрымлівала, толькі вось здымала. І па ўсім па тым выглядала, што колькасць у адрозненні ад пратэстоўцаў была значна меншая, бо, напэўна, у тым ліку гэтых сілавікоў, праваахоўнікаў сцягвалі ў Менск на марш нядзельны. Як сёння выглядае сітуацыя, калі 100 чалавек, мы кажам, удзельнікаў, то колькі сёння праваахоўнікаў, сілавікоў назіраецца ў Бабруйску? А сёння міліцыі нашмат менш, чым было ў мінулую нядзелю. Тады сапраўды вось к 14 гадзіне яны сцягнуліся на плошчу Леніна, там некалькі аўтазакаў было, былі вось гэтыя міліцыянты-касманаўты так званыя. Сёння іх не бачна. Сёння просто звычайныя міліцыянты, на плошчы іх было, хадзілі, недзе, можа, чалавек 6-8, а цяпер 2 суправаджаюць увесь шлях калоны. І яшчэ вось машыны тут праязджаюць, аўтазакі былі на плошчы Леніна, яшчэ тут адзін стаяў на шляху, касманаўтаў не бачна. Марына, таксама вельмі часта, асабліва ў дзяржаўнай прапагандзе, гучыць інфармацыя пра тое, што людзей выходзіць вельмі мала, Міністэрства ўнутраных справаў заніжае дадзеныя тых, хто выходзіць на вуліцы. Як выглядаюць настроі людзей цяпер? Ці настроі песімістычныя, ці ўсё ж такі кожную нядзелю гэта такое ўзбуджэнне? Людзей сапраўды менш, чым было 2-3 тыдні таму, але я думаю, што гэта адбываецца, таму што вось самых актыўных іх судзяць, яны зараз зняволеныя. І калі я пытаюся, вось размаўляла зараз з людзьмі, пыталася, вось, а што вы думаеце пра гэта, што столькі людзей менш стала, ці будуць далей пратэсты, ці ўжо ўсё, як вось тая самая прапаганда кажа. Не, людзі кажуць, што мы будзем выходзіць, просто, пачакайце, вось зараз менш, але гэты працэс будзе працягвацца, і людзі будуць выходзіць. То бок я бачу аптымістычныя настроі. Марына, таксама традыцыйнае пытанне для Бабруйску. Як зараз сітуацыя выглядае на Белшыне? Бо мы ведаем, што на розных прадпрыемствах ўсё ж такі такая супярэчлівая інфармацыя наконт гэтых страйкаў. Ці працягваецца гэтак званы італьянскі страйк, італьянская забастоўка на вашым прадпрыемстве? Тое, што я ведаю ад белшынаўцаў, то так, яны працягваюць італьянскі страйк, але ціснуць на белшынаўцаў. Вось якраз учора ўсё ж такі вызвалілі працаўніка Белшыны і старшыню незалежнага прафсаюза на Белшыне пасля 7 сутак арышту, ён там трымаў галадоўку. А таксама зноў Віталя Красніцкага на 10 сотняў кінулі. Вось на самых актыўных адбываецца ціск. Дзякуем, Марына. Марына Малчанова з Бабруйска з апошнімі падрабязнасцямі. Бабруйск таксама далучыўся да маршу справядлівасці. 43-й дзень пратэста гаспадарства. У горадні жорсткі хапун, затрыманы між іншых вядомы гісторык Алесь Смалянчук. Кадры у нас ёсць невялічкія, давайте паглядзім. Я не сопротивляюсь! Сколышек погибель! Дайте! Я не сопротивляюсь! Сколышек погибель! Передайте на весну! Передайте! Не души меня! Не нужно это! Я не сопротивляюсь! Сколышек погибель! Я ничего не сделал! Мне не представили! Сколышек погибель! Дайте! Я не сопротивляюсь! У горадні гаспадарства працягваеце писать смс-поведомление. Добрый день, Белсат. Один вопрос. Почему вы не говорите о Сергее Тихановском? А даже сейчас вы сказали политзаключенные, Бабарыка и иншие. Почему уже давно перестало звучать имя Сергея Тихановского? В том числе белорусы проснулись, и в том, что происходит сейчас в Беларуси, большая заслуга Сергея. Спасибо вам. Шановная господарыня Любоў, з таго, што бачу, якая написала гэтае паведамленне пра Сергея Тихановскага, мы не толькі не забыліся, але вельмі актыўна памятаем і узгадваем у нашых эфірах. І, безумоўна, Святлана Тихановская з'яўляецца перыядычна таксама ў нашых эфірах, і гучаць прозвішчы ўсіх, хто знаходзіцца за кратамі з абсалютна аднолькавай павагай. Мы, гаспадарства, вяртаемся ў горню. Там акурат такі развязалі рукі гэтак званым праваахоўнікам на вуліцы Горкага. У машыне разбілі шкло, а пасля выцягнулі і жорстка затрымалі кіроўцу. У нас зараз на сувязі адтуль Алексей Кайрыс. Алексей, як выглядае сітуацыя ў горадзе над Неманам?
Привітання ще раз, колеги. Добрий день, шановні глядачі. Ще раз, ситуація виглядає наступним чином, що у 14 годин люди собралися у центрі городні, пройшли по вулиці Советській, потім скрочили на вулицю Віленську. Було каля 1500 чоловік на акції сьогоднішній, і вельми хутка силовики почали проводити затримання. Мені сьогодні прийшлось побігати, як ви вже чули трохи раніше від міліції, так само затримання протягувалися, ну хіба каля години зачистка була ось по гэтых вулицях. Як ви вже сказали, так само був брутально затриманий один кіроўца на вулиці Горкага, і я хотів би відзначити, що був затриманий так само доктор історичних наук, професор Олесь Федорович Маленчук, який з'являється вельми частым гостем Белсату. Професора затримали і хіба доставили у відділення міліції. Зараз ми це все висвітляємо, удокладняємо інформацію. Кстати, можна казати зараз, що на дадзений момент акція у городі скончилася, ці все ж таки люди ще залишаються на вулицях? Люди попросту вельми хутка разбегліся. Можем казаць, што акцыя скончылася. На галоўнай плошчы Савецкай городні нейкі адбываецца кірмаш, там, дзе прадаюць гародніну. І самае цікавае, што на ўваход у гэты кірмаш стаяць міліцыянты, якія правяраюць рэчы ў людзей, которые спрабуюць прайсці праз плошчу Савецкую. Больш скаплення людзей я не могу, нигде не зауважил, не могу отзначить, что акция протягивается. Я думаю, что на дадзены момент акция скончена. Дякую вялікі за гэтыя падрабязнасці. Алексей Кайрыс, журналіст, быў з намі на сувязі з горадні па тэлефоне спадарства. А мы будзем таксама звяртацца да іншых гарадоў, дзе акцыя яшчэ працягваецца, у тым ліку, канешне ж, у сталіцу, дзе сёння адбываецца марш справядлівасці. У Гомлі таксама вядома, што калона прарвала ачапленне АМАПу ў цэнтры горада, а ў Гомлі дзень сёння яшчэ і асаблівы. Гэта не проста марш справядлівасці, але і 40 дзён з дня гібелі Александра Віхора. Ён стаў другой ахвярай, хіба трэцяй нават ахвярай міліцэйскага бязмежжа, бо была ахвяра ў Менску, Александр Тарайкоўскі у Берасці, таксама шутаў. Аднак акурат такі Віхор, гэта быў другі чалавек, пра якога стала вядома, што ён загінуў. Александр загінуў 11 жніўня ў Гомлі пасля ягонага затрымання. Тут сітуацыя вельмі драматычная, бо хлопцу было дрэнна, ён прасіў пра медычную дапамогу, але замест таго, каб яе аказаць, яго прывезлі ў псіхіятрычны шпіталь. І там сказалі, што ён не іхны пацыент, ён патрабуе дапамогі, але пакуль гэтую дапамогу аказвалі, то хлопец памёр, і ў пасведчанні аб смерці Александра Віхора напісалі, прычына смерці высвятляецца, але дагэтуль крымінальнай справы не завялі, вінаватых не знайшлі, але і мы, і беларусы ўсе, і Беларусь памятае. Памятае народ Беларусі, памятаюць таксама нашыя калегі, таму, канешне, мы будзем і надалей паказваць вам матэрыялы пра герояў Беларусі, якія аднымі з першых загінулі за тое, каб Беларусь была вольнай і незалежнай. Вы, спадарства, задаецесь таксама пытаннем, чаму б, напрыклад, піша наш глядач, спадар Андрэй, не рабіць пратэсты ў буднія дні. І тут цэлы стратэгічны план, як можна было б гэта зрабіць. Шаноўны спадар Андрэй, сітуацыя такая, што ў Беларусі ніхто не арганізоўвае гэтых пратэстаў, і, уласна кажучы, кожны можа далучыцца да іх і рабіць гэтак, як лічыць патрэбным.
у гэтым і унікальнасць пратэста ў Беларусі. Ну а у нас уже на сувязі Александр Сіліч. Алесь, вітаю, дзе знаходзішся? Ведаю, што каля стэлы недалёк, што там адбываецца. Чуем клічы «Жыве Беларусь». Я спадзяюся, што вы меня чуеце, бо тут вельмі шумно, тут выкрикивание как бы чередуется с музыкой, с криками людей. Вельмі цікава, що мне тактика, примененная протестовцами. Яны не дошли, пробачьте, 100 метров до Маповского щита, Дом незалежности, просто повернули налево, прошли крыху по улице и развернулись, и зараз идут по Тимирязеву в бок центра. Это вельми, знов я бачу, это просто сотни тысяч людей знов. И сегодня, на мой погляд, примененная такая армянская тактика, то бок протестовцы не идут на АМАП, они просто его обходят и идут в іншим керунку, куди їм можна йти. І це першина таке назираю, і куди ми зараз йдемо, я навіть не ведаю. Тобто це просто колонна рушить в центр города. Вона розвернулася до АМАПу і пішла в зворотному керунку. В обиход. Алесь, апрача МАПу ці... Алесь, апрача МАПу ці назіраюцца, можа быць, гэтак званыя ціхары ў гэтых натоўпах? Можа, табе давялося штосьці заўважыць падобнае? Ну, я ціхару тут не могу вызначить, бо все такие позитивные, все выглядают протестовщики. Тут побач мы прошли, хлопцы стояли с табличками «Тихары», показывали в эту, бок перемога. Но я не думаю, что это тихары, это просто некие уже артисты, которых сегодня полова, напевно, с протестовцами, бо, як завсёды, креативные плакаты, креативные лозунги, это просто вся гульная свята некая. Але что цікаво, я не ведаю, куди ми йдемо. Куди в центр, що, куди будемо робити, де мітинг буде, невідомо. Все вельми спонтанно. Алесь, вядома, што тут арганізатараў ніякіх такіх выразных няма, пагэтаму адсюль гэтая спантаннасць. А вось на месцы яшчэ важнае пытанне. Сёння з'яўлялася інфармацыя, што ёсць адмысловая тэхніка, якая ездзіла ў сталіцы. Ці штосьці давялося пабачыць? Вашу прамову тут, напэўна, вырубаюць абычна сувязь, таму нават дзіўна, што она ёсць, бо звычайна нема. Тому не ведаю, что нам это сказать, потому что я не чую питання про вас. Вельми шумно. Напевно, чуєте самі. Ну што ж, сёння вось акурат ўжо былі паведамленні пра тое, што зноўку адключаюць мабільны інтэрнэт, сувязь тэлефона пакуль прысутнічае. Мы будзем звязвацца і надалей з нашымі калегамі. Александр Сіліч быў з намі на сувязі з каля стэла. Дзякуй вялікі за гэтыя каментары. У нас яшчэ ёсць Берасць, калі я не памыляюся, і новая інфармацыя. Таксама у Берасці адбываўся сёння марш, і тут спадарства, як і ў іншых абласных гарадах, Горадня, Магілёў, Віцебск, Гомель, кожны горад далучыўся. У Магілёве, на жаль, затрымалі нашых калегаў Аліна Скрабунова, Александр Сідарэўскі, журналісты. На пачатак эфіра знаходзіліся ў ленінскім Раўсе. Так, іх затрымалі. Затрымалі амапаўцы. Дарэчы, ужо Аліна і Александр знаходзіліся за кратамі, іх ужо затрымлівалі, ім далі 15 сотняў арышту, аднак нечакана для іх таксама адпусцілі пасля некалькіх дзён. І вось гэтыя недаседжаныя сотні, яны могуць быць выкарыстаны ў любы момант. Напэўна, амапаўцы скарысталіся гэтым момантам. І ўжо цяпер перанесемся на момант у Берасці, адкуль ёсць свежае відэа.
заставайцеся з намі, спадарства. Гэтыя кадры таксама з берасця, а мы таксама заклікаем вас дасылаць смс-паведамленні на наш нумар рэдакцыйны, таксама на Viber. Што адбываецца ў вашым горадзе? Як адбываецца марш справядлівасці? Ці ёсць затрыманні? Усё гэта, калі ласка, паведамляйце нам, а таксама ў нашым тэлеграм-канале Белсат. Таксама вы пішаце нам, у Гомлі адбыліся бойкі з амапаўцам, піша наш глядач, а вось з берасці таксама ў працяг информация. Вы пишете, что информация докладная. Девушка, бывшая жена рядового ОМОНовца, получила за август алименты на одного ребенка 1200 рублей. Раньше получала 300 рублей. 1200 – это 25% от зарплаты ОМОНовца. Сапраўды, гэтыя лічбы больш-менш згаджаюцца паводле той інфармацыі, якая доходзіла ўвесь гэты час. Канешне, яна не можа быць афіцыйнай, бо які ж амапавец прызнаецца, што ён раптам узяў ды і зарабіў 5 ці 6 тысячаў рублёў. Дарэчы, у некаторых тэлеграм-каналах паведамлялася пра тое, што заробкі амапаўцам вось на гэтых нядзельных маршах могуць дасягаць часамі месячнага заробку до 20 тысяч. Таксама вылічвалі менавіта з гэтых аліментаў, бралі нейкі адсотак. Што праўда, што датычыцца гэтак званых супрацоўнікаў МУСу, дык вось ведаем, што тэлеграм-канал Нехта напярэдадні апублікаваў спіс з 1000 асобамі з МУСу, а таксама з амапаўцамі, з іхнымі падрабязнымі адрасамі, з іхнымі асабістымі дадзенымі. Дык вось ужо 200 супрацоўнікаў МУСу з гэтай першай 1000 гэтага спіску звярнуліся ў фонд BuySoul з просьбай выключыць яго з іх. І таксама Міністэрства ўнутраных справаў пачало правяранне і пошук вінаватых за гэта. А вось таксама інфармацыя ад нашага гледача. В Минске в районе пересечения улиц Ежова и Суслова задержаны журналисты Тутбай, активисты Никита Концевой и кандидат в президенты Юрий Ганцевич. Такая информация. Ну, у нас уже зараз на сувязі з Поважанное господарство, еще раз добрый день. Меня все так же звать Змитер Мицкевич, вы все так же глядите Белсат, и все так же мы находимся ля Стеллы и показываем вам, что тут прямо теперь отбывается. Ну и вот, как вы бачите по нашей картинце, уже фактично самый хвост колонны проходит Стеллу теперь. Уже можно 100% сказать, что не настолько массовое это мероприемство, как мы бачили все ранейшие недели, что все-таки шмат факторов, якія на гэта паўплывалі, мы яшчэ з вами прааналізуем, тому что якое ж моё ўключэнне без балконнай аналітыкі там. Таму тут гісторыя такая, што пакуль вось людзі ідуць да палаца незалежнасці, і хоць не было гэта, напэўна, першапачатковым планам арганізатарам, але неяк вось гэта все пайшло в такое самае рэчышча, як і ранейшыя пратэсты, як і ранейшыя недзельныя акцыі. Таму пакуль можна ацаніць прыблізна колькасць людзей в 40-50 тысячаў гэта максімум. І мне здаецца, вось, можа быць, канешне, мы яшчэ не ўсё бачылі на праспекце, напэўна, нешта было яшчэ па іншых кропках горада. Здаецца, то, што вот вы таксама маглі пабачыць. І я думаю, што сёння ўвечары, мне здаецца, калі людзі будуць разыходзіцца, то разыходзіцца яны якраз такі могуць такім чынам, як гэта рабілася раней. Таму, можа быць, убачым мы таксама пэўны рух на Пушкінскай, убачым мы пэўны рух менавіта в заходніх районах горада Менскам. Што цікава, яшчэ адзін момант, што насамрэч вось гэтая тактыка са зборам калонаў в розных частках горада, яна насамрэч, як высветлілася, не вельмі бяспечная, і таксама яна ўтварае, вось, бачыце, такую раздробленасць, так бы мовіць, гэтага маршу, таму што мы бачым, што калі вось вы бачылі, праходзіла асноўная калона, вялікая частка людзей, то яна была такая даволі шчыльная, то бок бачна было, што гэта менавіта гэтак званая асноўная калона. Ну а вось цяпер мы бачым, ужо людзі фактычна невялікімі групкамі ідуць, і насамрэч гэта не вельмі бяспечна нават з пункту гледжання таго, што калі яны могуць праходзіць нейкія закрытыя прасторы, там іх вельмі проста затрымліваць гэтак званым праваахоўнікам. Таму я б вось все-таки на наступныя часы, мне здаецца, пераглядзеў бы, напэўна, гэткую тактыку і в
арганізацыю гэтых мерапрыемстваў внёс бы пэўныя карэктывы. Ну але зноў жа, каму я буду даваць парады, тут все-таки як сённяшняя акцыя таксама паказала, у першую чаргу вырашаюць самі людзі, таму што як мы ўбачылі, заклік заклікі пэўных тэлеграм-каналаў рухацца в бок цэнтру, яны не спрацавалі, і людзі, сабраўшыся каля стэлы, пайшлі сваім традыцыйным маршрутам да палацу Незалежнасці, устроілі гэтак званую прагулку такую ўздоўж праспекту Пераможцаў. І гэтыя заклікі ісці в цэнтр, яны в прынцыпе ніякага поспеху не займелі. І што ж цікава тут адзначыць, што цэнтр в прынцыпе-то і перакрываўся, і нават некаторыя людзі там спрабавалі збірацца, але з другога боку мы бачым, што як бы цэнтру частку людзей там затрымалі, але в любым выпадку нейкі выхад там на праспекты быў, але зноў жа сам праспект Незалежнасці так сабе месца, таму што таксама уцякаць там кудысьці не вельмі зручна. А вось зараз мы бачым ужо, што першыя групы пачынаюць вяртацца па праспекце Пераможцаў в бок цэнтру, і пакуль мы бачым то, што пэўны рух там адбываецца і па плошчы Багушевіша, і вось там якраз такі рух в цэнтр ідзе. То бок таму атрымліваецца, што людзі зрабілі такі квадрат. Вельмі цікава, канешне, чым гэта можа скончыцца, таму што, на маё меркаванне, зноў жа цэнтр в любым выпадку ўлады планавалі перакрываць і перакрылі яго ўжо даволі аператыўна яшчэ ў першай палове дня. Таму цяпер, в прынцыпе, як мы пабачылі ў мінулыя выходныя, у іх перадыслакацыя сілаў займае не так шмат часу. Гэта, канешне, стамляе гэтых званых праваахоўнікаў, ну але што паробіш, яны думаюць, што праца ў іх такая. І таму я б сказаў, што сёння таксама, мне здаецца, калі людзі паспрабуюць сабрацца вялікім натоўпам у цэнтры, максімум, што там могуць дазволіць, гэта нейкую даволі закрытую пляцоўку, каб людзі таксама і рух не перакрывалі, і каб не дапусціць гэтага такога масавай маніфестацыі менавіта в самым цэнтры гораду. Таму што ўлады старанна робяць выгляд, што нічога не адбываецца. Але ведаеце, што цікава, гэта ты разы ўжо згадаў пра тое, што яны старанна робяць выгляд, што нічога не адбываецца. Вельмі цікава гэта гучала в кантэксце сустрэчы Пуціна з Лукашэнкам, што Лукашэнка старанна пераконваў Пуціна, ну і, напэўна, самога сябе ў тым, што нічога надзвычайнага не адбываецца, і спрабаваў паказаць публіцы, што, маўляў, вось ён цалкам кантралюе сітуацыю, да ўсяго ён гатовы, і агулам все гэтыя пратэсты ў Беларусі гэта нешта не надзвычайнае. Ведаеце, вельмі цікава гэта глядзіцца, таму што з аднаго боку ёсць радыкальныя выказванні прадстаўнікоў беларускай дзяржаўнай прапаганды, якія робяць такое напружанне. З другога боку гэтак званыя праваахоўнікі, іх вышэйшыя чыны кажуць пра то, што адбываецца нейкі ціск. І ведаеце, на гэтым фоне выказванні непасрэдна кіраўніка краіны, які кажа, што нічога, в прынцыпе, надзвычайнага не адбываецца, ну, ведаеце, выклікае такія супярэчлівыя пачуцці. То бок сістэма супярэчыць сама сабе, і гэта, скажем так, не можа не паказваць таго, што пэўнай яе слабасці, я б сказаў. Глядзіце, і яшчэ тут адзін важны момант, про які таксама, мне здаецца, варта ўзгадаць, што людзі, якія сёння таксама даходзяць яшчэ невялічкімі групкамі, ведаеце, не змяняецца іх гэты пазітыўны настрой, і не змяняецца гэтая, як сказаць, не змяняецца гэтая вера ў лепшую будучыню. То бок нават гэтае напружанне, якое ўлады спрабуюць стварыць, яно нейкім чынам на людзей не перадаецца. І нават учорашнія затрыманні масавыя, яны не асабліва ўплываюць на тое, што людзі пазітыўна глядзяць на развязванне сітуацыі. Так вось, хочацца на гэтай ноце перадаць слова студыі, сказаць вам вялікі дзякуй, паважанае спадарства, што нас глядзіце, слухаеце маю балконную аналітыку. Мы вам паспрабуем яшчэ штось цікавае, безумоўна, паказаць сёння. Паспрабуем яшчэ паказаць далей ход падзей нашых сённяшніх
калі ласка, глядзіце Белсат, не пераключайцеся. З вами быў Зміцер Міцкевіч, я перадаю слово ў студыю і паспрабуем з вами яшчэ сёння і ўбачыцца, і, напэўна, пачуцца. Дзякуем, Зміцер Міцкевіч, наш калега, які назірае з балкону за тым, што адбываецца каля стэлы Менск-горад-герой на праспекце Пераможцаў. Таксама інфармацыя ад нашага гледача. З мяжы Польша, Берасця, Козловичи пераход. Все стоит почти. Белорусам устный приказ. Медленно работают, одну машину 15 минут держат на въезде, типа досмотр усиленный. Потом отпускают на оформление в терминал. Если смотреть с высоты, у белорусов пусто, у поляков очередь 20 километров. Піша нам ананімна кіроўца, які прастаяў ужо цэлыя сотні. Ну, дарэчы, гэтымі днямі паведамлялася пра тое, што пасля заявы Александра Лукашенко пра тое, што Беларусь зачыняе межы з Літвой і Польшай, шмат хто з тых, хто вяртаўся з Польшы ў Беларусь, не мог правезці нейкія тавары. Гэта была, напрыклад, кава альбо шакалад, нейкія падарункі. Забаранялі гэта правозіць нават самыя дробныя тавары, толькі тавары для асабістага карыстання. Александр Лукашенко робіць нейкія заявы, вымушаныя памежнікі нейкім чынам на іх рэагаваць, а церпяць звычайныя грамадзяне, якія ездзяць туды альбо назад і вымушаныя гадзінамі стаяць на мяжы, не могуць правесці проста звычайныя элементарныя патрэбы рэчы. Дарэчы, вось калі ўжо вяртацца да тэмы беларуска-польскай мяжы, там сёння адбывалася незвычайная акцыя салідарнасці з боку польскай кузніцы. Дзесяткі байкераў прыехалі з бел-чырвона-белымі сцягамі, каб выказаць салідарнасць з беларусамі. Давайте паглядзім. Вось такая солидарность, она льется с самых розных мест. Вы пишете так само нам: здравствуйте, Лукашенко не уйдет со своего кресла, пока есть чем оплачивать силовикам, а денег пока достаточно, поскольку можно не выплачивать пенсионерам, декретное, социальное и так далее. Не приветствую силовой метод свержения, но кажется, без него Беларусь просто будет с каждым часом, беднеет с каждым часом, а диктатор, наверное, ждет доля Чаушеско. Шановны спадар Валер, які піша да нас гэтае паведамленне, што можна сказаць? Александр Лукашенко атрымаў падтрыманне Владимира Путина, таксама вось гэтае абяцанне $1,5 мільярда, што, праўда, ніхто не кажа, што першая транша, якая прыйдзе ў Беларусь, гэта 500 мільёнаў, а 330 з гэтых 500 мільёнаў пойдзе на сплату доўга Газпраму. Так, то бок рефінансаванне гэтых забралі. Так, абсолютно такая ось, ну, скажем так, рука Кремля, якая просто дае і забірае адначасова.
амаль 1,5 мільярда долараў золатавалютных рэзерваў у Беларусі. Гэта той мінус, які мы назіраем за жнівень спадарства. Поэтому пры такіх выдатках, як гэта выглядае, Александр Лукашенко можа, канешне, казаць, што у яго ёсць рэсурс, што ён можа плаціць тут шмат грошай і трымае ён уладу і гэтак далей, але трэба памятаць таксама пра тое, што у пэўным моманце, магчыма, не будзе чым плаціць і гэтым верным сілавікам, якія казалі, што будуць з ім да канца. Ну і таксама гэты, напэўна, продаж золатавалютных рэзерваў пайшло таксама на ўтрыманне курсу беларускага рубля. Мы спадарства назіралі ў першыя паслявыбарчыя тыдні падзення нацыянальнай валюты, і пазней рубль нейкім чынам умацаваўся, аднак і зменшылася колькасць золатавалютных рэзерваў. Таксама спадар Алексей піша до нас, почему молчит Алексеевич, где она? Она единственная из Координационного совета, кого бы Лукашенко не рискнул бы тронуть. Почему она не с протестующими сейчас? Почему она не обратится с открытым письмом к Лукашеску, пишете вы таким чином, с призывом к переговорам и требованием остановить насилие? Чего она боится? Меркую, что спадарыня Светлана Алексеевич уже ничего не боится, и так само ёй пагражаў арышт, дыпламаты прыязджалі да ейнай кватэры, каб бараніць яе, і яна неаднаразова, зрэшты, рабіла заявы, выказвалася. Мы ведаем, па якім яна баку, а тут іншае пытанне, што спадарыня Светлана Алексеевич мае і свае гады, і свае праблемы са здароўем. Пра гэта трэба памятаць. Так, сапраўды, і тым больш гэта псіхалагічны ціск, які не спыняецца некалькі дзён запар. Людзі ламіліся ў чорным, невядомыя, ў ейную кватэру, званілі. Сама Светлана Алексеевич прызнавалася ў інтэрв'ю журналістам, што гэта, канешне, з'яўляецца для яе непрыемным момантам. Салідарнасць з Італіі. Давайце паглядзім гэтыя кадры, бо гэта тыя словы, якія ідуць з захаду да Беларусі і беларусаў. A nome dell'Italia, a nome del Parlamento italiano di cui io sono membro, vorrei esprimere la mia solidarietà al popolo bielorusso. Penso che noi cittadini e politici europei dobbiamo stare al fianco di chi in Bielorussia si batte per libertà e democrazia. Con tutto il cuore dalla parte del popolo della Bielorussia. Forza Bielorussia. Зіве Беларусь. Зіве Беларусь. Грацыя, Італія. У нас ёсць таксама свежыя кадры разгону пратэстоўцаў у Берасце. Там міліцыя прымяніла слезацечны газ. Давайте паглядзім ужо зараз. Берасці жорсткія затрыманні і ўжыты слезацечны газ, а ўжо цяпер з намі на сувязі з Берасці наш калега Алесь Ляўчук. Алесь, вітаем. Што вядома ў Берасці на дадзеную хвіліну, які вынік гэтых пратэстаў, ці сённяшні марш яшчэ не завершаны? Добрый день. Значит, сегодня сопрацовники милиции применили такую тактику, что поделили Бересть на квадраты. И в каждом этом квадрате не хапали людей. Первые хапоны пошелись в районе Цума на проспекте Машерова, когда подъехали несколько бусов АМАПу, и они похапали людей. Не эти 20, может, 30 человек, докладно мы не можем зараз полечить. И не давали людям просто собраться. Але у выніку колона собралася, было несколько сотен человек, по моих подликах, может, 500, 800, было менее 1000, и люди все же крочили по нескольких центральных улицах города. Але у выніку, когда стало тысячегодия, на рогу с улицы Гоголя выбегла шмапа амаповцев, как раз мы оказались в эпицентре, але нас не чапали, они пробегли мимо нас, почали хапать людей, и вот в этот момент они выжили газ. Это была первый шерах женщин, я как раз на женщины они брызгали этим газом, потом они похапали людей, которые были символикой,
Там так само було доволі шмат затримання. Зараз в останній момент люди стоять на вулиці Советська, їх уже не так шмат, як було спочатку. Алесь, хіба што у пратэстоўцаў таксама была свая тактыка, як сабрацца, як дайсці да запланаванай кропкі. Ці было гэта для цябе, а таксама для саміх берасцейцаў нечаканасцю тое, што супрацоўнікі праваахоўных органаў, гэтак званых праваахоўных органаў выкарысталі гэты слезацечны газ і пачалі так жорстка затрымліваць людзей? Ну, я не думаю, что это сюрприз. Мы бачим, какая ситуация в том же Менску, в той же Городне, где так званые силовики хапают людей. Скажем, на минулые выходные до нас у Бересті приехал водомет, який полив людей водой. Зараз они распылили газ. То можна сказаць, што людзі ўжо былі прыгатаваны да такіх новых сцэнароў з боку праваахоўнікаў? Ну, до гэтага немагчыма прывыкнуць, гэта ўвесь час цяжка, непрыемна, калі на цябе бежыць натоўп са сотні людзей у масках, у балаклавах, гэта реально страшно, гэта цяжка прывыкнуць, але людзі смела выходзяць, і за гэта іх трэба паважаць. Алесь, але ёсць таксама і затрыманыя, ці вядома, што цяпер з гэтымі людзьмі адбываецца? Яны знаходзяцца ў нейкім раусе, ці іх трымаюць у тазаках і будуць яшчэ затрыманні? Як гэта выглядае? Цяжка сказаць, дзе знаходзяцца гэтыя людзі, няма дакладнай інфармацыі, але мы ведаем, што гэтых людзей напакавалі ў бусы кудысьці з'ехалі, і потым вярнуліся ўжо без людзей. Таму нават цяжка называць, колькі затрымана там пад разных адзнаках, ад 30 до 50-60, можа ўжо і болей людзей. Нават праваабаронцы на дадзены момант не валодаюць гэтай інфармацыяй. Алесь, дастаткова шмат сёння ў Берасці ўсё ж такі сабралося людзей, нягледзячы на такія жорсткія паводзіны праваахоўнікаў. З якім настроем былі людзі на гэтай акцыі? Што казалі, можа, табе давялося адчуць нейкую рашучасць і надалей выходзіць на падобныя мірныя акцыі? Ну, люди казалі, што яны проста не могуць заставацца дома і будуць выходзіць далей. Але мы бачым, што колькасць зніжаецца. Я думаю, гэта звязана з тымі жорсткімі рэпрэсіямі, якія развязалі сілавікі супраць мірнага насельніцтва нашай краіны. Дзякуем, Алесь. Алесь Ляўчук з Берасці, дзе адбыліся брутальныя затрыманні сёння і дзе сілавікі ўжылі слезацечны газ. А вы, спадарства, пишете до нас, диктаторы сами не уходят, белорусскому народу еще долго придется бороться за свою свободу. А вот спадар Ренат пишет, что людям Беларуси нужны радикальные меры против ОМОНа. Мирные акции не помогут. А есть еще одно смс-поведомление, как показать, что некая цензуры няма, я его так само прочитаю. Это спадар Ярошенко Евгений пишет до нас: эх, вы бедные, расстроились, что уже вам почти никто не верит, 1010 хоть вышло, ой, как аж чешет вас, расслабьтесь, революция закончилась. Но нельзя же людей за полных дураков считать, сворачивайте удочки и не тратьте зря американские денюжки. Шановный спадар Евген, у якога замест фотаздымка расійскі герб стаіць, таксама не хвалюйцеся, амерыканскіх грошай, на жаль, у нас няма, больш гэтых грошай долараў амерыканскіх траціць Russia Today, якое працуе на БТ і распаўсюджвае фейкавую інфармацыю. Мы хвалюемся толькі за людзей, якіх збіваюць сілавікі, супраць якіх ужываюць адмысловую тэхніку, слезацечны газ і гэтак далей. А ці скончылась рэвалюцыя, пакажа час, а мы абавязкова распавядзем пра гэта ў эфіры, пра любы вынік. Безумоўна, спадарства, мы яшчэ на пачатку нашага сённяшняга выдання звязваліся з Марынай Малчанавай з Бабруйску. Там таксама сабралося каля 100 удзельнікаў мірнай акцыі. Дык вось, она акурат і паведаміла, што вось напярэдадні выйшаў на волю старшыня суполкі незалежнага прафсаюзу Белшыны Сергей Гурло. Супраць міліцэйскага беззаконня ўсе 7 дзён зняволення. Ён трымаў галадаванне, працаўнікі вязніцы з
з ягонага пратэсту палітычных прыхільнасцяў кпілі яго. Ён пра гэта распавёў. Першапачаткова яго судзілі за удзел у несанкцыянаваным шэсці. Яму далі 5 сотняў, але па іх сканчэнні дадалі яшчэ 2 дні арышту за удзел у ланцугу солидарности. В пятницу у меня выходной был, в субботу на вторую собираться. Просыпаюсь где-то в районе 10 часов, даже раньше проснулся. Взял телефон, включаю, смотрю, что там, новости. Домофон звонит. Супруга подходит, слышу, говорит, дома, открывает. Тебе милиция идет. Я говорю, ты что, говорю, того что ли? Милицию пускаешь. Уже хоп, в дверь звонит, она дверь открывает. Вот он. Ну, поднимаюсь, шорты накинул, футболку. Участковый еще какой-то парень. Ну, тоже милиционер. Показывают, смотрите, вот это ж вы. Я так, ну, я говорю, близоруки, дайте мне сюда в клетку, я ж не порву. Дают. Там вообще не я. Я вообще-то знаю того дядьку. Ну, тоже сомневаюсь, может, это и не он. Тому 67 лет. Посмотрите, вот видно же. У меня лицо покруглеет, этот худой, похудощавей. Здравствуйте, я ему ручкой с клетки говорю, Сергей Владимирович, грех на душу берете. Он так покачал головой. Ну, меня вывели, потом на оглашение приговора. 5 суток. Я там аж засмеялся, давайте 5 суток. А тут какой-то привел контролер так, голодать изволил. Ну, потом меня ведет назад по лестнице. Вам Родина шанс дала, вы его не использовали. Я говорю, как? Ну вас же отсюда выпустили, а вы тут опять. Так я так вот до сих пор не могу понять, какой шанс, какая Родина мне дала. Ну, такой мусорской беспредел. Так взяли, хоть бы я и шел бы в этой колонне бы. Там 2000 шло, говорят, в воскресенье 6-го. Хоть бы там и я был, и мое фото. Ну так что? 2000 может забрать. И к тому же это показали 100% доказательства, а это не я. Ну как это? Голодовку не объявить. Это уже достает, это голодовка не то, что давай с бухты-барахты. Это когда уже все уже. Терпению нет. Терпению уже предел пришел. Вот объявил голодовку. Вось такія падрабязнасці гаспадарства. Дзякуем, што застаецеся з намі. Таксама адносна таго, колькі зарабляюць сілавікі за разгоны мірных дэманстрантаў. Вось па гэтых аліментах, якія прыходзяць на дзяцей, вельмі часта можна гэта усталёўваць. І з'яўлялася інфармацыя ад гледача, што гэта 1200 рублей, але іншы глядач піша нам, што 1200 это еще мало. Знаю, что бывшая жена сотрудника ОМОНа в Минске получила 4000 рублей за одного ребенка, а мы, народ, должны работать за 200-300 долларов. А они будут нас топтать и смеяться и получать от 3000 до 6000 долларов в месяц. И концерты устраивать на Минск-арене за наши налоги. Жили Беларусь. Перш чым каб кпіць з амерыканскіх грошаў, якія нібыта атрымоўвае Белсат альбо самыя пратэстоўцы, удумайцеся ў гэтую лічбу, толькі аліменты 4000 рублёў. Калі гэта інфармацыя сапраўды праўдзівая, то заробак амапаўца, які збівае, разганяе мірнае насельніцтва, можа дасягаць і 20, калі я не памыляюся, 1000 рублёў. Вельмі б хацелася тых амерыканскіх грошаў пабачыць, прынамсі можна было б дапамагчы тым, хто пацярпеў ад гэтых рэпрэсіяў. Народ Беларусі победит эту банду, пішаце вы, украінцы з вами, а з намі на сувязі Люба Лунёва, якая ўжо рвецца ў эфір і зараз распавядзе падрабязнасці, што бачыць, што чуе і што вакол яе адбываецца ў сталіцы. Кепска вас чую, могу толькі адзначыць, што я на гэты момант знаходжуся на вуліцы Тимир Разева, где просто плыве, як вялізная мора, гэтая колонна людзей со стягами и с плакатами. Но уже по некоторых назираннях больше нават удзельнікаў, нягледзячы на тое, что люди находятся и на улице Верхоружия, и была вот только что литерально минут, недзе хвилинаў, может 15 тому, зачистка на Нямізе, где просто люди прорвались, каб злучиться с колонной, и их там закинули аж на 4 автозаки.
Дык вось увесь гэты час людзі прайшлі праспектам Пераможца, павярнулі налева на Цеміразева, і вось увесь гэты час плыве гэта безліч людзей. Трэба адзначыць, што самі сілавікі, яны знаходзяцца ў машынах. Вуліца Нововіленская нагадвае сёння некую вайсковую аперацыю, бо столькі вайсковай тэхнікі стаяць каля адміністрацыі розных амбасадаў, стаяць каля амбасады Расійскай Федэрацыі, уздоўж Камсамольскага возера. Вся вуліца Нововіленская, таксама Барысаўскі тракт, выглядаюць цяпер такім чынам. Нягледзячы на ўсё гэта, людзі ўсё ж такі здолелі сабрацца, ідуць, і лозунгі тыя ж, якія мы ўжо ведаем. Трыбунал, выбары, да адказнасці вінаватых у забойствах, у катаваннях, у гвалце супраць людзей. Пакуль што, калі не лічыць таго, што людзі не маглі вырвацца з вуліцы Веры Харужы, з Кульман, людзі з Лагойскага тракта ішлі таксама, проста толькі некаторыя дашлі, мужчына прыйшоў, сказаў, што ён ужо бег дварамі, але бачыў, як у бусы проста кідалі тых, якія не здолелі збегчы, каб аб'яднацца з калонай. І нягледзячы на ўсё гэта, вось ідзе калона па вуліцы Цеміразева, а ўсё новыя людзі, прычым проста групамі, такімі невялікімі калонамі ўсё далучаюцца. Вельмі шмат людзей. Мне такое ўражанне, што нават больш, чым у мінулую нядзелю. І з кожнай нядзелі людзей ўсё больш і больш. Спачатку нам здаецца, што можа ўвогуле нічога не атрымаецца, мала людзей, а потым усё далучаюцца новыя людзі. Пакуль што план такі. Галава калоны, гэта вуліца Цеміразева, спрабуюць усё ж такі дайсці ў той цэнтр, дзе планавалася пакінуць свае пажаданні каля КДБ, прыйсці на цэнтральныя плошчы сталіцы. Паглядзім, чым гэта ўсё скончыцца. Калі, натуральна, такі вялікі натоўп, то сілавікі не адважваюцца затрымліваць людзей. Затрымліваюць, як мы ведаем, потым ужо напрыканцы, у дварах, і таму чакаем пакуль што ўсё адбываецца мірна. Дзякуем, Люба. Любоў Лунёва з падрабязнасцямі са сталіцы. Будзем, безумоўна, яшчэ звязвацца і сачыць за тым, што там адбываецца. Дзясяткі тысячаў беларусаў сёння на маршы справядлівасці. І гэта 43-й дзень пратэстаў. Ну і Любоў ужо традыцыйна сведчыць, і працуючы на гэтых маршах, сведчыць, што з кожнай нядзелі колькасць удзельнікаў расце. Не ведаю, ці сёння будзе падводзіць нейкі падлік платформа «Голас», як яна рабіла гэта ў мінулую нядзелю, пазамінулую нядзелю. Мы, спадарства, на хвіліначку перанясемся ў Віцебск, і тут калону пратэстоўцаў развярнулі каля плошчы Леніна. Народ зноў гуляе ў самым цэнтры, паведамляе наш карэспандэнт. На дадзены момант дэманстрантаў каля 300 удзельнікаў напярэдадні гэтага маршу. Нашы журналісты запыталіся, чаго чакаеце ад сённяшняй акцыі, ды чаму пойдзеце на яе, давайте паслухаем. Я хочу, чтобы мы жили свободно, мы не боялись выйти, мы могли открыть свободно свое лицо. И чтобы мы не зависели от, я не знаю, слов непонятного человека. Непонятно, какой сейчас у него статус и так далее. Хотя он понятен на самом деле. Про 80% и мы все знаем, конечно. Я против насилия и против того, что творится вообще в нашей стране. Власть надо просто делать какой-то произвол. То есть это неправильно. Страдают мирные люди. Женщин хватают на улицах. Я считаю, что это неправильно. Я вышла, потому что я не могу сидеть дома и смотреть на все то, что происходит в нашей стране, на все издевательства, на ганьбу и так далее. То есть я не могу сидеть дома. Я хочу справедливости, я хочу страну для жизни. Мы хотим сказать, что мы недовольны. Очень недовольны.
вообще и правительством, и Александром Григорьевичем. Вот. Ну, потому что все, что он говорил, не выполняется ничего. Вот. Как бы обещал, и ничего не делается. Люди живут в нищете. Справедливость восторжествует, и народ получит то, что хотел. Я думаю, ну так и должно быть, потому что не может быть по-другому просто, я считаю. И мы все делаем правильно. Я вышел сюда, чтобы поддержать всех вот этих людей, которые тоже вышли сюда, чтобы поддержать таких, как я, которые вышли сюда. Вот. Надеемся, будет все больше и больше выходить. 5 хлопцев загинули для того, как в нашей краине была воля, свобода и справедливость. И тому сегодня з раницы мы сходили у храм и провели панихиду. Ведь после этого мы собрались на Успенской горке каля крыжа Ефросиньи Полоцкой, помолились за невинно убиенных. И зараз я тут. Я пришел, чтобы отстоять свою точку зрения. Я пришел против того произвола, который делают власти, потому что это нечеловеческое отношение к людям. Я хочу жить в стране, в которой мне хочется жить, в которой я буду гордиться. У нас спадарства прыемная география солидарности. Greetings from Serbia, Free Belarus. Привет Сербии, свободная, вольная Беларусь, піша наш глядач. Вось гэта таксама цікава, што па-беларуску нас глядзяць людзі, якія, можа, часам і не зусім разумеюць мову, але разумеюць кантэкст. Але гледзячы на тую карцінку, якую паказваем мы з вуліц беларускіх гарадоў, хіба і без таго ўсё зразумела. И так само есть яшчэ спадар Роман пишет нам: «Живе Беларусь, я крымчанин, и благодаря вам у меня есть возможность видеть, что действительно происходит в Беларуси. Спасибо, Белсат». Ну что ж, сапраўды сёння такі дзень салідарнасці з беларусам па ўсім свеце. Мы бачылі таксама фотаздымкі з Аўстраліі, мы бачылі з Чэхіі, акцыі сёння былі ў Вільні, таксама у іншых краінах. А мы вяртаемся ў слаўны горад Віцебск, з якога вы бачылі наш папярэдні матэрыял. Там з намі на сувязі Зміцер Казакевіч. Зміцер, якія падрабязнасці, што зараз адбываецца ў горадзе? Так, Зміцер, чуем, калі ласка, табе слова. Я еще раз вітаю. Могу сказать, что 15 хвилин тому шествие у Витебску марш справедливости вернулся на такую психодную... Алло? Так, калі ласка, на психодный... Протягивай. Ага, на психодный пункт до... гандлевого центра Марка-Сити, у Витебского центра города. Люди выстроились вздолж улицы Ленина со стягами, таким ланцюгом червоно-белым. Машины, як завсёды, сигналили, бибикали. И потиху, один за одним, сыходили у гандлевый центр. Каратей марш у Витебску скончился. И, дякую Богу, скончился. Принамсі зараз я не могу сказать, что когось затрымали. Правда, да, молодого хлопца, студента, магчыма, падыходзілі міліцыянты, але зноў жа толькі перапісалі ягоныя дадзеныя. А так усё прайшло нібыта ціха мірна, але колонну сёння не пускали ни на одну великую площадь у Витебску. То бок колонна протестовцев ходила по улице Ленина поміж площадь Ленина и Перамоги. Когда люди доходили до площади, то сустракались с ланцюгом милициянтов. Неподалеку стоял автозак за автобусом. И сегодня на некую сутычку, некий прорыв колонна не пошла, бо было не так шмат людей. Принамсі, я налічив каля 300 и больше не было. Вот. Колонна просто верталась назад до площади Ленина, там знову сустракалась с ланцюгом милициянтов. И вот колонна вернулась знову в центр, до пирамиды Марка-Сити. И все разошлись.
То бачна па ўсім, што Зміцер сёння таксама тактыку такую ж праваахоўнікі выбралі, як і ў Берасці, спосаб разбіць калону па квадратах і не прапусціць іх на плошчу Леніна. Тым не менш, які настрой у людзей быў, ці яны рашучыя выходзяць далей? Ведаеце, размаўлялі мы з людзьмі, настрой вельмі розны, ад пазітыўнага, але тыя, хто, это тыя людзі, которые адсочвалі по ходу ситуацию, там, колькі народу выйшло ў Мінску, в іншых городах. Былі людзі, якія казалі, што мы ў адчаі, што вось Віцебск мог бы выдаць і большую колькасць людзей сёння. Мне падаецца, і выказвалі меркаванне пра тое, што ўсе вось гэтыя хапуны і сутычкі, якія адбываліся на мінулым тыдні, па-за мінулым тыдні, яны ўсё ж такі збілі нейкі такі народны драйв, вось, як версія. Некаторыя казалі, што там людзі паехалі зноў жа бульбу капаць і ўсё такое. 300 чалавек казалі, канешне, нас мала. Вось, але сёння, мне здаецца, выйшлі тыя самыя гарачыя, самыя неотступныя, которые будуць выходзіць і ў наступную нядзелю, і ў будучыні. Дзякуем, Зміцер Казакевич з Віцебска. Сапраўды, як на такі абласны цэнтр, то нібыта людзей не шмат, але кожны пратэст з'яўляецца важным. Вось, напрыклад, таксама моя знаёмая даслала мне фотаздымак з Вялікага Новгараду, куды яна цяпер паехала. Там адзіночны пікет каля муроў Крамля. Выйшла жанчына з плакатам, якая у падтрымку беларусаў кажа пра тое, што яе хвалюе лёс Беларусі. Вось гэта такія важныя моманты салідарнасці, а таксама шмат паведамленняў у нас ад гледачоў з Украіны. І вось адзін з гледачоў нам піша, што яго двойчы не упусцілі ў нашу краіну, меў праблемы з перасячэннем мяжы. Сапраўды могуць узнікаць такія пытанні. Таксама спадар Сергей піша, што Украіна з намі, жыве Беларусь, люблю Белсат і дзякуеце нам за працу. Дзякуем, што вы глядзіце нас, шаноўнае гаспадарства, бо мы працуем увесь час для вас і працуем без цэнзуры. І заклікаем, канешне ж, сачыць за нашымі навінамі на YouTube нашым канале Белсат Ньюс, дзе колькасць падпісантаў набліжаецца да 400 000 чалавек, таксама ў Тэлеграм-канале і сацыяльных сетках Facebook, ВКонтакце, а таксама Instagram. Там спадарства таксама заклікаю ставіць лайки нашай трансляцыі, пальцы дагары, каб відэа магло прагледзець як мага больш людзей, якія сочаць за падзеямі ў Беларусі. Таксама заклікаю працягваць даслаць SMS на наш рэдакцыйны нумар, а таксама у Viber. Спадарства, рабочыя менскіх заводаў напісалі чарговую петыцыю, і тут патрабаванні нязменныя. Адстаўка Александра Лукашэнкі, вызваленне палітычных вязняў і новыя выбары, якія павінны адбыцца ў нашай краіне. А мы, спадарства, яшчэ на момант перанясемся у горню. Там 1500 удзельнікаў сёння мы бачылі і хапуны ў гэтым горадзе. Першапачаткова гарадзенцы сабраліся на вуліцы Савецкай, гэта вядомая вуліца у горадзе, потым скіраваліся на вуліцу Віленскую, дзе іх пачалі акурат такі і жорстка затрымліваць. Паводле відавочцаў затрымалі некалькі дзесяткаў чалавек, нават нехта траціў прытомнасць, і пад затрыманне трапіла жанчына, якая знаходзіцца на 8-м месяцы цяжарнасці. Мы запыталіся яшчэ да пачатку вось гэтых жорсткіх затрыманняў у гарадзенцаў і спрабавалі выследзіць, чаму ўсё ж такі людзі выходзяць, чаго дамагаюцца. Адказы і кадры з акцыі вашай увазе ўжо зараз. Надо показать то, что люди не одни, то, что мы выходим в город. Пусть это по воскресеньям. Но, как говорится, до следующей ошибки диктатора ошибется еще раз, будем каждый день ходить. Надо, чтобы он ушел и наконец понял, что нас больше, мы сила. Как-то так. Белсату спасибо, ребят. За справедливость, мы против насилия и за перспективное будущее. Мы требуем в отставку Лукашенко. Самое главное. Это первое основное послание.
посмотрим. А дальше мы будем действовать уже исходя из ситуации. Ми за правду, нас обманули на виборах. Яких перемен ви потребуєте? Перемен, свободу людям. Вот. У нас легла полностью судебная и правоохранительная система. Все у нас, все получается как бы подстроено под одного человека. Важно выходить, потому что нужно добиться того, чего мы хотим. Свободных выборов, нового президента. Что мы еще хотим? Да вообще свободы хотим. Бо меня сумление сюда привело. И боль за країну. Бо конюх країну довел до Майдану. Далее идти некуда, только сюда. Мы хотим, чтобы дети ОМОНовцев, дети милиции, дети судей, дети военных жили лучше, чем мы сейчас живем в этой стране. И все остальные дети и взрослые. Ведаем, спадарства, што жорсткія затрыманні адбыліся ў горадні таксама. А вы пишете нам, дорогие белорусы, мы живем в Подмосковье, однако детство и молодость провели в Гомеле. Это наш родной город. Мы искренне поддерживаем всех вас и гордимся вами. Верим, что вы победите. Живи Беларусь, спадарыня Наталья и спадар Юрий пишут до нас. Таксама спасибо за вашу работу. Я из Литвы, живу в Германии, смотрю Белсат каждый день, верю в вашу победу. Сапраўды, вось гэтая вера, што вельмі важна для беларусаў гэтыя дні. Украіна с вами, глядач спадар Алексей з Крывога Рогу таксама. Ну а мы, спадарства, яшчэ будзем вяртацца ў розныя гарады. У Берасці, у тым ліку, ёсць інфармацыя ад Тутбаю. Адбываюцца сутычкі пратэстоўцаў за мапам, затрыманні на перакрыжаванні вуліцы Савецкай і Гогаля. Людзі ў чорным нават стрэлілі ў паветра. Гэту інфармацыю мы яшчэ будзем спраўджваць, удакладняць. Разам з тым у нас ёсць відэа з Кобрына, дзе дзяўчыну спрабуюць затрымаць, аднак мірныя пратэстоўцы не даюць. Спроба неўдалага затрымання вашай увазе. Пускай, блядь! Пусти его, пусти! Ничего! Куда вы сюда пришли? Вы без формы, да, ты представьте, эти офицеры! Офицеры, да? Офицер после этого. Что это такое? Вось гэта Кобрын, так, и спадар з Украины пишет нам: вы работаете без цензуры, какой свободы вам не хватает? Посмотрите на нашу Украину, вы такого хотите? Пытается глядач. Могу отказать, что у Беларуси свой шлях, и он не украинский, не российский, а беларускі. І беларусы самі абяруць гэтую дарогу. Калі ўлада не хоча чуць людзей, то людзі сам народ выбірае гэты шлях. Крычаць грамчэй, каб іх маглі пачуць. Таксама піша увесь час, вось тут некалькі разоў запыт ад нашага гледача з Санкт-Петербурга. Вы пытаецесь, калі інаўгурацыя Александра Лукашэнкі адбудзецца ўжо. Сапраўды, гэта вялікае сур'ёзнае пытанне. Хіба вельмі баіцца Александр Лукашенко прызначаць гэтую інаўгурацыю? Магчыма, яна будзе патаемнай увогуле. Першапачаткова, дарэчы, паведамлялася, што гэта можа быць дзень 5 лістапада, аднак пакуль гэта інфармацыя удакладняецца. Дарэчы, вось кажучы пра тое, што наступіць момант інаўгурацыі, аднак яшчэ варта казаць пра тое, што ўжо вельмі хутка будзе скончаны тэрмін прэзідэнцтва Александра Лукашэнкі, афіцыйны згодна з Канстытуцыяй. Дык вось, спадарства, згодзячы з гэтага пункту гледжання, трэба прызнаць, што усялякія нават дэ-юрэ факты ягонай улады будуць скончаны ўжо самым бліжэйшым часам. Так, чакаем лістапада, калі афіцыйны тэрмін
папярэдні павінен скончыцца, і тады павінны быць нейкія рэакцыі таксама, што будзе адбывацца далей. Беларусы, мы с вами, держитесь, нельзя останавливаться, власть уже проиграла, молимся за вас, гордимся вами. Беларусы, ЗША с вами, жыве Беларусь. Спадарыня Елена піша, і таксама вось з Францыі спадар Збігнеў напісаў да нас, што пра Беларусь пішуць кожны дзень і Le Monde, і Фігаро, і гэта можа азначаць толькі адно, што незалежна ад таго, што будзе адбывацца, як гэта выглядае, беларусы ўжо выйгралі, бо паказалі, што мы народ, а цяпер, спадарства, ёсць свежыя кадры з Берасці, брутальныя здымкі. Это было Берасці, жорсткія затрыманні працягваюцца. Мы ўжо паведамлялі пра тое, што там так званыя праваахоўнікі прымянілі слезатечны газ, пачаліся нават сутычкі за МАПам. У нас, спадарства, яшчэ ёсць адзін матэрыял. Сёння мы ўзгадваем палітычных зняволеных, сярод якіх і Сергей Ціхановскі, і Віктор Бабарыка, тыя людзі, якія мусілі стаць кандыдатамі на прэзідэнцтва, якія маглі б стаць, аднак былі заўчасна зняволеныя яшчэ перад пачаткам саміх выбараў, падчас выбарчай кампаніі. І Марыя Бабарыка, дачка Віктора Бабарыкі, былога старшыні Белгаспромбанку, запісала адмысловы відэазварот у падтрымку ўсіх тых, хто працягвае змагацца за будучыню Беларусі. Падзякувала штабу Бабарыкі і каардынацыйнай радзе, адвакатам, журналістам, валанцёрам і усім беларусам, якія кожны дзень здзяйсняюць гэты крок да перамоги. Давайте послухаем. Здравствуйте, я Маша Бабарика, дочь Виктора Бабарика и сестра Эдуарда Бабарика. Очень многие из вас спрашивают, как дела у папы Эдика. Поэтому я хотела сделать сегодня это обращение, чтобы поделиться с вами последними новостями от них. Но сначала мне бы хотелось сказать пару слов поддержки семьям и близким задержанных. Мне очень больно было услышать недавние новости о задержании Маши Колесниковой, Максима Знака и Ильи Салея. За последние месяцы они стали по-настоящему родными. Думаю, не только мне, но и огромному количеству белорусов. Они настоящие герои. И я думаю, что в новой и свободной Беларуси их имена будет знать каждый. В последнее время я очень много думаю о их семьях и близких, а также семьях и близких других политзаключенных и задержанных, которые точно так же, как и я, ждут того дня, когда они снова смогут быть со своими близкими. Сегодня ровно 3 месяца со дня задержания папы Эдика. И эти 3 месяца были наполнены очень смешанными эмоциями. На смену первоначальному шоку пришел удивительно продуктивный настрой, а также желание помочь всем, чем только можно. Последние 3 месяца нашу семью окружало невероятное количество поддержки со стороны родных, близких, старых друзей, также очень приятно новых друзей. И за это всем огромное спасибо. Поэтому меня за последние 3 месяца ни на минуту не покидало ощущение того, что у этой истории счастливый конец. Я также с восхищением каждый день наблюдаю за той солидарностью, с которой белорусы поддерживают друг друга. Мне очень понравился один из воскресных плакатов, который очень хорошо выражал это чувство. На плакате было написано: «Я узнал, что у меня есть огромная семья». И это очень классно. Меня также переполняет чувство благодарности команде штаба и координационному совету, которые продолжают работу, не покладая рук и несмотря ни на что. Адвокатскому сообществу Беларуси. Я недавно посмотрела удивительное видео, которое записали адвокаты в поддержку Максима Знака и Ильи Салея. Если вы еще не успели посмотреть, обязательно посмотрите. Журналистам и медийным представителям, которые продолжают освещать новости в Беларуси, несмотря на угрозу собственной безопасности.
независимым инициативам, таким как «Честные люди», «Голос», «Buy Help», «Buy Soul», а также огромному количеству региональных инициатив. И всем, кто не опускает руки и продолжает работу. Это очень важно. А сейчас я бы хотела поделиться новостями от папы и Эдика. Мы на постоянной связи с адвокатами, которые сообщают то, что в целом и по настроению, и по здоровью, и у папы, и у Эдика все хорошо. От них также доходят невероятно теплые письма. От папы на данный момент до меня дошло 8 писем, от Эдика 9. Последнее от папы датировано 9 сентября, от Эдика 8 сентября. И я сейчас хотела бы зачитать пару отрывков из их писем. Сначала письмо папы. Самое сложное в сегодняшней ситуации для меня – это поверить во весь креатив и позитив, который вы все описываете в своих письмах. Ведь именно этого и не хватало нам в жизни. Мы с вами всегда говорили, что вот бы и у нас в Беларуси можно было бы встретить счастливых, улыбчивых людей, чтобы можно было не видеть мрачных, угрюмых людей, которые боятся радоваться. Закрытость – самая большая наша проблема. И если это удалось изменить, то это и есть настоящая победа. Основная цель любых действий – люди. Только они определяют успех любого проекта, их удовлетворенность и радость. А сейчас отрывок из письма Эдика. Уже неделю эмоциональные качели меня оставили. И я пребываю в абсолютной уверенности положительного итога и начала новой захватывающей части нашего приключения. Невероятную ценность обрели люди и отношения. Мне трудно сказать, кем я вижу себя через 5 лет, но я могу точно сказать, с кем я хочу быть. Наша семья, друзья, ребята из штаба – это какая-то безумная концентрация света, любви, таланта, храбрости, ума, отвязности. Я точно знаю, что мы сможем сделать очень много хороших дел. Я знаю, что хочу быть с вами. Люди – самая большая находка последних месяцев. Спасибо всем тем, кто продолжает писать письма в СИЗО. Папа и Эдик постоянно говорят о том, что каждое письмо – это лучик поддержки и тепла, а они в их условиях очень ценный и очень важный ресурс. Также на данный момент очень важна поддержка не только папы и Эдика, но и других политзаключенных, а их огромное количество. Очень важно их поддерживать, писать письма, постоянно о них говорить. Их имена не должны забываться. И помочь можно огромным количеством способов. И это не обязательно должно быть что-то большое. Можно рассказать историю о политзаключенном коллеге по работе во время обеда. Можно написать пост, в котором содержится теплая история о них. Можно сделать плакат в их поддержку и сделать об этом пост. Можно делать пост о том, как вы пишете письма. Вот. Очень важно, чтобы люди ощущали поддержку, и эта поддержка важна не только заключенным, а также людям, которые на свободе. Интересно было, что первую книгу, которую заказал папа для прочтения, была трилогия «Властелина колец». Поэтому завершить мне бы хотелось цитатой оттуда, которую я уже приводила на Фейсбуке, но которая для меня не утратила свою актуальность за последние месяцы. Но в конце все проходит. Даже самый непроглядный мрак рассеивается. Грядет новый день. И когда засветит солнце, оно будет светить еще ярче. Хороших вам выходных, берегите своих близких. И спасибо огромное еще раз тем, кто рядом. Я вас очень люблю. Ось такі зворот, а вы пишете нам: «Здравствуйте, Белсат. Мне кажется, что весь мир невооруженным глазом видит, что Александр Григорьевич сошел с ума. Причем это началось давно. К сожалению, не все так называемые правоохранители не до конца не понимают, на кого они работают. У тех люлей в погонах, у которых что-то осталось в головах, покидают эти ряды. Хочется верить, что в скором времени мы сможем сломать эту систему, хоть по чуть-чуть, но у нас получается. Живи Беларусь, спасибо вам за работу. А ось Спадар Миколаевич
вельми цікавіцца, за чьи деньги работают журналисты вашего канала, какая у них зарплата, пишете вы. Шановны спадар Миколай, усе сродкі, якія ідуць на тэлеканал Белсат, яны адкрытыя, яны знаходзяцца у вольным доступе ў інтэрнэце, іх можна вельмі лёгка найти. Хто гэта фінансуе, адкуль гэтыя сродкі і якая колькасць. А што датычыць заробкаў, я думаю, што калі вы паглядзіце бюджэт, то зразумееце, што яны ў разы меншыя за тыя, якія атрымліваюць дзяржаўныя прапагандысты. Дарэчы, вельмі шмат ужо казалася пра сродкі, і я узгадваю таксама словы спадарні дырэктар тэлеканалу Белсат Агнешкі Рамашэўскай Гузы пра тое, што гадавы бюджэт Белсату часамі гэта 2 дні працы Russia Today, той самай тэлекампаніі, якая зараз прыехала, працуе на БТ і стварае фейкі. І мне падаецца, што гэтым ужо ўсё сказана, колькі грошай. Давайте перастанем лічыць грошай, а выглядзім за вакно і паглядзім, што там адбываецца. Гэта хіба дастаткова. Мы нікога не ходзім з мікрафонамі, не правакуем, як гэта робяць прапагандысты Russia Today альбо дзяржаўных каналаў. Таксама пытанне ад гледача. Скажите, пожалуйста, куда можно обратиться за помощью после суда? За дапамогай пасля суда можна звярнуцца, мяркую, да праваабаронцаў. Праваабарончы цэнтр «Вясна», з лёгкасцю знойдзеце каардынаты ў сеціве. Ну, але калі гэта штраф, калі вам патрэбна фінансавая дапамога, то можна фармуляр запоўніць на Buy Help. Buy Help — ініцыятыва, якая сабрала вялікую суму грошай і актыўна дапамагае ўсім пацярпелым ад рэпрэсій. Таксама, спадарства, не забываемся пра праваабарончы цэнтр «Вясна», які аказвае самага рознага кшталту дапамогу, у тым ліку юрыдычную. Праваабарончыя цэнтра працуе кожны дзень, збірае інфармацыю аб затрыманых. Што праўда, не кожны хоча паведамляць нейкія дадзеныя пра затрыманне сваіх сваякоў, аднак калі сапраўды гэта вельмі важная інфармацыя, то ўсё ж такі заклікаю не маўчаць і казаць пра тое, што адбываецца з вашымі блізкімі. Ну, а сёння мы бачылі вельмі такія жорсткія затрыманні ў горадзе над Бугам. Я маю на ўвазе Берасце. Там жа ж падчас затрыманняў некалькі амапаўцаў былі са зброі. Адбываўся нават стрэл у паветра. Мы бачылі сутычкі з амапам. Там працавалі нашы журналісты, паразмаўлялі з мясцовымі. Слухаем разам. Александр Григорьевич достал уже. Иметь совесть нужно во всех сферах жизни. Упадок. У меня, допустим, вся семья выехала за границу. Один я остался смотрителем на квартире, с которой были у меня очень страшные проблемы. И благодаря вашему телеканалу Белсату вопрос этот решился положительно. Потому что после этой выхода в эфир передачи приехало руководство банка и сказала, что вы нас позорите на весь мир. И, короче, они поздали такие условия благополучные, что мы вот до сих пор выплачиваем кредит можем и имеем квартиру, живем там. А сын живет и работает в Польше, жена тоже в Польше, дочка выехала в Москву, там где закончила консерваторию. Здесь работы им нет. Короче, беспредел, как безнадега. Спасибо вам. Спасибо, Белсат. Тут к тому, щоб виказати свою громадянську позицію, Лукашик мусить зайти і призначити нові вибори мусять. Люди виходять, не глядячи на те, що їх постійно хапають і штрафують, і катують, вони тим не менше виходять, не бояться, протягують змагатися за свої правы. Дома сидеть немагчыма, я хотя бы хоть что-нибудь хочу зрабіць. Хотя бы показать, что вось и я вышла, я не боюсь. Ну, боюсь крыху, але мне хочется показать усім, кто там, что я так само тут, я буду ходить. Покуль я змагу, я буду ходить сюда на гэтые мероприятия. О, нешта ідзе. Гэта Берасцей, корэспандэнт Белсату, пацвярджае, што падчас затрыманняў у Берасці некалькі амапаўцаў былі са зброяй і нават адбыўся стрэл у паветра.
Ну, ўжо мы бачылі такую інфармацыю ў мінулую нядзелю, калі на вуліцы Новавіленскай у сталіцы таксама нібыта праваахоўнікі стралялі. Пазней гэтую інфармацыю знепраўдзіла прэс-сакратарка Міністэрства ўнутраных спраў Ольга Чамаданова. Таксама дачакаемся, напэўна, нейкай афіцыйных каментароў з боку МУС, ці сапраўды гэта так, а калі гэта так, то ўсё выглядае з кожным разам усё больш жорстко. И вось с Гродно нужна ваша помощь. Похоже, известные телеграм-каналы сейчас под МВД. Митинги по воскресеньям организуются в местах удобного хапуна. Центр Минска и центр Гродно — это разные понятия. Центр Гродно — это старый город с узкими улочками, в которых нас ожидает ОМОН и в которые не убежишь. Я считаю, что надо начинать собираться на проспектах, параллельных Нёману, а некоторые легко блокировать автомобилями от автозаков. Плюс нас увидит много людей. Это, например, проспект Купалы, космонавтов, Клецкого. Нам нужен организатор, организаторы, пиша спадар Вадим. Срочно люди хотят собираться, но им никто не помогает. Помощь нужна информационная и стратегическая. Сапраўды, вось гэта момант, калі размова ішла про тое, што няма лідараў, няма арганізатараў гэтых пратэстаў. Ну і, канешне ж, я думаю, што тыя, хто прапановвае сустракацца, і самыя жыхары горад не мусяць ўсё ж такі самі вырашаць, дзе ім збірацца на такія мірныя акцыі пратэсту. Відавочна, што, канешне, у такіх вузкіх вуліцах АМАПу прасцей дзейнічаць супраць мірнага насельніцтва, чымся на вялікіх праспектах, хаця ўсё ж такі ўсё залежыць ад таго, наколькі шмат людзей будзе ў той ці іншай мясцовасці, у той ці іншай кропкі гораду, потому што мы ведаем, што затрыманні звыкла адбываюцца, калі людзі ўжо разыходзяцца альбо ў дварах збіраюцца ісці на акцыю, і там іх акурат такі чакае вось гэтая. Тут еще такі вельмі важны момант. Я гляджу на наши смс-паведамленні, вайбер-паведамленні. Льецца вельмі шмат бруду, ніякіх абразаў. Шановнае гаспадарства, давайте захоўваць нейкія межы ветлівасці. Ну, калі вы можете, конечно, гэта рабіць, бо мы спрабуем, прынамсі. Вось гэтыя абразы, яны ні вам не дапамогуць, ні нас нейкім чынам не ўразяць, але пры гэтым людзі, якія гэтым займаюцца, якія кажуць, што тут таксама намі зоймуцца сілавікі, то сілавікамі хіба ўжо заняліся і заняліся вельмі сур'ёзна. 1000 прозвішчаў іхных і дадзеных з'явілася ў сеціве. 200 з іх вельмі перапужаліся, правда? Так, і папрасілі ўжо выключыць іх з гэтага спісу. Ці сапраўды людзі баяцца сілавікоў, ці сілавікі баяцца беларусаў? Мы запыталіся на вуліцах Менску. Давайте паслухаем. Ну, бусы везде ездят, где-то кого-то хватает, но я с Логойского тракта пешком через дворы дошел. Это наш город, мы ведаем каждую тропочку, мы ведаем каждый мостик, по яким можно пройти и обойти эти слабовики. Мне кажется, что все попытки разъединить людей бесполезны. Да, естественно, конечно, часть людей не дойдет, но все мы едины в своих желаниях и в своих идеях. Свободу Юрию Ваникевичу. Нашего друга вчера задержали в цепи солидарности на Каменной горке. Сейчас он находится в ЦУП. Чего бояться? Ну, нечего бояться. Мы люди свободной страны, поэтому нам нечего бояться. Люди будут отстаивать свои права, интересы. Силовики, это в наше время слабовики уже. Они не могут сопротивляться преступным приказам. Спадарства, вось глядзім на вашае паведамленне, які даходзяць з розных куткоў свету. Беларусы з Ізраілю тут таксама салідарныя з чырвона-белымі сцягамі, але падкрэслю, што
добрых, прыемных у наш бок смс-паведамленняў, падзякаў значна больш, чым абразаў, якія да нас дасылаюць. Хіба боты зараз павінны пачаць вельмі старацца і закідаць нас абразамі, каб іх было значна больш. І перастаньце ўжо задаваць гэтае пытанне пра грошы, бо мы хіба на яго адказалі дастаткова. І таксама досыць пісаць, страшыць Украінай. Усе ведаюць, што адбылося, што адбываецца ва Ўкраіне, хто за гэтым стаіць і гэтак далей. Людзі не жывуць у нейкай ізаляванай прасторы. Людзі чытаюць, ездзяць таксама ва Ўкраіну, бачаць, што там адбываецца, хопіць страшыць Украінай. Ну, а у нас, спадарства, ўжо зараз на сувязі Любоў Лунёва. Люба, калі ласка, табе слова з апошнімі падрабязнасцямі. На гэты момант калона з дэманстрантамі ідзе вуліцай Максіма Богдановича. Спачатку быў план прайсці, спусціцца ўніз па вуліцы Кальварыйскай. Калі ўжо прыйшлі на юбілейную плошчу, то стала зразумела тым, хто быў наперадзе калоны, што далей прайсці на праспект няма ніякай магчымасці. За гарадскім валам стаяць тэхніка, стаяць так званыя касманавты ў шлемах, у бронекамізэльках, і таму туды прайсці, вырашылі навошта штурмаваць, ідуць туды, дзе можна прайсці. Такім чынам калона павярнула налева і пайшлі вуліцай Максіма Богдановича. Вот на гэты момант все ж таки ёсць такія планы, каб прайсці вуліцай Янкі Купалы. Мы ведаем, што там ужо вельмі такое серьезное ўзмацненне. Таму што галоўная мэта гэта не даць наблізіцца да адміністрацыі Александра Лукашэнкі, да гэтага будынку. Таму сцягнута вельмі шмат тэхнікі да цырка, там і бронетранспорцёры, там і вадамётная машына, і таксама там вельмі шмат салдатаў у ўнутраных войсках. Увогуле вуліца Кірова і вуліца Карла Маркса, там забаронена ўжо было учора з вечара парковка, і цяпер там знаходзіцца вельмі шмат грузавікоў з надпісам «Людзі». Там сядзяць вайскоўцы, мы нават не ведаем, з якіх яны вайсковых частках, ці то ўнутраныя войскі, ці то яшчэ адкуль. І вось яны знаходзяцца пакуль што там у чаканні нейкіх загадаў, камандаў, і таму людзі вырашылі туды несці. Ідуць туды, нагадваю, куды можна прайсці. Вось пачаўся хапун, і літаральна ў гэты момант пабеглі людзі хавацца ад амапу, як заўсёды яны нападаюць ззаду калоны. Вось людзі, якія ішлі, на іх кінуліся людзі у бронекамізэльках. Хто за вами гнаўся, скажыце, калі ласка? Из буса подъехали бусы, и оттуль АМАП погнался за людьми. То бок звычайная такая практика. Хапают людей тогда, коли их мало. А вот там, где ідзе основная колонна, там, где сотни тысяч людей, там яны робяць выгляд, что нікога не бачаць и не заўважаюць. Таму людзі беглі, забеглі ў краму, бягуць, куды можна толькі забегчы. Зноў той же сцэнар, які мы назіралі. Была з намі на сувязі, якая распавяла пра тое, што літаральна ў гэтыя хвіліны пачаўся хапун. Магчыма, таксама праблемы сувязі. Спадзяемся, што з Любай усё ў парадку, што яна не затрыманая, бо такія рэчы таксама неаднаразова адбываліся, калі нашых журналістаў затрымлівалі ў часе эфіру. Ну, у нас, спадарства, акурат ёсць свежыя кадры затрымання каля Камсамольскага возера, вельмі жорстка, таму будьце уважлівыя, калі сярод вас ёсць уражлівыя людзі, лепш не глядзець наступнае відэа. Бачым адразу некалькі людзей наваліліся на аднаго з пратэстоўцаў, вырванага з калоны на ўскрайку ўздоўж гэтай дарогі. Таксама бачым, што людзі ў гэтай аліўкавай форме, так, ужо шмат было пытанняў, хто гэта, ці гэта сапраўды беларускі АМАП. І самыя розныя версіі былі, у тым ліку пра тое, што гэта могуць быць расійскі спецатрад,
Санкт-Петербургу. Прынамсі пра гэта такую версію выказаў журналіст радыё Свабода Сергей Наумчык днямі, разбіраючы таксама вось гэтую форму. Аднак, дарэчы, нашы калегі з Тутбай ўжо разбіралі нейкія фрагменты, якія маюць на сваём адзенні гэтыя людзі ў гэтых зялёных камізэльках. Хіба што выглядае на тое, што гэта беларускія сілавікі. Так, што беларускія сілавікі, і таксама многія гавораць пра тое, хто прайшоў праз гэтае затрыманне, што сапраўды гэта беларусы, то бок беларусы ваююць супраць уласных мірных грамадзянаў. І вось яшчэ ў працяг тэмы Украіны нам піша спадарыня Інна з Украіны і гаворыць, піша па-украінску, але мы разумеем адзін аднаго вельмі цудоўна. І вы пішаце нам, спадарыня Інна, про тое, что тыя, хто піша до нас, посмотрите на Украину, разве такого вы хотите, то тут трэба разумець, что гэта звычайныя крамлёўскія прыхвасні і саўкі, для якіх каўбаса важнейшая за правы і свабоды чалавека. Украінцы, якія выбіраюць сваю свабоду, усёй душой за вашу барацьбу з дыктатурай. У вас сапраўды свой шлях, як і ў нас. Ваша барацьба свяшчэнная. Жыве Беларусь, піша спадарыня Інна. Гэта тое, што мы весь час спрабуем казаць таксама ў нашых эфірах. Дарэчы, апрача гэтых смс-ак мы ўжо чулі слова падтрымкі ад вышэйшага кіраўніцтва Украіны, у тым ліку Арсен Аваков, міністр унутраных спраў Украіны, не так даўно адрэагаваў на словы Александра Лукашенко пра тое, што Украіна таксама спрабуе дэстабілізаваць сітуацыю ў Беларусі, што кіраўніку Беларусі трэба ўжо нарэшце прачнуцца, пабачыць, ці сапраўды яго падтрымліваць беларускі народ. І вось сёння акцыя салідарнасці таксама адбывалася у сталіцы Украіны, у Киеве, адтуль з падрабязнасцямі Марыя Ступак. Участники марша идут по центральным улицам от Майдана Незалежности. Как вы видите, они принесли белорусскую символику. Среди участников марша много белорусов, по крайней мере, те, с кем мы общались. Это белорусы, которые давно переехали в Украину, либо же вот переехали недавно после начала протестов. Все они вышли, чтобы обратить внимание международного сообщества на то, что происходит в Беларуси. Выступают против репрессий и за освобождение политзаключенных. Мы из Беларуси, из Минска приехали сюда, здесь, чтобы отстоять свою позицию, показать, что мы тоже с теми же белорусами, которые сегодня вышли в Минске на марш, поддерживаем их здесь, потому что пока не можем находиться там. Я белорус, но волею судеб получилось так, что пришлось оказаться в Украине, и нельзя было пройти сегодня мимо акции поддержки нашей родной страны. Поэтому я сегодня здесь. Я лично на этой акции, как и на всех других, выступаю за честные выборы, за отставку Лукашенко, за свободу политзаключенным, за свободу экономическим заключенным, против репрессий в Беларуси. Переехали по многим причинам, но в основном потому, что хотелось как-то, чтобы семья моя была в безопасности. Вот, потому что на улицах, грубо говоря, творится произвол. Вот. Нельзя ожидать, что ты выйдешь и потом вернешься домой. Не через 10 или 15 суток. Как вы слышите, участники марша скандируют «Вера можем, пера можем», «Живе Беларусь», «Лукашенко» в автозак. А когда они проходили мимо здания Киевской мэрии, то даже остановились и скандировали «Дякую», потому что на здании Киевской мэрии висит большой белорусский флаг. Также большой белорусский флаг участники марша сейчас несут. Напомню, что в Украине акции солидарности с белорусскими протестующими проходят постоянно. И уже, можно сказать, традиционно активисты сейчас направляются к посольству Беларуси в Киеве, оно тоже находится в центре. Там планируют привязать на деревьях ленты цветов белорусского флага, белые и красные. Из Киева Марина Ступак и Евгений Шевченко, Белсат. Таксама вы пишете, почему вы высказываете только мнение белорусов, которые участвуют в акциях. Мы ненавидим то, что сейчас происходит в нашей республике. Почему вы разрушаете наш мир? Шановная спадарыня Алена, хіба мир у Беларусі разбураем не мы, хто толькі інфармуе пра сітуацыю, а той чалавек, які абсалютна нелегітымны і захапіў уладу, з'яўляецца узурпатарам. Акцыя дастаткова мірна праходзіла сёння ў Киеве.
Киеве, а вось чаго нельга сказаць пра Маскву, бо там сёння затрымалі 8 чалавек, якія прыйшлі на маскоўскі марафон з чырвона-белымі сцягамі. Пра гэта піша ОВД-Інфо. Як паведамляецца, 7 чалавек даставілі ў аддзел паліцыі. Усіх затрыманых адпусцілі праз некалькі гадзін з абавязальніцтвамі аб'яўцы 25 верасня для складання пратаколу аб артыкуле аб парушэнні правілаў удзелу ў акцыі. Так што не толькі беларускія міліцыя складае такія пратаколы і судзіць, а яшчэ і маскоўская паліцыя за чырвона-белы сцяг. Спадарня Ніна, якая пытаецца, ці вашае паведамленне прачытаюць спецслужбы. Калі ласка, не бойцеся, спадзяемся, што спецслужбы не чытаюць усіх паведамленняў у Вайберы, а мы нікому контактаў не перадаем, поэтому ўсё будзе ананімна, можете пытаць і пісаць усё, што толькі пажадаеце. Таксама адзін з гледачоў піша нам, ці тая тактыка, якая цяпер адбываецца на пратэстах, не вычарпала сябе, магчыма, трэба яе змяняць. Гэта ваша прапанова, але не мы да гэтага заклікаем, як і не мы да чаго-кольвічы шаноўнае гаспадарства ўвогуле заклікаем. Мы толькі інфармуем. Мы не кажам сапраўды гаспадарства ісці вам на акцыі, не ісці на гэтыя акцыі. Вы самі абіраеце той шлях, які лічыце патрэбным, а тым часам вось з апошняй інфармацыі ў Менску на вуліцы Максіма Богдановича тое, што распавядала Любоў Лунёва, працягваюцца затрыманні. Мы будзем сачыць таксама за акцыямі у іншых гарадах. Да прыкладу, сёння ў Жодзіна зладзілі акцыю памяць Мікіта Крыўцова. Таксама гэта адзін з тых загінулых, а дакладней таго, каго знайшлі павешаным ужо праз шмат дзён пасля таго, як ён бесследна знік. Пасля акцыяў пратэсту Мікіта Крыўцоў быў таксама футбольным заўзятарам і удзельнічаў у акцыях у Маладзечна і ў Менску, аднак праз некалькі дзён з 11 на 12 жніўня, калі я не памыляюся, знік, і вось толькі фактычна праз месяц ягонае цела было знойдзенае ў лесе. Вось калі адбываюцца такія рэчы, то хіба няма пытанняў, за што змагаюцца людзі на вуліцах беларускіх гарадоў. А тым часам привет от пенсионеров Минска. На днях увидели, как проплаченные женщины лобызали АГ и подумали, что не знаешь ты настоящей, некупленной любви. Иди в наши ряды пенсионеров, и мы тебя так зацелуем, что всю оставшуюся жизнь не забудешь. А белсатовцам респект и уважуха за вашу честную работу. Дякую. Дякуем вялікі за такія смс-паведамленні. Калі Александр Лукашенко заўсёды абапіраўся, дарэчы, на электарат на свой, і гэта, як вядома, было пераважныя людзі сталага веку, то, напэўна, і зараз, калі кіраўнік Беларусі лічыць, што ён набраў 80% галасоў на выбарах 9 жніўня, то варта, напэўна, прыслухацца да ўсіх, тым ліку тых пенсіянераў, якія хочуць зацалаваць Александра Лукашенко. Таксама вы пытаетесь, куды можна нам выслаць мэйл. Мяркую, што на нашай інтэрнэт-старонцы можна знайсці гэты адрес Белсату дакладна, куды можна пісаць, а таксама праз Telegram-бот. Хіба таксама гэта можна лёгка зрабіць? Это можна зрабіць праз наш Telegram. Таксама бот працуе. Усе смс-паведамленні, якія вы публікуеце, будуць публікавацца між тым, і усе самыя апошнія навіны вы будзеце даведвацца менавіта з нашага Telegram-каналу, таму што там навіны з'яўляюцца нашмат хутчэй, чым на нашым сайце belсат.eu. Так, бо нашыя калегі працуюць увесь час дапазна самае раніцы. Такое ўражанне часамі складваецца, што цэлымі суткамі. Разам з тым, гаспадарства, гэты тыдзень быў вельмі, скажем так, багаты на падзеі. У тым ліку гаспадарства, напэўна, памятаеце пра тое, што Святлана Ціханаўская заявіла пра складанне спісу Александра Тарайкоўскага, у якога увойдуць чыноўнікі і сілавікі, якія датычныя да гвалту, да міліцэйскага гвалту, і для ідэнтыфікацыі будуць працаваць з праваабаронцамі і праектам «Чорная кніга Беларусі». Спіс будзе перададзены ў Еўразвяз, ЗША, Украіну, Расію ды Турцыю. Больш падрабязна пра сутнасць гэтай ініцыятывы мы паразмаўлялі з Ганнай Красулінай, прэс-сакратаркай штабу Святланы Ціханаўскай. Давайте паслухаем.
Спадарня Ганна, было объявлено об тым, что ствараецца спіс Тарайкоўскага у гонар Александра Тарайкоўскага, першага забітага на пратэстах у Беларусі. Хто можа патрапіць у гэты спіс і як ён будзе фармавацца? Значит, туда попадут те преступники, которые виновны в страшных преступлениях против белорусского народа. Вот в этих избиениях, пытках мирных граждан Республики Беларусь, в убийствах, изнасилованиях и прочем. Вот все то, с чем столкнулись мы с вами в последнее время со стороны ОМОНа. Соответственно, это будут сами исполнители. И, кроме того, естественно, все те, кто отдал эти преступные приказы. Создаваться этот список, он уже сейчас включает 36 человек. Фамилии будут названы после того, как эти санкции, уже передается этот список на санкции на следующей неделе буквально. После этого, значит, этот список будет опубликован. До этого публиковать не будем, опубликуем после того, как санкции получим. Мы рассчитываем вот на что. Для чего создается вообще этот список? Этот список создается для того, чтобы преступники после и сейчас, и после победы Новой Беларуси не только здесь, в Беларуси, не чувствовали себя комфортно, но не могли и ощущать себя хорошо в любой другой стране мира. Мы хотим показать таким образом, что ни в коем случае вот эти преступления, тем более оставленные без расследования, без наказания, вот эти преступления ни в коем случае не должны быть забыты. Каждый понесет наказание так или иначе, в нашей стране, либо в любой другой стране. На самом деле, что произошло? В стране сейчас, в Беларуси, практически отсутствует закон и независимый суд. В итоге в обществе появляется огромный запрос на восстановление справедливости. И в этом случае народ начинает сам организовывать вот эти инициативы, вот типа «Черной книги Беларуси», в которую скидывает народ просто сам, создает вот эти списки тех преступников, которые должны быть наказаны. Там уже огромная подборка, по-моему, больше 500 человек в этой черной книге Беларуси. И она является источником, вот эта народная инициатива, для как раз списков на санкции. Первые 36 будут поданы сразу, а потом будет постепенно, он будет, вернее, даже не постепенно, довольно быстро, он будет пополняться. Самое главное, чтобы это, в принципе, было принято, а потом уже добавление, это достаточно быстрое дело техники. Поэтому первые 30... Да. Спадарня Ганна, быў такі выпадак з Крысцінай Казаной, выкладчыцай Акадэміі МУЗ, якую абвінавацілі ў тым, што гэта яна катавала на Акрэсціна, але як потым аказалася беспадстаўна, што яна не працавала на Акрэсціна. Вось што рабіць, калі ўсё ж такі могуць жа ў спіс патрапіць і людзі, якіх беспадстаўна абвінавачваюць? Чалавека беспадстаўна абвінавацяць? Значит, смотрите, во-первых, эти вещи проверяются. Создается это так, что, например, ОМОНовец, который ударил женщину в лицо, есть его фотография. По фотографии его опознают, выясняется его место работы, фамилия, имя, отчество, место проживания и даже паспорт и прочие вещи. То есть налицо на видео. Сейчас вот эти 36 человек, они это именно такие, совершенно такие, как вам сказать, несомненные преступления. Те, которые зафиксированы, у нас есть доказательства, фото и видео. Конечно, когда эти списки станут большими, ошибки, конечно, возможны. И я уверена, что в этом случае граждане сумеют заявить об этом, и мы, в отличие от режима, справедливо и честно рассмотрим все обстоятельства, и, конечно, ошибки будут исправлены. А ці прадугледжваецца прынцып калектыўнай адказнасці, напрыклад, усе, хто служыў у фармаванні АМАП ад 9 жніўня сёлета, ці яны могуць патрапіць у гэты спіс? Значит, пока так вопрос не стоит. Силовикам всем дана возможность, в том числе ОМОНовцам, перейти на сторону народа. У спісе Тарайкоўскага будуць силовики. Вось з фальсіфікатарамі і чыноўнікамі адказнымі за фальсіфікацыі, калі мы ведаем, што вось канкрэтна на канкрэтных выбарчых участках фальсіфікавалі выбары, вызывалі на назіральнікаў міліцыю, потым назіральнікі траплялі за краты. Ці яны могуць апынуцца вось у такім спісе?
Вы знаете, что они в любом случае будут наказаны либо через этот список, либо уже в Новой Беларуси независимым судом. В любом случае это будет разбираться. Каждый, кто совершил преступление, будет наказан. И нужно понимать, что преступления начались, вот эти все зверства режима, это был ответ на что? Ответ на мирные демонстрации, которые вышли потому, что первыми совершили преступления фальсификаторы выборов. Кровь всех людей именно на их руках. Вот этих вот директоров школ, вот этих вот председателей комиссий, не только школ директоров, но и других, которые совершили очень серьезное преступление против белорусской государственности и против белорусского народа, и в итоге это вылилось в кровавые события. Это очень большой вопрос к ним, они будут наказаны обязательно. У паведамленні у тэлеграм-канале Святланы Ціхановскай было сказано, што вось гэты спіс Стараяковскага перададуць не толькі ў Еўразвяз, а таксама ў нашу паўднёвую суседку Украіну, але таксама ў Расію і Турцыю. Вось пытанне, ўсё ж такі апошнія дзве краіны таксама ведаем, як там з правамі чалавека. Бадай яны не будуць гэтага ўсяго шанаваць. То якая мэта? Смотрите, главная цель, чтобы у преступников земля горела под ногами не только в Беларуси, но и во всех других странах. Да, предположим, они выйдут в Россию, и Россия, например, их примет и предоставит им какие-то возможности. Но что произойдет дальше? Ведь эти санкции будут использованы этими режимами, и турецким, и российским, в таком, по их усмотрению. А усмотрение у них может быть очень разным. Например, они могут стать разменной монетой в каких-то ситуациях политических. То есть они просто будут постоянно находиться под угрозой самых разных происшествий с ними. Но это помимо того, что мы на самом деле верим, что в России ситуация тоже скоро изменится, и они не смогут там находиться, все санкции против них будут полностью задействованы. Шчыра дзякую вам за гэтую размову. Спадарня Ганна Красуліна з Каардынацыйнай рады распавяла пра спіс Тарайкоўскага. Ну а мы вяртаемся ў Менск. Тут працягваюцца жорсткія затрыманні. З намі на сувязі Любоў Лунёва. Калі ласка, Люба, табе слова. Што адбываецца ў сталіцы? Аккурат у гэты момент адбываецца так званая зачыстка. Што адбываецца, вот якую тактыку цяпер ужываюць сілавікі? Яны проста чакаюць, калі калона пройдзе далей, і ззаду нападаюць на тых, хто там зазіваўся, хто адстаў, хто проста там яшчэ не пацягнуўся. І вось адна частка пайшла вуліцу Богдановича і ў бок Сторожоўкі, а другая часть колонны пайшла вуліцай Куйбышева праз оперны тэатр. І вось акурат, калі праходзілі міма гэтага тэатру, павыскоквалі з бусаў людзі у цывільным, просто ў майках, але ўсе з такімі дубінамі, ну, мы разумеем, з якімі дубінамі. І пачалі хапаць людзей. Як толькі камусі там, як толькі людзі дабеглі там да асноўнай колонны, адразу вот мы тут пачулі, што яны сказалі: стоп, адходзім, вот што яны кажуць. І адразу пачынаецца, сюды пад'ехало ўжо столькі бусаў. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 я налічыла. І яшчэ 3 бусы медленно, павольна паўзуць вуліцай Куйбышева. Яны паўзуць на адлегласці ад колонны, ад канца колонны, і падобна на тое, што яны будуць зноў спрабаваць цякаць людзей, якія будуць зараз ісці там намагацца да сваіх дамоў, сваіх раёны. І гэта вось такая ганебная тактыка, калі яны гэта робяць ззаду, калі ніхто не чакае гэтага. Ну, вось вырашылі дэманстранты ісці разам, каб не патрапіць вось пад гэтую зачыстку. Тут, дарэчы, такая цікавая рэч адбылася. Яны кінуліся з дубінамі ў масках на людзей, а тут прыехалі некія акторы на своих там ранейшие их там выпустили на бусах, які не смогли проехать по Куйбышево из-за того, что это демонстрация, а яны вышли на улице Янки Купалы, и вот они так вельмі здзіўлена глядзяць на то, что тут адбываецца. Это хутчэй за все некие оперные спеваки, и такого яны яшчэ не бачили, каб вот по этих газонах носились некие незразумелые люди в масках с дубинами. Вот такая картина теперь у нас в самом центре города, аккурат каля оперного театра на улице Куйбышева. Часто автобусов поехала яшчэ з улицы Богдановича, где так само ідзе невялікая
колонна демонстрантов. И вот у меня такое отчувание, что им доведется зараз вельми кепска, бо их там не так шмат. Як тільки силовики бачать, що людей шмат, вони тоді одразу губляють цікавість. Ну, така практика свідчить про те, що вони, видать, отримали загад сьогодні робити гэты хапуни, причому жорстко. Яны могли просто бегче хапать людей, але яны з дубинами и у полным своим таким узброением с баллончиками, с один навод з газником, так что могут ужить и перцовый газ, и все что угодно. Ну, відавочна, каб яшчэ больш застрашыць людзей, калі ласка, беражы сябе. Любоў Лунёва з падрабязнасцямі была з намі з беларускай сталіцы, дзе зараз адбываюцца жорсткія затрыманні. Відаць, што амапаўцы выбралі такую тактыку сёння зачысціць усе гарады цалкам. Зачыстка, і таксама спадарства, вы пішаце паведамленні, не ўсе паспяваем зачытваць, але таксама вось гэтую перастаньце пісаць прапаганду, якую мы ўвесь час чуем па дзяржаўных каналах, таксама па расійскіх тэлеканалах, пра тое, што ў Францыі вось гэтых камізэлек збіваюць, забіваюць там паліцыянты і гэтак далей. Калі вы параўноўваеце да Францыі, то параўнаеце маштаб гэтых пратэстаў, калі б у Беларусі так паразбівалі шыбы, падпалілі аўты і папераварочвалі паўгорада, вось гэта былі тады пратэсты зусім тым, што якія наступствы мы маем. Таксама яшчэ вось гэтае паведамленне хочу зачитать. Здравствуйте, не понимаю, зачем нас пугают Украиной. Мы таксама не разумеем, тем более, что белорусы ездить с добробыту белорусского ездить на закупы в Украину, где идет война, бо там танней. А я хочу, как в Германии. Фюрер застрелился, верхушку повесили, и теперь это 4-я экономика в мире. Живе Беларусь. Ну, вот такие высновы. Кожная краіна все ж таки проходит свой шлях да свабоды, да перамогі, і у кожнага з дыктатараў таксама свой шлях. Адзінае, што яны падобныя тым, што ўсё ж такі ніводзін з гэтых дыктатараў не утрымліваўся, прынамсі на постсавецкай прасторы. Гісторыя паказвае, што усе яны сыходзяць рана ці позна. Рано ці позна і ў Беларусі ўсё гэта скончыцца. Галоўнае, каб раней і каб менш людзей пацярпела ад гэтага бязмежжа, якое адбываецца цяпер у краіне, а фінал такой дыктатуры непазбежны. На жаль, ёсць ахвяры гэтай дыктатуры, і адзін з іх гэта Мікіта Крыўцоў, Жодзіна. У нас адтуль ёсць матэрыял, які дасталі нам чытачы. Сёння была акцыя памяці загінулага Мікіты Крыўцова. Давайте паглядзім. Спадарства, акцыя салідарнасці з Беларуссю сёння і беларусамі праходзяць у шмат якіх краінах. У тым ліку да гэтай акцыі далучылася Польшча. Гдыня для Беларусі на знак салідарнасці з нашай краіне ў барацьбе за вольнасць. Акцёры Гданьскага музычнага тэатру Майя Гаджынская і беларус Саша Рэзнікава, таксама акадэмічны хор Гданьскага універсітэту запісалі адмысловы відэакліп. Знакаміты рэвалюцыйны гімн «Муры» прагучаў па-польску і па-беларуску. Давайте слухаць. On natchniony i młody był, ich nie policzyłby nikt. On im dawał pieśnią sił, śpiewał, że blisko już świt. Świec tysiące palili mu, z nad głów unosił się dym. Śpiewał, że czas by runął mur, oni śpiewali wraz z nim. Wyrwij murom ze
на память знали песнь и сама мелодия без слов niosła ze sobą starą treść, dreszcz na wskroś serc i dusz. Śpiewali więc, klaskali w rytm, jak wystrzał, poklask ich brzmiał. I ciąży łańcuch, zwlekał świt, on wciąż śpiewał i grał. Wyrwij górą zęby krat, zerwij kajdany, połam nas, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Tak powstał szmattysячny ruch, wojna cała jarać. Można pomniki znosić i bruk na kamieni rozbierać. Każdy odczuł, przyszł jego czas, siły oddać borotьбе. Kto nie z nami, той супроць нас, спявак był сам по sobie. Глядзеў я шчыльныя рады, з ягонай песняю ідуць, а песня глухне, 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 а муры растут, растут. Раз муры, дурны муры, прагне свободы доляры. Мур хутка рухне, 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 і пахавае свет стары. Это была акция падтрымання і кліп з польскай Гдыні, у якім удзельнічалі таксама артысты гданьскага тэатру. Мы, спадарства, падводзім на дадзены момант рысу пад нашым эфірам, аднак эфір працягваецца. Заставайцеся, калі ласка, з намі. Рыса такая, 60 чалавек затрыманых. Пакуль што гэта такая лічба, напэўна, яна будзе яшчэ змяняцца. Эфір працягнуць нашыя калегі ўжо праз момант. Для вас сёння працавалі гэтыя 2 гадзіны Віталь Бабін і Сергей Падсасонны. Дзякуем, што вы з намі. А цяпер Дзена Радкевіч, якая таксама пайшла паразмаўляць з тымі, хто выйшаў сёння на марш. Марш справядлівасці, які адбываецца не толькі ў сталіцы, у розных гарадах, 43-й дзень пратэстаў. Заставайцеся з намі. Вітаю, шановне спадарства, з вами Діяна Радкевіч, і ми працюємо каля стели. Шостая неділя маршаў. Сёння у нас марш за справядлівасць. Акурат пра гэта сёння з людзьмі паразмаўляем, каго сапраўды важна падаць трыбуналу, якая, магчыма, несправядлівасць была ў дачыненні да людзей. Але вось бачым, што тут такая своеасаблівая дыскатэка каля стэлы, арганізаваная, я так разумею, внутреннімі войскам, таму што бачым людзей у вайсковай форме менавіта зялёнага колеру. Але людзям гэта, ў прынцыпе, не перашкаджае. Нам трошкі перашкаджае гэта працаваць, але мы працуем для вас. І зараз пачнем размаўляць з людзьмі пра тое, чаму сюды прыйшлі. Але галоўнае проста для мяне сёння даведацца, якую справядлівасць яны пабачылі ў дачыненні, несправядлівасцю пры дачыненні да сябе. Ды, у прынцыпе, пра апошнія падзеі. Вось падыдзем да дзяўчыны. Добрый дзень, гэта Белсат. Скажыце, калі ласка,
вы сюды прыйшлі, гэта марш справядлівасці, памятаем пра гэта. Вось, акурат, закон. Прокомментуйте, калі ласка, ваш плакат. К сожалению, сейчас у нас в стране законы, такое ощущение, что отсутствуют напрочь. Люди не могут, которые попали в беду, обратиться ни в милицию за помощью, ни в прокуратуру, ни в какие инстанции. Закон работает только на то, чтобы удержать власти узурпаторов. Поэтому мы хотим это изменить. Мы хотим, чтобы закон восторжествовал, работал на народ, а не на одного человека. То бок у вас на плакаце закон шукае працу, диктатуру не прапаноўваць. А вы сами где працуете? Я сама сейчас смотрю за девками, пока не работаю временно. Ну, потому что сложности есть с поиском работы в стране. Ага. Ці у вас якія настроі у ваших коллегаў былі? Ну вот вы видите, что людей в принципе собирается на все марши много, поэтому настроение у людей понятное. Все хотят жить в демократической стране, где соблюдаются законы, все. А менавіта на вашай працы, вось у краме, так, вопраткі, якія настроі былі вось на вашай працы? Такие же, одинаковые. Все люди хотят жить честно и хотят, чтобы честно жили те, кто управляет государством. Дякую вам. Працягваем свой шлях сярод людзей. Пакуль што мы не бачым ніякіх вялікіх калонаў, якія падыходзілі сюды. Папросту шмат людзей сабралося. Куды пойдуць далей, невядома. Спачатку хацелі пайсці да будынку Вярхоўнага суда, але вось весь час па дарозе людзям перашкаджалі рухацца, абмяжоўвалі рух, неяк блакавалі дарогу, але вось хтосьці сюды прабраўся. Вось, напрыклад, яшчэ дзяўчына са сцягам. Добрый дзень, гэта Белсат. Можете з намі паразмаўляць? У вас прыгожы сцяг. Белсат. У каго? Друзья. Ці лёгка вам зараз знайсці сцягі? Ці лёгка знайсці сцягі, каб прыйсці сюды? Да. Кто хочет, тот всегда найдет. Чаму вашага няма? Будете шить? Ну, подумаем. Гэта марш справядлівасці, марш за справядлівасць. Магчыма, вы ў пэўны момант калісьці адчувалі несправядлівасць да сябе таксама асабіста? Ці была нейкая несправядлівасць да вашых сяброў? Лично я нет, но то, что у нас происходит, это уже беспредел. Что? Вот это вот все насилие, девушек задерживают, крутят, вертят, как хотят. Вышли из правового поля просто на 100%. Як думаеце, хто у нас павінен адказваць за гэтыя ўчынкі, бо вось ўжо хацелі ўскласці? Тот, кто отдает приказ. Гэта хто, напрыклад? А? Гэта хто, напрыклад? Гэта... Ну, разве не понятно, кто? У нас один человек отдает приказы. Думаю, все зразумелі. Дякую. Пожалуйста. Дякую вам. Працягваем ісці. Вельмі шкада, што не ідзем разам з маршам, які пакуль што не пачаўся, бо людзі стаяць, у прынцыпе, на месцы, але, думаю, ўсё яшчэ у людзей атрымаецца. Настроі пакуль што адчуваю, што все настроеныя пазітыўна. Спадзяюцца яшчэ рушыць. Але ўжо, правда, планы шмат змяняліся, з'яўляліся планы, каб ісці потым на праспект Незалежнасці. Пакуль што вось не бачым нейкага моцнага руху. Давайте падыдзем да хлопца са сцягам. Добрый день. У вас ажно 2 сцягі. Адкуль узялі? Ну, конкретно этот флаг принесла подруга. Вот. Этот мы сшили. Сшили. Где купляли тканину? Где покупали? Но друг нашел какой-то, в общем, швею, который не боится шить БЧБ флаги. А яна для кагосьці яшчэ шыесце? Я думаю, что да, но мы типа никого не сдаем. Безумоўна. Яшчэ раз з усімі размаўляю пра справядлівасць. Магчыма, вы калісьці, тому што марш у нас за справядлівасць сёння, так, уже 6-й нядзельны марш. Магчыма, вы калісьці ў дачыненні да сябе ці да сваіх сяброў адчувалі пэўны ціск, несправядлівасць з боку ўладаў?
Но мне самому пришлось 3 суток посидеть, поэтому Коли, где? мы все в одной. Я еще до выборов, когда забирали точечно, когда там в очередях кто-то стоял, вот это вот все. Ну, то есть там меня не На били, пикетах, да? не издевались, ничего такого, вот, просто посидел 3 суток. У чергах на пікетах за каб підписатися, так? Нет, меня просто выдернули. Типа, ну, я в центре тусовался. Але пакуль што вось пасля 9-го не затрымлівалі вас. Но я умею бегать. Пока что везет. А силовики бегаць не вельмі умеюць. Ну, просто, ну, как бы, надо... Вы хутчэй, вы Да, хутчэй. просто страшно. Все ясно, дзякую вам. Дзякуй. Працягваем размаўляць з людзьмі. Добрый дзень, вось у нас кампанія з маладых людзей. Добрый дзень. Запытваюся зноў жа, адкуль бярэце сцягі? Адкуль ваш? Купили в... Как магазин называется? В Московско-Венском торговом центре. Мы давно покупали. Продавались. Теперь мы не знаем. Як думаете, откуль зараз брать стяги? Шить. Да много людей сами дома шьют. Можно у них как бы через... Но когда в чатах, даже в телеграм-каналах люди пишут, типа, ну, я шью стяг там за 10 рублей, можете у меня заказать, то есть и шьют спокойно, все. Вот так. Зразумела. Слухайте, знову з усімі розмовляю про справедливість, так, якої у нас в країні зараз, напевно, не хапає. Вам як подається, у яких сферах найменше у нас справедливости зараз? Ну, естественно, в сфере, ну, когда, то есть, политические заключенные, то есть, или еще. Я зразумела, дякую. Ведаеце, што зараз ёсць такія некаторыя меркаванні, што галоўнае, каб Лукашенко сышоў, можам даць спакой пасля вось таго, што ён нарабіў за 26 год. Пра гэта, ў прынцыпе, Святлана Ціхановская нядаўна выказвалася. Як вы думаеце, ці варта неяк ўсё ж такі потым адправіць Лукашенку на суд, ці галоўнае, каб ён сышоў, але можам пакінуць яго ў спакой? Нет, но если бы вопрос стоял так, что он мог сейчас уйти, и то, наверное, стоило бы ему дать вот это вот, ну, грубо говоря, дать уйти ему, и, ну, без суда, потому что, как мне кажется, с тем, что он в целом делает, и на протяжении 26 лет делал, он может еще больше натворить бед, и, там, и смерти могут быть и так далее, и мне кажется, что можно и, то есть, отпустить его спокойно, чтобы он ушел, как бы, и мне кажется, это будет как-то, ну, то есть, я хочу просто, чтобы без жертв это все было, и вот, все. Добре, ще до вас, хлопці, усіх питання. Ці когось затрымлівалі, ці адчувалі да сябе нейкую? Затрымлівалі вас? Затрымлівалі ў канцы жніўня. 2 сутак праседзеў на Акрэсціна да суда. Вот, але не гвалтавалі, не білі. Адноціны як да жывёл, насамрэч, то з намі ніхто не размаўляў па-нармальнаму. Гаварылі, да суда у вас няма ніякіх прав. Але, ну, нас камера на 6, нас 6 там і было. Вот, отседзеў 2 сутак, атрымаў 20 базовых штрафаў і ўсё, і на волі. Яшчэ неяк на вас ціснулі псіхалагічна на Акрэсціна? Але, ну, толькі адносінамі. Толькі, ну, калі я спытаў, можна якую-небудзь кнігу, гэты міліцыян такой, прабачаюсь, у ігу, і зачыніў дзверы. Ну, збіралі ўсе рэчы, гаварылі, каб раздзяваўся дагала і прысідаў, то есть вось так, але нічого больш не было. Псіхалагічнае толькі што адносіны, што ніхто нармальна не мог размаўляць з намі. Добре, я так на будучыню без вульгарызмаў, добра, все ж таки паспрабуйце. Добра, больш нікога з вас пакуль што не затрымлівалі, трымайцеся на волі. Только знакомых, да. Ну то і трымайцеся на волі. Дзякую вам за размову, працягваем ісці, дзякуй. Слухайте, бачым шмат людзей, пакуль мы тут загаварыліся, падышло шмат людзей з боку Нямігі. І працягваюць падыходзіць, так, но я б назвала гэта ўжо калонай. Беларусь, жыве! Беларусь! То бок спадзяемся яшчэ на марш. Добрый дзень, ці можна з вами паразмаўляць? Скажите, ласка, это Белсад. Вы сёння прыйшлі на марш справядлівасці. Магчыма, у уточненні да вас была нейкая несправядлівасць здзейсненая?
Нет, ко мне никаких несправедливостей не было осуществлено, но все равно надо поддержать тех, кто столкнулся с несправедливостью, кто столкнулся с несправедливостью властей, кому были применены пытки и так далее, кто был незаконно осужден. Это солидарность, мы должны быть вместе. Кого б ви все хотели складаць перад будынкам Верховнага суда фотаздымкі тых, каго варта падвесці пад трыбунал, так? Гэта хто адказны за усе гэтыя дзеянні, які адбываліся 9 жніўня на Крэсціна? Як па-вашаму, калі можете адказаць? В первую очередь, это вся верхушка власти, которая у нас в стране есть. Министр внутренних дел и лично президент нашей страны. Пока еще действующий. Надеемся, ненадолго. У нас, до речі, сёння Павел Латушка паведаміў пра тое, што 30 дыпламатаў будзе звольнены з сваіх пасадаў, бо выказалі сваё грамадзянскае меркаванне ў соцсетках. Як думаеце ўвогуле, што адбываецца ў гэтай сістэме, што адбываецца з чыноўнікамі, дыпламатамі, ці штосьці там варушыцца, вашее меркаванне? Я думаю, что те люди, у которых есть совесть, настоящие профессионалы своего дела, они больше не могут мириться с тем, что происходит в стране. И, высказав свою позицию, они попадают под репрессии. Вот и теряют свои места рабочие. Вот что происходит. А думаете, штосьці зварушыцца, то бок людзі пачынаюць ужо выказваць сваю думку больш адкрыта? Бо спадзяваліся таксама, што пойдуць забастоўкі, што, ў прынцыпе, забастоўкі пачнуцца і сярод там некаторых чыноўнікаў. Думаеце, гэта рэальна? Не знаю точно, но будем надеяться работать в этом направлении. Добре, дякую вам. Заставайцеся на волі. Дякую. А вось акурат вельмі прыгожая пара, так? Я боюся, Пара. Добре. Не пераблытаў, то адчуваю. Расскажите, калі ласка, адкуль у вас сцягі? Не можем сказать. Да. Не можем. У нас это тайна. Да. Боимся на ту компанию. Але дзесьці вы іх набылі, дзесьці кампанія спецыяльна робіць сцягі, так? Не знаю, ничего не скажу. Партизаны. Добре, расскажите, калі ласка, сёння марш за справядлівасць, так? Магчыма, успомніце нейкія выпадкі, может, у дачыненні да кагосьці з вас была нейкая несправядлівасць, затрыманне? Конечно, была. До белорусского народа была несправедливость. Вот за это мы идем. А вы народ, таму і да вас таксама. Что? А вы народ, таму і да вас таксама не... Абсолютно верно. Скажите, дзе працуеце? Тоже тайна. Ось вы якія. Добра. Можа, штосьці з вас яшчэ выцягну. Давайте паразмаўляем пра тое, што хто адказны у нас за гэтую несправядлівасць. Вось зноў жа людзі хацелі прынесці здымкі тых, каго трэба падвесці пад трыбунал. Вы лічыце, гэта хто мусіць быць? Кто ответственный за что? Несправедливость. Естественно, у нас все решает глава государства. Сейчас это так. Хотим, чтобы было по-другому. Як вы думаеце, што будзе справядліва ў дачыненні да Лукашэнкі, калі ён сыдзе з паста? Гэта мусіць быць суд? Ці вось, напрыклад, як ёсць такія меркаванні, што, в прынцыпе, няхай ужо сыходзіць, але каб даў спакой людзям і каб папросту ўжо сыдзе, а забяспечым яму бяспеку. Но мы отдаем себе отчет, что ничего не будет с Лукашенко, не будет никакого суда. Он всегда найдет себе место, если это будет ему нужно. Да, если он уйдет так, он не уйдет, мы это все знаем. Но если бы он ушел так, то это вариант. Любой вариант, который приведет к смене режима, вполне устроит народ. Какие у вас прогнозы, какие у вас надеи? Прогнозы на то, как будет развиваться ситуация? Ситуация будет развиваться тяжело, она так и будет развиваться, народ будет выходить потихонечку, но ситуация кардинальным образом не изменится. Я не верю, что это так произойдет. Ну, очень хотелось бы. Да. Мы здесь для того, чтобы высказать наше мнение. Колькі еще готовы протестовать? Что? Колькі готовы протестовать еще? А мы на позитиве. Сколько надо, столько будем. Добре, дякую за витримку. Дякую. Ми бачимо акурат, що прийшла колона від Нямігі. І невідомо ще пакуль, куди люди пойдуть.
але думаю, што менавіта наша здымачная каманда на гэтым моманце яднання Сказать что-нибудь? менавіта на гэтым моманце яднання колонн мы будем заканчивать наш стрим. З вами была Діяна Радкевич. Вельмі было быць тут разам з вами. Трымайцеся, трымаемся і мы. Дзякую вам за падтрымку, якую мы адчуваем кожны дзень і на вуліцах, і ў каментарах. Дзякуй. Вітаю спадарства. Мы працягваем нашу трансляцыю. Студыі для вас працуе Ярослаў Сцешык. І моя калега Юлія Лабанова. У Беларусі працягваецца марш справядлівасці. Людзі выйшлі на вуліцы сваіх гарадоў супраць дыктатуры, супраць міліцэйскай жорсткасці, супраць Александра Лукашэнкі і супраць палітычных рэпрэсіяў, якія не сканчаюцца, на жаль. Так, найбуйнейшае шэсце натуральна праходзяць у Менску, і сёння не абышлося без затрыманняў. Спачатку сілавікі спрабавалі разагнаць людзей на Нямізе, напрыгналі туды аўтазакі і Кропкава, выцягвалі людзей, забіралі ў аўтазакі. Пасля новай кропкай затрыманняў стаўся завод «Гарызонт», і таксама на плошчы ў гэтыя хвіліны на праспекце Незалежнасці, скрыжаванне з Казлова, там увогуле АМАП пачаў жорстка разганяць людзей і нават выкарыстаў сістэму «Рубеж». Ну, таксама затрыманні у адказ на шматлюдныя акцыі пратэсту сілавікі ўжылі фізічную сілу і спецсродкі і ў рэгіёнах. Напрыклад, у горадні гумавымі дручкамі білі людзей, жорстка затрымлівалі. Напрыклад, нам было вядома пра затрыманне доктара гістарычных навук Алеся Смаленчука, але ён, вядома, што яго ўжо выпусцілі да суда. А ў Магілёве былі затрыманыя нашы калегі Аліна Скрыбунова і Александр Сідарэўскі. Журналісты былі затрыманыя і іх утрымлівалі. Фактычна на пачатку акцыі так іх затрымалі, і цяпер з намі на сувязі знаходзіцца Аліна Скрыбунова, якая можа распавесці, што з імі адбылося. Аліна, прывітанне. Так, прывітанне. Сёння мы з маім калегам Александром Сідарэўскім прыйшлі у Магілёве на цэнтральную плошчу горада, каб асвятляць марш, які меў адбыцца. Нам ужо было вядома папярэдне, што да гэтага часу затрымалі некалькі чалавек, якія проста ішлі па горадзе. Мы, калі падыходзілі да месца, бачылі, што ў цэнтры вельмі шмат аўтобусаў з сілавікамі, таксама паўсюль стаяць супрацоўнікі ДАІ. Нават прыпынак ля гэтай плошчы, дзе ўсе звычайна збіраліся кожную нядзелю, быў закрыты на пэўны час, каб там не спыняўся грамадскі транспорт і не выходзілі проста людзі. І ў гэты час мы шукалі, дзе менавіта сёння збіраюцца грамадзяне ў Магілёве, каб выказаць сваё незадавальненне. І не маглі знайсці вельмі доўгі час, таму што на атрыуме, дзе кожную нядзелю людзі збіраліся, ніхто не збіраўся. Акцыю як такую мы на свае вочы не побачылі, то бок людзей са сцягамі ці з транспарантамі там не было. А вось затое да нас падышлі супрацоўнікі. Гэта былі амапаўцы, якія там дзяжурылі на плошчы ля атрыума, і адразу завялі ў свой бус. І яны нам сказалі, што трэба спраўдзіць нашу акрэдытацыю. Гэта адзінае, што яны назвалі ў якасці прычыны. Мы спыталі, ці мы затрыманы, ці што, ў якім статусе ўвогуле знаходзімся, каб яны прадставіліся, але нічога гэтага нам не было сказана і названа. Сказалі, все, у вас што патлумачаць у ленінскім раусе. Ну, і нас адразу павезлі у гэтым мікрааўтобусе за мапам у ленінскі раус. Туды мы прыбылі з тэхнікай, але тэхніку у нас ніхто не забіраў.
і адразу мы потрапілі ў такую актавую залю, дзе знаходзіліся іншыя затрыманыя. Як аказалася, гэта тыя самыя людзі, пра якіх паведамлялі, што яны былі затрыманыя проста ў скверы, дзе яны проста ішлі. Я запытаўся пра гэтыя абставіны іх затрымання, яны сказалі, што да іх падышлі, сказалі, куды вы ідёце, ці ўдзельнічалі вы раней у акцыях. Ну і карацей забраў мат іх і завёз у гэтую актовую залю. Усяго там разам з намі было, атрымліваецца, 7 чалавек. Одну дзяўчыну адразу адпусцілі, другую адпусцілі таксама пасля гутаркі. У прынцыпе, усе затрыманыя чакалі гутаркі з начальнікам, карацей, не запомніла ягонае прозвішча, значыць, ахову правапарадку, да, з гэтым чалавекам ён зусім не гутарыў. Ну і наколькі я разумею, што была гутарка з людзьмі вельмі кароткая. Браў удзел, не браў удзел. Вось, ну, нам што было прад'явіць, мы не разумелі, таму што нас затрымалі да пачатку акцыі. Яшчэ не было ніякіх пратэстоўцаў на вуліцы ў той час. И нам просто сказали, что у вас вот есть, максимум, правопорушение за то, что вы робите сюжет для Белсата. И опытали нас по артикулу 22.9, частка 2, это незаконный выраб продукции СМИ, за сюжет про суды над удзельнікамі мірных акцый пратэсту ў Магілёве. Вот, протокол по гэтаму не складалі, а далі позву нам з Сідарэўскім на заўтра ў гэтай ленінскай раўцы. Напэўна, будуць складаць протокол, ну, вось по гэтаму артыкулу 22.9. Ну, конечно, мне не спадабалася, як са мной размаўляў гэты начальнік аховы правапарадку, таму што ён быў настроены адназначна супраць журналістаў. Ён назваў мяне і майго калегу самазванцамі. Карацей, такое стаўленне непрыемна было знаходзіцца на гэтай размове. В прынцыпе, таму што бачна, што чалавек не паважае журналістаў. Аліна, вось калі шчыра, ці мелі ўвогуле падставы нейкія гэтыя працаўнікі АМАП у вас затрымліваць? Ці было ім за што зачапіцца? Можа, вы мелі на сабе нейкую незарэгістраваную сімволіку? Можа, вы выкрыквалі нейкія лозунгі? Увогуле... Ну, вот якраз мы прыйшлі на плошчу ля Атрыума у камізэйках, дзе было напісана прэса. Таксама у меня быў у руках мікрафон, а у аператора была ў руках відэакамера, ну, вялікая прафесійная відэакамера. І нас пачалі з гэтага бусіка за мапам спачатку здымаць на гэтую ручную іх камеру Panasonic. Я такая ўзрадвала, тому што супер, ёсць доказы таго, што мы тут стаім, ну, не са сцягамі, не там з транспарантамі, а мы стаім з прафесійным абсталяваннем і выконваем менавіта журналісцкую функцыю. Але пасля гэтага яны, вот, як нас здымалі на гэту камеру, выйшлі з бусу і забралі. Конечно, такой падставы, як спраўдзіць вашу акрэдытацыю, не існуе. Навошта ім спраўджваць маю акрэдытацыю, калі я, ну, просто стаю. Ну, увогуле, гэта, конечно, па-за межамі закона, з майго пункту гледжання, але вот у міліцыі яны запэўніваюць, што мы таксама парушальнікі, што яны маюць права. Ну, карацей, у нас там была такая размова, конечно, з гэтым начальнікам. Ён сказаў, што я не маю ніякага маральнага права казаць, што думаюць людзі. Аліна, скажы, калі ласка, вось ці можаш ты параўнаць стаўленне міліцыянтаў да людзей, да журналістаў, увогуле да ўдзельнікаў акцыі, да тых, хто выпадкова да іх трапіў? Ці можаш параўнаць, як сёння яны ставяцца да людзей і як гэта было раней, пачынаючы са жніўня, калі былі самыя масавыя пратэсты і самыя жорсткія разгоны гэтых пратэстаў? Ну, відавочна, што да міліцыі дайшло ўсё ж такі, што біць людзей, іх гэта проста ўжо па-за межамі разуму, не то што закону. І, конечно, зараз няма такіх жорсткіх затрыманняў, калі людзей у Магілёве і забіраюць, то гэта выглядае больш цывільна. Проста адзінае, што я магу сказаць, што гэта ў прынцыпе незаконна забіраць людзей з вуліцы на, ну, прыдуманай падставе. То бок без ніякіх законных падстав
да, вот молодые люди, компания утрох, и шли без символики, без стяга, без ничего. Их забрали, потому что, ну, просто так, да, нас, мы вышли, не отбывается никакой акции, мы стоим за всталеванием, нас забрали. Ну, конечно, это все незаконно, але, ну, той жорсткості, той дикості, яку вони проявляли раніше, то зараз її нема. Ось, в принципі, яны застаюцца ветлівымі, як яны, в прынцыпе, гэта робяць кожны дзень на сваёй працы. Да, ну і нічога, акрамя таго, што гэта все беспадстаўна і што гэта все ж таки застаецца палітычным пераследам, ну, іншага тут сказаць немагчыма. Дзякуй вялікі. Гэта была Аліна Скрабунова, наша журналістка, якая працуе ў Магілёве. На жаль, паўнавартасна паўдзельнічаць у якасці журналіста на пратэстах ёй не ўдалася, бо яе затрымалі яшчэ перад пачаткам акцыі. Так, Аліну Скрабунову і Александра Сідарэўскага адмыслова затрымалі і утрымлівалі ў Ленінскім раённым аддзеле ўнутраных справаў. Мы працягваем сачыць за тым, што адбываецца ў Беларусі і ў сталіцы, напрыклад, колонна пратэстоўцаў, калі дайшла да скрыжавання праспекту Незалежнасці з вуліцы Казлова, там былі сілавікі з вадамётамі, з сістэмай «Рубеж», і там так, акурат вось у гэтыя хвіліны мы бачым вуліцу Кісялёва ў Менску і вуліцу Богдановича, па якой таксама рушыла калона. Ужо ў гэтыя хвіліны адчыніліся станцыя метро Фрунзенская і Няміга. Мы ведаем таксама, што былі затрыманні каля плошчы Перамогі. Мала таго, што затрыманні на плошчы Перамогі, таксама сам абеліск, гэты вечны агонь, быў ачэплены нават вайскоўцамі і таксама адмысловымі агароджамі абстаўлены. Такое ўражанне, нібыта хацелі яны перадухіліць нейкія дзеянні, накіраваныя супраць абеліску, ахвярам Вялікай Айчыннай вайны, хаця ніякіх заявак на гэта не было. Людзі выйшлі пратэставаць супраць міліцэйскай жорсткасці, супраць садызму, які быў адносна затрыманых ужыты, супраць збіцця, гвалтавання і іншай дзікасці з боку, на жаль, міліцыі. Так, ну і сілавікі працягваюць ісці ад кінатэатра «Мір» у бок праспекту Незалежнасці. Людзі працягваюць ісці. Гэта мы, калі я не памыляюся, гэта быў толькі што раён Камароўскага рынку, а зараз на відэа мы бачым, як ішлі людзі каля гандлёвага цэнтру Няміга, вуліцы Няміга. Вось відэа з Менску, як вядома, што зараз глушыць мабільны інтэрнэт, улады працягвалі яго глушыць, таму натуральна і відэа прыходзіць са спазненнем, але мы можам пабачыць, прынамсі, дзесяткі тысячаў беларусаў у Менску выйшлі на вуліцы з бел-чырвона-белымі сцягамі супраць міліцэйскай жорсткасці і супраць дыктатуры Лукашэнкі. І вось акурат цяпер можам пабачыць гэтае супрацьстаянне, сілавікі, якія занялі праспект з вадамётамі, сістэмамі «Рубеж», і каб перашкодзіць натоўпу прайсці наперад. Прайсці ў бок плошчы Перамогі, наколькі я разумею. І зараз таксама паведамляюць, што на станцыі метро Кунцаўшчына ў Менску туды едзе АМАП, у тым ліку, каб затрымліваць нашых журналістаў. Было такое паведамленне. Але ладно, нашы журналісты все роўна працягнуць працу. Так, ну і затрыманні таксама на плошчы Змітрака Бядулі адбываюцца ў гэтыя хвіліны. Неспакойна на вуліцы Казлова. На вуліцы Казлова зламаўся вадамёт міліцэйскі, пад ім расцяклася вялікая памаранчавая лужына, і яго спрабуюць адрамантаваць. Вось такое паведамленне прыйшло з парталу Тутбай. А зараз з намі на сувязі, я спадзяюся, ёсць магчымасць звязацца з Галінай Абакунчык, якая цягам усяго дня назірала. Так, яна запісала адмысловы матэрыял. За тым, як адбываўся пратэст у Менску, і мы можам перадаць ёй слова.
Вітаю вас, шановні глядачі. Белсат працягвае працу на маршы справядлівасці ў Менску. Нагадаю, што сёння ён абвешчаны ў сталіцы і іншых гарадах Беларусі. І зараз вось гэта агромністая калонна людзей, яна рушыць з цэнтральнай часткі горада ў бок адміністрацыі прэзідэнта, як гэта ўжо было некалькі разоў. Але перад тым, як людзі сабраліся тут, я нагадаю, што ад рання сёння было вельмі моцнае супрацьстаянне. Проста калонны аўтазакаў, калоны аўтамабіляў міліцэйскіх, мікрааўтобусаў былі сагнаны ў цэнтр горада. Яны спрабавалі людзей затрымліваць, спрабавалі калоны рассекаць, але людзі з розных кропак горада ішлі сваімі калонамі і, як заўжды, як птушка Фенікс, вядомая, казачная, якая адраджалася з попелу, так і наш народ. Яны штонядзелі ручайкамі збіраюцца ў цэнтр гораду, незважаючы на гэты ціск і перашкоды, адраджаюцца гэтай калоны і неспыннай плынню ідуць выказаць сваю салідарнасць. Мы зараз падыдзем і паразмаўляем, што скажуць самі людзі, але гэтым разам пакуль што я нагадаю, пакуль мы дойдзем да калоны. Чаму марш салідарнасці? Улады не хочуць прызнаваць тое, што было ўчынена гэтыя дні, што людзі былі збітыя, зняволеныя, што гэта працягваецца літаральна учора. На жаночым маршы былі затрыманыя 360 асобаў. І тым не менш людзям прапаноўваюць перагарнуць старонку, прапаноўваюць гэтага не заўважаць, і нібыта нічога падобнага не адбываецца. І таму людзі выйшлі на вуліцу сказаць свой пратэст, сказаць сваю нязгоду. Зрэшты, мы самі зараз, няхай людзі самі скажуць, мы папытаем іхняе меркаванне. Добрый дзень. Ваше меркаванне адносна тэмы сённяшняга маршу. Ведаеце марш, так? І чаму прысвечаны? Ну, зразумела. У нас есть цель, ну вы ее все знаете, правдивые выборы, освобождение заключенных из заключения. Дякую вам, дякую вялікі. Ідзем далей, добрый дзень. Калі ласка, вам слово. Скажите, что вы скажете про сэнс маршу, про яго змест, про патрэбу такую выказаць? Што? Люди протестуюць супраць фальсіфікацыі выбараў, супраць рэпрэсіяў, супраць катаванняў і за вызваленне палітычных зняволеных. Што вы думаеце про тое, што сёння у нас ёсць палітычныя зняволеныя, прычым не ў малой колькасці? Ну, я лічу, што Лукашенко побудовал аўтарытарную краіну, которая скатывается уже ў бок хунты, которая трымаецца толькі на моцы силовиков. И он старается посадить усіх людей, которые для яго ствараюць небяспеку ў палітычным плане, которые займаюцца актыўна грамадскай дзейнасцю. Але я упэўнены, што у яго не атрымаецца пабудаваць тут паліцейскую дзяржаву, і ў выніку правы чалавека і нашай свабоды будуць забяспечаныя. Дзякую вам вялікі. Тое, што як супрацьстаяць улады сваімі сіламі вот этой вот грамадскай грамадству, грамадскай думцы, мы сёння бачылі раніцай. Маладыя людзі, добрый дзень. Дазволіце вам пытанне. Скажыце, ласка, як вы ўвогуле сёння сюды патрапілі? Ці былі вы ў цэнтры горада, ці бачылі, што там было, як это адбывалася? Я за кефиром пошел, вот иду, тут мероприятие такое, мне нравится все, да. Падабаецца, дарэчы? Да, все, решил, что кефира потом куплю. Дякую вам, зразумела. А скажите, калі ласка, вы таксама па кефір ці не? Ну, можно сказать и так. Скажите, а что думаете вот про эту колонну? Сегодня 41-й день, так? 41-й день протестов. Что это означает, как вы думаете? Ну, для меня значит, что я дома сидеть не могу, то есть. Чему? Ну как, не знаю. Что означает протест людей, які трывае так доўга? Ці означает это, что люди сапраўды прагнуць чагосьці? Ну, конечно. Ну, то есть я могу только за себя сказать. Конечно, да. Не могу, за себя могу сказать, что вот, то есть, конечно, страшно, конечно, там, я не знаю, получится, не получится, но просто, ну, вот, не могу дома сидеть. Ну, вот, как-то так. Вот, Дякую вам. Дякую вам, дякую. Далей бачым маладыя людзі. Добрый дзень. Малады чалавек, чырвона-белым сцягам. Вам пытанне, як вы сюды потрапілі на гэты марш? Ці былі ў цэнтры гораду, ці бачылі, што там было? Да, довольно сложно было добраться возле Куба Колоса. Я не знаю, я не видел, мне показалось, там были бусы, они уезжали, когда я подходил. Очень много автозаков в районе
площади Победы, ну и потом Немига, ну и мы как-то собрались, и это классно. Что думаете про те автозаки, про те автобусы, які тут роз'їжджали? Для чого це все Абсолютно робиться? негативно отношусь к этому. Мы не враги, вот они враги народа. Если мы для них враги государства, то они враги народа самые настоящие. Вот все, что я думаю про них. Дякую вам велике, дякую. Нет, это Белсат, телеканал Белсат. Да, дякую велике. Дякую вам, дякую. Люди скандують «Уходи», люди скандують, як завжди, несуть лозунги, несуть стяги, несуть транспаранти, вітають людей, які зараз з балкону, ми зараз покажемо, зараз з балкону, люди відочно, що це білизна, червоно-біла складена. Видать, що Ми, яких не можуть вийти на двори, тому підтримують, як можуть. Це цимусно, це фікусно. Дякую, дякую. Скажіть, коли ласка, ви вийшли сьогодні, чому? Ви перший раз вийшли, не перший, чому ви вийшли? Мы не первые, мы начали ходить с 9 числа, сразу же после выборов, ну, как Мы только... выходим за свободу выбора, за свободу слова, за свободу мысли, в конце концов. Почему не можем мыслить так, как мы хотим? Почему за это нас сажают? Что думаете про то, что люди затримливаются на таких акциях, и причем не в малой колькости? Вот именно то же самое. Почему мы не можем мыслить по-другому? Почему не можем ходить, гулять? Почему не можем это оговаривать в любом случае? Это несправедливо. Почему? Человек уже не боится. Мы идем за свою свободу, мы идем дальше и все. Но назад уже нет пути. Нам здесь жить, мы молодые. Нам здесь жить, и мы будем делать это все. Дякую вам велике, дякую. Далей, бачимо молоді дівчата. Добрий день, дівчата. Не інакше ви були на жіночому марші, вельми пригожі. Так. Були на жіночому марші? Так. Що скажете? Скільки вчора було людей затримано? Не вчера я была 3 недели назад, к сожалению. Ну, тим не менш. Вот шмат було затримано. Що думаєте про це, що скажете? Плохо. Вельми дрэнна. Не повинна. Я лічу, що АМАП повинна нас боронить. Вони повинні боронити женщин. Да, вони повинні нас заховувати від злочинців. На сьогоднішній момент вони самі злочинці. Чому ви прийшли, скажіть? От вчора затримували шмат людей, ви все одно сьогодні прийшли, не збоялися, да? Чому? Потому что мы хотим быть вместе со своим народом. Мы хотим видеть эти счастливые глаза, улыбки, молодежь, которая... Чего она желает? А чего? Я не хочу больше бояться. Я не хочу больше бояться. Вельми страшно. Дякую. От этого хаосу. Дякую вам велике, дякую. Бачимо, вельми шмат людей йде молодих. Вельми шмат молодих, але йдуть люди різні. Давайте з вами порозмовляємо. Добрий день. Напевно, сім'я, правда? Так. Ну, молодежь каже так, ми молоді, нам жити не змагаємося, а ви? Ну, пробачте, так само люди молоді, так само ще жити і жити, да? Але, тим не менш, старіше, правильно? Ну, старейшие. Ви за що? Ви за що змагаєтесь? Я за своих детей. Так. То, що відбувається у нашій країні, це не норма. По любим, ну, і по-чоловічому, і по закону, ну, треба щось зміняти. Як би ви хотіли, щоб змінялося? Що б ви зробили зараз, щоб змінялося? Ну, коли по-доброму так, от як вирішити питання? Уже не ведаю, як по-доброму, уже не ведаю. А як би хотіли, якого б хотіли ви розв'язання, якого б хотіли? Як у нормальних людей. Поробив і пішов. Дякую вам. Дякую вам. Так само, бачимо ще так само пара. Добрий день. Ці ви знайомі, ці ви сім'я, не так і... Тим більше. Ви скажіть, ваша сім'я. Що думаєте про цю молодіж, яка сюди прийшла? Що думаєте про старіших людей, які, може, не прийшли? Нам треба стояти на коленях перед гэтою молоддю і просити, і дякувати за смілость і рашучість, розумієте? Ми вийшли до того, як... Надоело жить в рабстве 25 годов. И у меня. Хочется перемен. Хочется, щоб діти і внуки наші жили в свободній, демократичній країні. Ось чого хочеться. Жили, як усі нормальні люди. Свободно могли розмовляти, не боючися нічого.
Скажите, калі ласка, што вы думаеце, наколькі гэта магчыма сёння? Ну, тут на маршы зараз тысячы людзей, але не мільёны. Але нас шмат, і нас мільйони. І навіть ті, які зараз у вокнах, я розумію. Не ўсе выходзяць, але падтрымліваюць большинство. Але падтрымліваюць мільёны. І ми віримо, што мы пераможам. Дякую вялікі, дякую. Бачила я маладых людзей, якія спрабавалі што-то казаць. Добрый дзень, маладыя людзі. Мне здаецца, вы штосьці хацелі сказаць, правильно? Мы прывітанне. Вітаю. Каб не білі людзей, магчыма, выходзіла б значна больш. То бок вы лічыце, што страх не дае людзям ісці, да? Так. А што думаеце пра тое, што пасяляюць такі страх? Вот это... Не пачула. Што вы думаеце пра тое, што людзі баяцца, што людзей затрымліваюць, што людзі былі збіты? Што пра гэта думаеце? Гэта неверагодная ліхасць. Больш нічога не магу адказаць, бо страшна. Дякую вам. Мужчынам пытанне. Вы што скажаце? Вот чулі нашу гаворку. Што вы думаеце пра тое, што адбываецца ў краіне сёння? Я думаю, что люди хотят свободы, чтобы не били людей и дали свободно выражать свое мнение. И, конечно, прежде всего, чтобы ушел человек, который законно удерживает власть 26 лет. Як ви лічыце, вот, так само, вот тут я бачу, што мужчына ідзе побач, скажыце, што вы скажаце, як бы вы, ну вот, звярнуліся да тых жа ўладаў, што б зараз лепш было за ўсё зрабіць, як бы зараз развязаць сітуацыю? Развязать? Должен уйти один человек всего лишь. Он уйдет и это рассыпется. Здесь построено все на одного человека. Вертикаль эта вся, она рухнет после ухода Лукашенко. Ну, он сам не збираецца заходзіць. А як вам падаецца, вот, што думаеце пра людзей, вот, пра людскія пратэсты, намаганні, Люди будут ходить до последнего, ну, не последнего, то бишь народ уже не остановить. Это невозможно обратно как-то, вернуть ранейшы стан, да? Да. Дякую вам, дякую. О, зараз запытаемся у маладых людзей. Добрый день. Скажите, калі ласка, ці вы раней некалі ходили на такие подобные политические акции, ці не, а ці перший раз? Ну, каждое воскресенье выходим. Нет, ну в этом году первый раз. Первый раз. Скажите, что вы думаете, что вы про это думаете? Калі вы раней ввогуле не удзельнічалі, то чему удзельнічаецца зараз? Что думаете про такие вот акции? Я думаю, что наконец-то появилась поддержка от всех слоев населения. Мы долго этого ждали, сколько уже можно терпеть, действительно, но нам очень страшно. Но кто, если не мы? А лишь вы пошли, хоть и страшно было. Кто, если не мы? Дякую. Скажите, калі ласка, ваши, вот я б хотела ваше меркаванне, скажите, калі ласка, ваше стаўленне да грамадства і да ўладаў пасля выбару змяніліся ці не? Калі змяніліся, то як? Ну, я стал, наверное, более активно участвовать в политической и общественной жизни. То, что раньше меня не особо интересовало, проведение выборов и политическая жизнь в Беларуси. Сейчас я стал этим больше интересоваться и как-то активнее участвовать, поскольку стало абсолютно очевидно, что мнение избирателей, мнение большинства абсолютно не интересует текущей власти. И какая бы власть ни была, хорошая, плохая, справедливая, несправедливая, она должна в любом случае учитывать мнение большинства, потому что это есть общественный договор. Власть избирается большинством, и большинство подчиняется требованиям, которые устанавливаются для всего общества, и меньшинство в том числе. Сейчас этого договора общественного я не вижу. То есть меньшинство начинает управлять и подавлять большинство. Это неправильно на самом деле. Дякую великі, дякую. Молодой человек, дозвольте вам питання. Скажите, будь ласка, у гэтай ситуации мы только что размаўлялі, что меньшасць уладна не чуе большасць народную грамадскую. Ці ёсць спадзяванне, што пачуе? Як трэба, каб яна пачула? Што трэба зрабіць для гэта? Ці як? Ці магчыма дамагчыся вот некае там паразуменне, што ли? Ну, гэта цяжкае пытанне насамрэч. Ну, безумоўна, я думаю, што гэта будзе вельмі цяжка дамагчыся. Яны сапраўды не чуюць і нават, ну... Ну, а тады сэнс тут ісці? Вот вы ж ідзеце, дзеля чаго, з якой мэты, які сэнс? Сэнс, безумоўна, ёсць. Мы показываем тое, што мы будзем заўсёды выходзіць. Мы будзем выходзіць, пакуль яны не пачуюць. І, конечно, у гэтым ёсць сэнс. Калі
Калі гэта ўсё, гэта ж не за один дзень все такое Адбываецца, такія зрухі, да? безумоўна. Там пачынаючы з 2006 года людзі выходзілі, і было не так шмат людзей, але все роўна выходзілі. Зараз мы бачым, што адбываецца. Конечно, у гэтым ёсць сэнс. І будзе гэта все працягвацца. Дякую вялікі, дякую. Маладыя людзі, добрый дзень. Дазвольце пытанне, а Белсат? У эфір Белсат хацела запытацца у вас, ці верыце вы у вынік вот таких маршаў? Сёння я уже збілася з ліку. Знаю, што толькі 41-й дзень. Які марш, не магу сказаць, але кожную нядзелю адбываецца, да? Да. Ці вы ў іх удзельнічалі? Ці вы бачыце сэнс у іх? Вы спросили изначально, во что я верю. Я верю, что закончится все нашей победой. Вот. Многие говорят, что марши уменьшаются, хотя, сами видите, навряд ли они уменьшились. Просто люди сейчас собираются с разных мест, и поэтому кажется, что мало, когда в итоге приходит много людей. Вот. И я верю, что все закончится хорошо. Дякую вам, дякую. О, бачым, дзяўчына несе плакат. Добрый дзень. Можа, дазволіце вам пытанне, да? Што азначае ваш флаг? Які ён, чырвона-зялёны ці бел-чырвона-белы? Бело-червоно-белый. О, цяпер дакладна ўжо бел-чырвона-белы. Скажите, ласка, чаму ён вам важны зараз? Менавіта бел-чырвона-белы. Потому что это наша история. И на самом деле это важно, относиться к истории и не быть манкуртами. Помнить о том, кто наши предки, помнить нашу историю и уважать ее, в первую очередь уважать. Ці верыце вы тое, што гэты сцяг стане некалі дзяржаўным, так же, як і пагоня, які быў? Станет. Да. Верыце? Верю, да. Дзякую вам вялікі, дзякую. Сапраўды, бел-чырвона-белы сцяг у час гэтай пратэсны ён стаў проста такім, сапраўды сцягам пераменаў. Гэта зрэшты папытаем маладых людзей, што яны пра гэта скажуць. Добрый дзень, вы скажыце пра бел-чырвона-белы сцяг. Чаму вы зараз ім агорнутыя? Таму што гэта наша гісторыя, якую мы павінны паважаць, памятаць і ніколі не забываць. Ці хацелі б яго бачыць дзяржаўным сімвалам? Абавязкова. Верыце ў гэта? Спадзяюся. А скажыце, ласка, беларуская мова, ці хацелі беларускай мову мець дзяржаўнай мовай? Ці каб яна была больш пашырана, як сёння яна ёсць? Ці верыце ў тое? Хацелася б, канешне, але не ведаю, як гэта будзе, таму што шмат людзей ўсё ж такі прывыклі ўжо к рускай мове. Добра, а ці верыце ў вынік пратэстаў, што гэта скончыцца тым, чаго людзі хочуць? Чаго людзі хочуць, дарэчы? Ну, конечно, верым. Нас бы тут сёння не было, калі б мы не верылі. Добра, а чаго хацелі дамагчыся ўсё ж такі? Ну, па-першае, новых выбараў, каб вярнулі нам нашыя галасы, змяніць уладу ў краіне. І жыць шчасліва, так? І жыць шчасліва. Дзякую вам вялікі, дзякую. Ну вот такое меркаванне. Я нагадаю яшчэ раз нашым гледачам, што зараз мы рухаемся вуліцамі Менску. Пакуль мы размаўлялі, мы звярнулі з праспекта Пераможцаў. Нават не магу сказаць, якая гэта вуліца, як па праўдзе. Не было магчымасці нават паглядзець. Але мы звярнулі з галоўнага праспекта каля стэлы на левую вуліцу. І верагодна, што там вуліца Цеміразава, якая далей будзе выходзіць у бок прэзідэнцкага палаца, і там далей зноў жа Дразды, дзе завершыўся мінулы марш, мінулую нядзелю. Тысячы людзей прыйшлі сёння на марш справядлівасці, так як гэта і бывае, і бывала і ў іншыя дні. Мы будзем таксама сачыць за хадою падзей, а на гэтую хвіліну я, Галіна Бакунчык, з вамі развітваюся. Дзякуй за ўвагу. Ну што ж, спадарства, вось гэтак адбываліся пратэсты яшчэ на самом пачатку, калі не было такіх моцных разгонаў. Наша калега Галіна Бакунчык сачыла за гэтай падзеяй, нават паразмаўляла з людзьмі, даведалася іх думкі, ўражанні наконт пратэстаў і будучыні Беларусі. Ну а ў гэтыя хвіліны ў Менску вялікія разгоны ля 23-й гімназіі сталічнай беларускамоўнай. Там прыехаў таксама
міліцэйскія мікрааўтобусы і пачалі разганяць людзей. Такім чынам вялікі марш падзяліўся на больш дробныя калоны, некаторыя з іх рушылі далей да акадэміі навук. Зараз на відэа мы бачым брутальнае затрыманне раварыста каля плошчы Перамогі. Чалавека затрымалі, который ехаў на ровары. Так, спадарства, таксама ля плошчы з метрака Бядулі адбываліся літаральна паўгадзіны таму затрыманне на вуліцы Смалячкова. Па звесткам сведак нават са зброяй у бронекамізэльках былі людзі, якія затрымлівалі грамадзянаў. Таксама... Вось у такой атмасферы, так, апошні час адбываецца пратэст, амаль увесь цэнтр, амаль увесь Менск, асноўныя кропкі перакрыты, заблакаваныя. Агулам у Менску, паводле сведчанняў відавочцаў, затрымана больш за 70 чалавек. Праваабаронцы маюць спіс больш за 30 затрыманых. 33 у Менску, так. І ў рэгіёнах 41 чалавек. Гэта пакуль дадзеныя звесткі праваабарончыя цэнтру. Вясна, натуральна, што ўвесь час яны аднаўляюць гэтыя спісы, калі для іх трапляе інфармацыя з імем і прозвішчам чалавека, які быў затрыманы. І зараз з намі на сувязі з Менску наш калега Станіслаў Івашкевіч, які ад самага пачатку назіраў, як праходзіць марш справядлівасці, марш супраць міліцэйскіх рэпрэсіяў. Стась, ці ты мяне чуеш? Распавядзі, калі ласка, дзе ты зараз знаходзішся і што адбываецца навокал? Так, чую добра. Значит, я знаходжуся зараз на вуліцы Кубаколаса, дзе, в прынцыпе, закончыўся марш. Закончыўся ён тым, што ад Якубаколаса люди повернули на проспект на площади Перамоги, там стоял заслон, значит, они постояли там, а тем часом уже эта велизарная колонна, якая пришла, імкліва рассмоктувалась, потому что видовочно з людей никто не хотел заставаться опошними на разгон. Потом на традыцыйных апулікі адбываецца, калі бальшыня уже разыходзіцца. Вот. Люди постояли люди смоктались в метро, разошлись по улицах, тут заставалась колонна в 10 человек. Вот, до речі, зараз на Зірає протягивают разъезжаться силовики, едут грузовики МАЗы с людьми, там сидят внутри космонавты со щитами. Вот, долгая колонна едет таких зеленых грузовиков с надписом «Люди». Потім автобуси з амаповцями і хутка допомога, ось, і це з колючим дротом, з причепом, де колючий дрот. Ехала міліцейська машина, короче, всі ці заслони вже так само починають розсмоктуватися. Потім, коли люди вже, які уперлися, ідучи в бок площі Перемоги, уперлися в цей заслон і простояли там недзе с хвилин 20, пошли доходить, то коли они дошли до Кубаколаса, вслед самым опошним выбегли несколько десятков тихаров. Значит, подается, я не хотел заважить, на скопили некое цене, потом одразу они отошли назад, ну и люди еще тягом полгодины, в принципе, уже разошлись. Ну, а гулом, короче, покуль это все отбывалось на площади Кубаколаса таки, люди посідали, значить, кричали, співали, відпочивали після довгої ходи. Ну і, в принципі, з того, що жорсткого хапуна не було, з того, що я бачив, то переважна більшість людей адмініструвався, стоявши тут, наприклад, на площі Кубаколаса, вже розійшлися. Я бачив, як на площі Кубаколаса на припинку жінчині, загорнутої в біло-червоно-білий стяг, стала дренно, подобно, что, млосно, между сердцем, да, я подъезжала, худкая допомога, и, значит, ее оглядала. Вот, ну, и, да, зараз уже, по великим рахунку, незвикло шматлюдная для такого часу площа Кубаколаса, проспект вздовж площі Кубаколаса, але обидва боки вже розійшлися. Стася, была такая информация, что каля ЦУМу уключили у гучную сувязь паведамлення про то, что
грамадзяне, разыдзіцеся, калі ласка, іначай мы будзем прымяняць спецсродкі. Ці ты чуў штосьці такое, ці быў сведкам гэтай сітуацыі? Так, каля той загароджы, дзе была каля рэзідэнцыі Лукашэнкі, дзе стаяў заслон. Калі колона сышла, павернула у бок Кальварыйскай і заставаліся яшчэ вялікія групы людзей, просто якія хадзілі туды-сюды, это уже не была арганізаваная колона, то два аўтазакі выехалі і уключили водомёты, але не на самих людей, а хутчэй у бок людей. І потым зноў жа выбеглі адтуль сілавікі ў цывільным і затрымалі некалькі чалавек, у тым ліку нашага аператара Дзяніса Баршча, які зараз мы не ведаем, дзе ён знаходзіцца, у якім раўсе яго затрымалі, ён здымаў документальное кино для Белсату про спадарню Ніну Багінскую. Вот они были разом. Багінскую не взяли, журналистку, какая была, так само не взяли, а Дениса скрутили и некуда отвезли. Скажи, калі ласка, вось гэтыя людзі ў цывільнай вопратцы, яны мелі пры сабе зброю, ты бачыў зброю ці гумавыя дубінкі? Я не бачу, мели гумовые палки некоторые так, але в тишині своей тяжко сказать, тому что гэтыя хапуны отбывали, заканчивались, когда я подходил на близкую дистанцию, уже не злочно заканчивались. Мы бачили вось толькі што літаральна, мы бачили відэа, у тым ліку, як людзей затрымліваюць невядомыя людзі у цывільнай вопратцы, у масках, у бронекамізэльках, з баявой зброяй, з гумавымі дубінкамі. Вось гэта відэа, якое даслалі людзі, проста мясцовыя жыхары здымалі са сваіх балконаў, з вокнаў тое, што адбываецца. Вось проста зараз на вашых экранах, шаноўныя гледачы, можна заўважыць. Ну, раней, мінулыя разы гэта было вядома, што гэта працаўнікі так званага губазіку, галоўнага ўпраўлення барацьбы з арганізаванай злачыннасцю і карупцыяй. Вось, ці было, можа хтосьці з гэтых сілавікоў нешта крычаў, ці чуў ты нейкія выказванні з іх боку, штосьці яны казалі людзям ці журналістам? Гэта я асабіста не бачыў, тому што я, атрымліваецца, пасля таго разгону ля сцэлы далучыўся да агульнай калоны, а сярод людзей ішлі размовы, што адсякаюць групы людзей, якія сыходзяць з маршруту асноўнай калоны і там іх затрымліваюць. І таму, ідучы сярод асноўнай калоны, в прынцыпе, ніякіх разгонаў, ніякіх сілавікоў не было бачна, в прынцыпе, мне. І людзям, якія ішлі ў асноўнай калоне. Таму ахапалі акурат, наколькі я чуў на працягу ўсёй акцыі перыядычна, хапалі тых людзей, якія кубкамі доходзілі ў бакі. Ну, але я іх не бачу. А куды разышліся людзі? Вось плошча Куба-Коласа, метро яшчэ не працуе, паводле інфармацыі, якую мы маем. Ці калона рушыла наперад да Акадэміі навук далей, ці проста кудысьці ў двары разышлася? Рушыла ўжо не калона, а просто, густая маса людзей разышлася просто ва ўсе бакі, апрача плошчы Перамогі, там, дзе стаяў заслон. Уже от таковой колонны по проезжей части с лозунгами они не шли, то бок люди просто разошлись во все боки. Дякую, Стась, з нами Комаровки и так, у бок Академії наук так само. Стась, беражы сябе, калі ласка, спадзяюся, можа яшчэ атрымаецца нам злучыцца. Будь на сувязі. З нами на сувязі з Менску быў Станіслав Івашкевіч, які назіраў уласна ўвесь марш справядлівасці, марш супраць міліцэйскай жорсткасці і дыктатуры Лукашэнкі. Стась быў яшчэ на вуліцы Няміга і потым назіраў усё, як адбывалася. Цяпер ён быў на плошчы Якуба Коласа ў Менску, дзе таксама у гэтых ваколіцах плошчы Якуба Коласа, плошчы Перамогі адбываліся
жорсткія затрыманні спадарства. Па некаторай інфармацыі мітынг у Берасці таксама ўжо пачаў сканчвацца, людзі разыходзяцца па дамам, там таксама было супрацьстаянне такое вялікае з міліцыяй, з сілавікамі сёння. Вось акурат у гэтыя хвіліны вы можаце бачыць на сваіх экранах, як там праходзіла шэсце. Як бачым, мірна праходзіла, людзі ішлі. Берасцейцы ўвогуле ўжо некалькі гадоў кожную нядзелю збіраліся на мірную акцыю пратэсту і пратэставалі яны перадусім супраць акумулятарнага завода, які пабудаваны вельмі блізка ад горада і які пабудаваны з парушэннямі, пагражае выкідамі шкодных рэчываў у паветра, у зямлю, у ваду. І вось яны кожную нядзелю збіраліся, пратэставалі, іх разганялі, затрымоўвалі. Супраць аднаго з берасцейцаў распачалі крымінальную справу пра абарот боепрыпасаў і выбуховых рэчываў, якая нічым не скончылася, таму што была відавочна не адпавядала ўсім нормам следства, скажем так. І вось берасцейцы працягваюць выходзіць цяпер адкрыта пад чырвона-белымі сцягамі супраць таго, што робіць улада, і не толькі ў сувязі з акумулятарным заводам, але і ў сувязі з міліцэйскімі рэпрэсіямі. Міліцэйскімі рэпрэсіямі і несправядлівымі, несумленнымі вынікамі выбараў прэзідэнцкіх. Так, як бачым, абсалютна мірна шла гэтая калона, але ў пэўны момант людзей пачалі хапаць без разбору. І нават быў інцыдэнт, калі міліцыя стрэліла ў паветра, гэтак зрабіла такі папярэдні стрэл. А зараз мы маем новае відэа з Менску, дзе працягваюцца затрыманні. Калі я не памыляюся, гэта людзі ідуць па вуліцы Казлова, каля кінатэатру «Мір», ідуць з боку. Так, вось бачым, што людзі бягуць таму, што іх пераследуюць сілавікі. Так, гэта праспект Незалежнасці, так, акурат в аколіцы плошчы Перамогі. Працягваюцца там затрыманні зараз на гэты момант. Сёння ў Берасці міліцыянты ўжылі зброю, стралялі ў паветра, каб папярэджвальны такі стрэл зрабілі. Назвалі гэта папярэджвальным стрэлам. Каб разагнаць людзей, каб працягваць праводзіць затрыманні. Таксама мы бачылі на відэа, як людзі ў цывільнай вопратцы. Люди у цивиль, ты хотел сказать про затрыманне, а я хотела сказать, что пратэстоўцы хотели, у нейкім сэнсе перашкодзіць гэтым затрыманням, і яны абступалі, спрабуючы не дапусціць таго, каб людзей вычапілі з натоўпу і завялі ў аўтазак. Рабілі гэта вельмі брутальна. Вось мы бачым, як это все адбывалася, і як паведамляюць нашы гледачы падчас сённяшняга шэсця ў Берасці, вось гэтыя сілавікі са сваіх таніраваных бусаў крычалі людзям: не даводзьце да граху. Хаця вось зараз мы бачым, як яны будуць ужываць слезатечны газ супраць мірных пратэстоўцаў, проста падыходзяць, пырскаюць у вочы людзям, якія нічога не робяць незаконнага, пырскаюць у вочы, выхопліваюць, заламваюць рукі, цягнуць па зямлі, ужываюць фізічную сілу. Вось гэтыя людзі у вопратцы ОМОНа, у форме ОМОНа. Вы бачыце самі, як гэта адбываецца, брутальнае затрыманне берасцейцаў. Так, людзі сталі ў шчэпку, каб іх складаней было раз'яднаць і па адным вычапіць, затрымаць, но, як бачым, ужывалі спецсродкі, ужывалі слезатечны газ, прыскалі ў вочы. І гумавыя дубінкі таксама мы бачылі, як у Берасці все гэта адбывалася. Людзей проста білі і валаклі па асфальце. Вось такое відэа атрымліваем і мы у наш тэлеграм-бот на Белсаце, таксама і іншыя медыі і тэлеграм-каналы. Гледачы дасылаюць проста тое, што бачаць. Паведамленні. І, дарэчы, спрабавалі тэлефанаваць. На жаль, хочу паведаміць, што мы не адбіраем тэлефонныя званкі. Мы можам адзінае, што прачытаць вашыя СМС-паведамленні. Пішыце
По-русски так само. Дорогой Белсат, пишу вам из Токио. Смотрю почти каждый день вас. Спасибо за объективную картину, за возможность знать о родной стране и даже находясь в почти 10 тысячах километрах от нее. Спасибо за то, что вы работаете и подаете информацию, делаете стримы, когда в любой момент вас могут задержать. Вельмі цешыць, што вы сапраўды спадарства, па-першае, нас глядзіце, па-другое, ацэньваеце, якіх высілкаў нашим корэспандэнтам, якія знаходзяцца цяпер у Беларусі на месцах, складана выконваюць сваю справу, часамі іх затрымліваюць, часамі яны таксама атрымліваюць і штрафы, і адміністратыўныя арышты, але нягледзячы на гэта, галоўная задача ўсё ж такі для них з'яўляецца данесці праўдзівую інфармацыю да вас, нашых гледачоў. Я яшчэ дадам наконт беларусаў у Токіо, у Японіі. Нашыя суайчыннікі ў такой далёкай краіне вельмі моцна перажываюць за тое, што адбываецца ў Беларусі. Таксама яны спрабавалі падтрымаць незалежных кандыдатаў, апазіцыйных кандыдатаў, Святлану Ціхановскую перадусім, спрабавалі наладзіць галасаванне, але іх амбасадар Беларусі ў Токіо пазбавіў наших грамадзянаў, якія жывуць у Японіі, пазбавіў іх права галасаваць. То бок там выбары проста не адбыліся, яны выходзілі на пратэсты. Белсат таксама па меры магчымасцяў асвятляў гэтыя пратэсты. Людзі выходзяць на пратэсты і адзіночна, і разам. Вось зараз мы бачым затрыманні ў Менску. Гэта затрыманні, як мы бачым, непадалёк ад плошчы Якуба Коласу. Так, ад Суму недалёк. Людзі ў форме ОМОНу з гумовымі дубінкамі затрымліваюць удзельнікаў пратэстаў. Прычым хапаюць усіх без разбору. Бачна, што і мужчыны, і дзяўчат хапалі, вось проста валакуць па зямлі ў мікрааўтобусы, у сінія бусы, сумна вядомыя. Дзейнічаюць па-ранейшаму, гэтак жа брутальна, з маскамі на тварах. Заламваюць рукі, ужываюць гумовыя дубінкі там, дзе людзі спрабуюць супраціўляцца, не зважаюць абсалютна нават на камізэлькі з надпісам «Прэса», затрымліваюць і журналістаў, і затрымліваюць людзей, якія проста ідуць да сябе дадому і ні ў чым не ўдзельнічаюць. Вось гэта такая адметнасць, што сёлетніх пратэстаў і сёлетніх разгонаў пратэстаў, што міліцыянты зусім не звяртаюць увагу, хто куды ідзе, хто дзе жыве, перакрываюць вуліцы, затрымліваюць тых, хто трапляе пад руку. Спадарства, наконт пратэстаў адзіночных, пра якія мы размаўлялі, я бы хацеў распавесці такую гісторыю. Анатоль Концуб, чалец Саюза мастакоў Беларусі, ён мастак, кераміст, які вядомы далёка за межамі нашай краіны. Ён у Бабруйску прайшоў маршам у знак пратэсту і не пабаяўся выказаць свое гледжанне на тое, што адбываецца, на тое, што робяць улады. И, коли ласка, давайте его послушаем. Всему миру уже известно, почему мы выходим. Мы выходим за справедливые выборы. Мы выходим за то, чтобы наша страна стала цивилизованной страной, чтобы мы не были каким-то, в общем-то, посмешищем у мира, когда по телевизору нам постоянно врут, когда выборы нам как хотят, так и подтасовывают результаты, когда людей несогласных можно задерживать, можно избивать, можно калечить. Вот. Я человек культуры, я художник по профессии, я всю жизнь занимаюсь культурой, и мне это предельно неприятно смотреть, предельно неприятно жить в этой среде. Поэтому я за то, чтобы наша страна была, любимая наша страна, наша Беларусь, была красивой, цивилизованной, чтобы мы могли гордиться своей страной. Я очень много по миру поездил, я езжу по симпозиумам, по пленэрам, Франция, Бельгия, Словакия, Сербия, Китай и так далее, и так далее, и так далее. И очень часто стыдно быть белорусом. И вот теперь за этот месяц-два уже мне не стыдно, что мы белорусы. Горды за свой народ, что мы можем сказать «нет» этим узурпаторам, этим наглецам, этим лгунам. Спадарства, гэта было меркаванне Анатолія Концуба, сусветна вядомага мастака і кераміста з Беларусі, які выйшаў у Бабруйску ў знак пратэсту.
У Менску працягваюцца затрымання ля клубу НЛО на вуліцы Коласа, затрымліваюць людзей і нават раварыстаў разам з роварамі. На плошчы Куба Коласа ўжо, як наш карэспандэнт паведаміў, адносна спакойна, людзі адтуль разышліся і таксама мабільны інтэрнэт пакрысе вяртаецца. А вось гэта праспект Незалежнасці ў раёне ЦУМу, тут мы бачым, вось такія адбываліся брутальныя затрыманні. Людзей проста хапалі без разбору. Гэта і АМАП, і таксама сілавікі ў чорным у той самай вопрацы, у якой працуе спецпадраздзяленне «Алмаз». Так, спадарства, гэта відэа з Менску, таго, што адбывалася зусім нядаўна. На жаль, працягваюцца затрыманні. Хаця вядома, што частка людзей ўжо разышлася з плошчы Куба Коласа, як нам паведамляў у тым ліку наш карэспандэнт у Менску Стасій Вашкевіч. Тым не менш, спрабуюць людзі ў чорным, затрымліваюць людзей, каб навесці такую атмасферу запужвання, каб людзі больш не выходзілі на вуліцы. Так, спадарства, і працягваюць да нас прыходзіць ваши смс-паведамленні і паведамленні ў Viber. Андрей до нас пишет: расскажите о том, что на предприятиях тоже 90% против Лукашенко. Любой человек, который поговорит с рабочим, в этом убедится. Просто в малых городах нет другой работы, а мы все на контракте. И как только выскажешься, сразу уволят, а денег на прокорм семьи нет, ибо зарплаты маленькие. Вот все и боятся. Гаспадарства, людзі выходзяць на вуліцы сваіх гарадоў, у тым ліку малых гарадоў, у тым ліку абласных цэнтраў. Я бы хацеў даць слова жыхарам Берасця, дзе сёння адбыўся шматтысячны пратэст, але таксама адбываліся моцныя жорсткія затрыманні, дзе таксама міліцыя ўжыла зброю, стралялі, прынамсі, у паветра, каб разагнаць людзей, ужывалі слезатечны газ, але все-таки жыхары Берасця паспелі распавесці Белсату, чаму яны выйшлі на вуліцу. Александр Григорьевич достал уже. Иметь совесть нужно во всех сферах жизни. Упадок. У меня, допустим, вся семья выехала за границу. Один я остался смотрителем на квартире, с которой были у меня очень страшные проблемы. И благодаря вашему телеканалу Белсату вопрос этот решился положительно. Потому что после этой выхода в эфир передачи приехало руководство банка и сказало, что вы нас позорите на весь мир. И, короче, они создали такие условия благополучные, что мы вот до сих пор выплачиваем кредит можем и имеем квартиру, живем там. А сын живет и работает в Польше, жена тоже в Польше, дочка выехала в Москву, там где закончила консерваторию. Здесь работы им нет. Короче, беспредел, как безнадега. Спасибо вам, спасибо, Белсат. Тут к тому, щоб виказати свою громадянську позицію, Лукашик мусить зайти і призначиться новые выборы мусить. Люди это выходят, не глядячи на то, что их постоянно хапают и штрафуют, и катают, они тем не меньше выходят, не боятся, протягивают змагаться за свои правы. Дома сидеть немагчыма, я хотя бы хоть что-нибудь хочу зрабіць. Хотя бы показать, что вот и я вышла, я не боюсь. Ну, боюсь крыху, але мне хочется показать усім, кто там, что я так само тут, я буду ходить. Покуль я змагу, я буду ходить сюда на гэтые мероприятия. О, нечто ідзе. Гаспадарства, гэта былі жыхары Берасця. Кожны дзень практычна адбываецца у розных формах пратэсты па ўсёй Беларусі. Людзі выходзяць на вуліцы з акцыямі. І кожны дзень, на жаль, адбываюцца рэпрэсіі, але вядома таксама, што і шмат сілавікоў сыходзяць са сваіх пасадаў незгодных з гэтым. Звальняюцца людзі мяняюць сваю пазіцыю. Нам, напрыклад, вядома, што ансамбль Харошкі адмовіўся выступаць перад міліцыяй, іх запрасілі выступіць, як звычайна
пазабавіць міліцыянтаў, а вось яны адмовіліся, таму што ну не могуць ужо беларусы забаўляць вось гэтых людзей у чорным. Так, гаспадарства і працягваюцца на гэтыя хвіліны затрыманні. Каля філармоніі таксама паведамляюць, што не менш за 5 чалавек затрыманыя. Дагэтуль мы бачылі ваколіцы ЦУМу, дзе проста сілавікі хапалі і брутальна затрымлівалі ўсіх мінакоў. Без разбору. Без разбору, так, гаспадарства. На вуліцы з метрака Бядулі былі жорсткія затрыманні, на вуліцы Смалячкова, па інфармацыі відавочцаў, нават з баявой зброяй затрымлівалі. Это было бачна на відэа, так. Нейкія вось людзі ў масках, у цывільнай вопратцы, у бронекамізэльках, са зброяй затрымліваюць людзей, ужываючы гумавыя дубінкі і вось і наводзячы гэтую зброю, каб проста застрашыць. Спадарства па ўсёй Беларусі як мінімум 70 чалавек было затрымана. Паводле праваабарончага цэнтра «Вясна» ўжо 90, 44 ў рэгіёнах і 46 чалавек у Менску затрыманыя. Ну, гэта прынамсі тыя звесткі, якія праваабаронцы могуць нам перадаць. Так, я думаю, што дакладная колькасць затрыманая будзе вядома пазней. Гэтаксама пазней можна будзе падсумаваць, сказаць, колькі людзей прыняло ўдзел у акцыі пратэсту супраць дыктатуры, супраць міліцэйскай жорсткасці, таму што на гэты момант немагчыма адразу падсумаваць. Пасля нашага эфіру гаспадарства будзе праграма «Шчыра кажучы». Гэта праграма будзе прысвечана тым, хто выступіў супраць паслявыбарчага гвалту сілавікоў. Гэта перадусім працаўнікі медыцыны, бо яны сутыкнуліся з наступствамі гэтага ўзброенага разгону дэманстрацыяў, катаванняў затрыманых пратэстоўцаў, і ім даводзілася нават апераваць у машынах хуткай дапамогі. І вось у праграме «Шчыра кажучы» будуць прызнанні дактароў. Спадарства, таму што пасля нашага эфіру мы не можам адарвацца ад гэтай тэмы, таму што гэта зараз самае важнае, што адбываецца ў Беларусі. Ну так, і асаблівасць з пратэстаў яшчэ і ў тым, што выходзіў не толькі агульны натоўп людзей, агульны натоўп беларусаў, а вылучаліся такія прафесійныя аб'яднанні, можна сказаць. Гэта і дактары былі, якія выходзілі, настаўнікі, акторы купалаўскага тэатру. І сёння, дарэчы, падчас маршу мы бачылі калону спартоўцаў, якія таксама прайшліся. Сёння каля Нямігі да стэлы яны ішлі. Досыць нестандартны атрымаўся, прынамсі, у сталіцы маршрут, бо увесь горад блакавалі. Ну што ж, спадарства, так, мы паказалі тое, што мелі магчымасць паказаць на гэты момант. На жаль, улады працягваюць блакаваць мабільны інтэрнэт проста для таго, каб не даць нам магчымасці паказваць падзеі ў жывым эфіры, але тым не менш Белсат працягвае для вас працаваць. І ўжо час развітвацца надышоў. Ну што, давай тады развітвацца. Сёння для вас працавалі Ярослав Сцешык. Юлія Лабанова. Спадарства, беражыце сябе. Нечего бояться. Мы люди свободной страны, поэтому нам нечего бояться. Выходим в город, пусть это по воскресеньям. Но, как говорится, до следующей ошибки диктатора ошибется еще раз, будем каждый день ходить. Надо, чтобы он ушел и наконец понял, что нас больше, мы сила. Рано или поздно справедливость восторжествует, и народ получит то, что хотел. Я думаю, так и должно быть, потому что не может быть по-другому.
показать, что вось и я вышла, я не боюсь. Ну, боюсь крыху, але ну, мне хочется показать усім, кто там, что я так само тут, я буду ходить. Покуль я смогу, я буду ходить.